Так, у тебя есть посылка? А, это я зараз мне треба засканувати. Угу. Я тобі скину посилку. Так. Так, посылка есть. Есть. Так. Назва так. Налади плині так. Що, код я дала, правильно? Так. Тут Все ось. Уживую, все ось іде. Запускається? Так. Приватний. Ага, приватний. Так, зараз я по посилці зроблю. Ага. Так, доступ по посилці заховати. Поспробуй. Обнови. Есть, так? Так, давай поглядим. Ось зараз у тебя картинка. Просто картинка. І зараз я зроблю ось гэтую реч. Тебе 20 секунд може подожди. змінитися. Так. 20 секунд буде. Так? Сколько там на это? Я не ведаю. По-моему, на бесплатном аккаунте 20 секунд или 30 секунд. Ну я поставив малий час затримки. Но это самого YouTube. Сейчас сам YouTube хочет деньги, чтобы без задержек. А, реально? Там треба платити? Вроде да, если премиум аккаунт. Вот переключился. Есть, так? Блин, а кольки я не переключалася? Секунд 20, наверное. Реально секунд 20? Жесть. Яка затримка. Жудость. Зараз будемо обмірковувати. Звичайно, ми кажемо, извините. Що треба було? Так, вопрос все-таки, как сюда вывести с этого Такі ноута варіанти картинку? можна З гэтого ніяк. А ось скажіть, коли у нас раптом хтось приходить і каже, мені прямо поміреться, як треба поставити презентацію. Ні одного ноутбука. Одного не вижу, ніяк прям. Тільки трансляція. Починається, да. Коли Павел доїде з ноутбуком, то ми вирішимо. У тебе є? Твій може поміреться в будь-який момент. Може. Просто, ну, Давай тоді зробимо так. Ми зараз засетапимо на твой і з його тоді. А, я у меня такой зарядка. Представьте, что у него есть зарядка, а я не на целый день. Ну, тут ось можна буде підключитися. Нет, А ты не могла? Да, я не Ясно. могла, потому что я различала только оперативную презентацию. Ясно. Так. Да, вам треба принести білети. Ну, адміністрацію. Попросіть, щоб я вам допомогла. Да, я вам запишусь там. Знову там зараз. Щоб закинути малих ноут, якого б хотіла, от на екран. Зараз запишу. локальный файл. Нет. Так, глядите, сябры. Нам з гэтым цудоўным экраном, ну вот з усёй этой эпопеей, трэба будзе вырашыць літаральна на гадзіну. Потому что пасля приедзе Павел з ноутбуком і падлучым просто яго на ноутбук. Захват окна. Пакуль да, но у нас просто будзе яшчэ одна імпрэза, з якую трэба будзе выводзіць туды на экран. И это Zoom тоже не стоит. А? Как в прошлом? Я не знаю, как в прошлом году. До понеділка я узгадаю, як це все модулювалося, але у понеділок це вже буде не актуально. Просто розумієте, я ведаєш, я кожен раз. Так, так, посмотрим. Я наоборот ждаю 11 місяць прийти. Так, в принципе, вопрос с картинкой условно или с зумом можно решить с этого. Як? Единственная проблема, будет не очень красиво. Нет. Думаєш, колесо поставиш? Не, все, нормально. Коли у тебя есть пропанова, як это зробить, я... Кожен раз Как-то кажу. с винды Я в тебя прошлый раз слушаю. сделали. Всё правильно, То, что просто меня не было в скажу. прошлом году. Я Ну. пришел, увидел, что с одного ноута как ты это делал, офигел и ушел. Окей. работал в прошлом году. Ну, потому что на любой пацан приходит, Zoom. кому покажется. Есть зум. А у нас Нет, там слушай, что-то если сейчас решится вопрос с картинкой, здесь... Че он выключился? Потому что кабель. Нормально. Если Так. сейчас разрулим, может здесь будем зум запускать. А есть зум? Ну, Кто запускает зум, кстати?
Нет, так причем Zoom запускать я буду, презентация. Просто в PowerPoint. Ну, я правильно разумею, так? Там PDF-ка ее. Ну, PDF, неважно. Там некий файл просто. Да. Тут, глядите, як, просто з гэтымі зумамі, якби, ви це запускаєте, але ви запускаєте його у стрімі, правильно? Але нам треба, каб гэта яшчэ фігня йшла на екран. Нет, это вопрос решится. Это решится, добре. Да. Ну, я кажу, коли Павел приїде, там ще щось. Да, естественно. Так. Сейчас еще раз кликер найдешь. Там може голодуватися ж трошки. Там проще. Да? Есть. Так, единственный вопрос, если тут зум, ладно, проще, чем Я зараз скажу. Так, окей. Ну все, судовно. Так, у меня подключен Zoom, у меня подключена камера. Ось, все, у меня подключен Zoom, камера. Так. Картинка, зум, камера, правильно? От меня. Картинка, зум, камера. Все, у меня все готово. Добре, тоді треба. Давайте сюда. Все, ходіть. Так, Ваня, что? Сейчас я не понимаю. Все, я сказал, я не знаю все. Да потому что я не нашел Получается, это вообще не задействовано. Какой? Вот это, стриминг. Потому что я не знаю, что делать. А что думаешь? Я думал, что с него будет весь зум и все провода сюда тянуть. Зум тут у нас будет 2. Може, ми до этого часу успіємо вирішити. Я вообще тогда не знаю, всем с кем как поставить звук, что касается звука. Гук. Столевать тут їх будеш? Не-не-не, я так понимаю, что это полностью в зале не задействовано, а еще мне нужно полностью подключать на это. Потому что звук здесь максимум сейчас не будет. Я не знаю, Так, окей. Я могу скинуть. мне просто раз... То есть, если это через второй экран делать или просто отдельно картинку, то не ОБС. Потом через ОБС Ну, короче, ось, все, что по ТЗ, я все зробив. Все, что мы отбірковували. Да, у нас просто уже ваши сессии, что Если сказали, я что-то не, ви знаєте, вот стримщики, он это все робил, а остальные наш. Мне кажется, так и может быть просто. Они в этой презентации, то эта презентация по HDMI включена особенно больше. Да, да. Вот они не будут загадывать. Ну и то, что я показываю, они просто не дробляя экран с спикерами на часов руками.
что я показываю. Это проблема? Так, чекайте. Нам что, прости? Так. Ну, там пока что начать с того, что ты точно можешь сделать. Так, да, зараз. А так я могу тут скинуть. Это ж веб. Не, Я не просто понял. это не мой ноут. А, окей. Да, имя сходит. Не, это свой же аккаунт. Ну, я думаю, що ми вже так бачили. Все добре. Можно с обменять. Ой. Самое смешное, что Данила вчера радиомикрофон сделали. А, да? Так, заяву я скинула. И что-то не скинули. Ну, готово. Ладно. Тогда знаешь, что перекинь мне. Давай, давай, без проблем. Я перекину тебе. Просто, мабуть, реально не той, Может, кто-нибудь не той користальник просто, так. Так, тобі треба картинка промови, так? Ага. Ну, который будет проводить. Привітання, я Ліля, ви Богдан. Так, Іван, ага, скинув. Так, уводить. Так, гляду так. Ага, ага. Так, окей. Аналитик. Так, окей, окей. Блин, я вельмі сподіваюся, що гэта вось. І там яшчэ затрымка неких секунд 10-15 перед переключением картинки с камеры и картинки просто. Ну, гэта затрымка YouTube, мы не можем нічого з гэтым зрабіць. Просто трэба мець на увазе, што калі там штосьці, што не мусіць трапляць у кадр, ось трэба там секунд 10 пачакаць. Так, я зараз так само увайду. Стрим. Ось стрим ідзе. Ось стрим ідзе. Я зараз паспасився, включу. Ось зараз я включу просто картинку. Ось промову я включив зараз картинку і зараз ось. Раз зажимка, у нас є. Секунд 10. Да, я ведаю, все в порядку. В этом Окей. А можно, может, кипочку быть можешь, PNG-шку перевод. На этом компе нет просмотрщика изображений. Да? Могу переробити, без проблем. Слухай, давай, може, туди зробимо наступну. А це PNG-шка. Будемо заморачуватися Чи що тобі з тим, потрібно? що- JPEG тобі потрібно? Ну, скорее всего, как Глядіть, Окей. якби зараз ми можемо просто без картинки почати. Коли прийде Павел з ноутом, який ми сюди поставив, ви вже одразу на їм Zoom, на їм відкриваються всі картинки, там, і все. А зараз поки пойдемо на наладуємо бою. Я тобі скину. JPEG. Можно как вариант хотя бы до его прихода, хотя бы картинку. Да, це неплохо. Ну, поставь, я тобі скину. Даже чуть-чуть зашакаленную, по качеству никто на экране не видит. Так. Ну, Просто після того, як ми там наладимо, можна вернутися знову до цього. ну відомо, ми вернемося докладно. Да, докладно вернемося сюди. Ага. Да не, ну издевательство, не получается. Не? Не. Ну, я не ведаю тоді, що вже зробити. Есть очень кривой способ. Так, а гэты кабель ось тут. Так, я зовсім не смію кабель. Ага. Я сюди підключу телефончик просто. Ну,
Ну, я буду контролировать просто телефон трансляцию. Ну, чудовно. Автофокус стоит, все добро. А вот можно трошки. Ну ладно, нормально. Так само окей. Так само окей. Ну супер. Чудовно. Все вот так виглядає чудовно. Что? Вот эта нижняя строка была. А что? А я же не хочу, чтобы вот... Не, я бачу, а ты просто открываешь на экран великий, и она Так это показывается. нельзя открыть картинку. Мне пришлось через рабочий стол это делать. Не-не-не, это что? Так, реально у тебя не открывается картинка. Это жудость. Не про святую программу. Paint. Даже не буду Paint. Водного Ни одного я не делал. жесть. И просто программы фото нема. Только редакторский, да. Жесть. Як это максимум? О! Просто жудость. О! Все. Колхозный способ готов. Окей. Отрымалось? Что? Отрымалось? О, я віншую. Ми до Если бы это было Нет. написано как это, ну хотя бы так. Всё, рабочий стол. Так. Единственная проблема, и это, наверное, это к тебе, наверное, будет. Да, давай. Каждый... А, ладно, я... А, тикать його, да? Да, Та он нічого на страшного. Після прийде Павел і ми... Презентацию ты Не-не-не, презентация будет с другого ноута. Это только что тыкать? затычка Я до зрозуміла, ноута. да. Окей. А что тыкать ты хочешь? Не-не-не, я сделал так, чтобы он на сон не ушел. и всё. А, без проблем, супер. Ну, Поздней, да, что? Не, докладно. Так, 5 часов у нас есть. 5 часов до того, как он идет на сон. Я Нормально? имею в виду, всегда простора, тут не буду висовуватися. Это уже максимум. Это еще з тим, що я вже подала до одному чоловіка. Послухайте, я писала і попереджувала, що буде мала простора, буде обмежоване від місця. Я це зробила, я зробила. Просрочку. а реально Это треба було две скриночки привезти. Ну потом подыхни. Подыхни, то, чтобы вылез. Что? А что вы... А, все, это я видел. Тогда вопрос. Тогда с мака звук не нужен, а нужен будет с ноута, который придет сюда. Як скажете, так и будет. Полагаю, что это будет так. Як скажете, Это так. значит в свою очередь, что? Что у нас будет на звуке, на зуме звук. Это означает... Класс. А чому не буде на зуму? У меня же зум будет, естественно. Сейчас на трансляции будет, не в зал будет идти. Не зал. Ну, не на проектор, короче. То есть мы не будем. На стриме будут слушать, а мы не будем. Но я просто не могу вывести Ну, мы- АБС-ку на... Это Да, будет да, дивно. не, я знаю, но мы могли бы там условно YouTube с задержкой 20 секунд тоже есть. Ну, такое, да. Сейчас. Все еще существует вариант, который только уже с его приходом. Всегда есть самый уродский вариант. Звук просто настроен на микрофон ноутбука, с колонки он поймает.
Это будет работать 100%, но мне это неприятно, что это будет некачественно. Ну, будем верить, что Паша придет, а там решится. Мне просто вчора докладно Данила сказал, так, стрим значить на ноутбуку, другий ноут поставить на стрим у нас так само есть. Ну, ось це питання закрите. А що треба ще один, це вже для нас. Так, ладно. Як скажеш, можемо послухати. Просто, чтобы не вырвать. Можемо. Но вот это... Так, а чё он? А? А чё он? Что с ним? Что происходит? Это так HDMI просунул. Ясно. Я подозреваю, что тот, который я сейчас подключил к цифровой, там я все что кинул. Можем там попробовать. Давай. А что ты кинул? Ну, в смысле, длинный HDMI. Окей. Там просто камера.
библиотеки у Минску и все.
хутчэй за ўсё так, бо я думаю, што большая частка тут будзе ісці, будзе тут сидзець, але калі будзе хтосьці тут выступаць, я буду просто на камеры рабіць святлей. То бок зараз было ўсё нормально бачна, я просто зрабіў трошки святлей. Просто учора тут, мне здаецца, яшчэ ўключалі гэтае святло, і мы пад гэтае святло рабілі выставу. Так. І я думаю, што можа праз некаторы час просто ўключыць Каб для таго, што вісіць на сцяне, так? Не, конечно, я думаю, просто гэта зроблена для таго, каб больш акцэнт был на спікерах зараз. Ну, я думаю, что Стоп, что это за файл? Я покажу вам там два файла. можно подумать, конечно, включать и выключать святло, але я думаю, гэта будзе занадта дынамічна. Вось, я думаю, што калі мы асвяцім гэтую сторону, тут на Ну, ви маєте на увазі ось гэтый ліхтар, так? Який висить? Окей, ну зараз я спитаю, що ми можемо зробити з гэтым. Гильгамеш там называется. Гильгамеш. Вот, вот это есть PDF. А PDF называется как-то иначе. Может быть, это запоминается. Да, вот. Здесь смотрите. Там надо через PDF просто показать. Это могу пропускать, сигнальные показать. И верхний так. Нет, это Тогда можно даже доставать попробуйте. Книжка запоминается. Ни одного книга. Программа для редакции. Я удивлен, Ну, если бы хотя бы вот так показать, а правда, картинки не страшно. Хотя бы так. А вот так. Ничего страшного. Хотя бы передать, как эта книжка выглядит. Хотя бы так. Вот. Хотя бы так. Попробуйте. Что-то отжимается. Так, это уже будет нормально. у нас нет, кажется, человека, который здесь вообще живет. 12:30.
сейчас я флешку возьмем. Это просто очень спала. Ладно. А я просто нарочно так само Москву потому что надо всех можно улучшить. И я запытаюсь, напевно, прострелить, и може поспробовать предложить. Ну, я это займусь, конечно, на глазуне. Только это ключевая идея. Коллеги могут внешне рассказать. Ну да, первую там сторону. Что за результат презентации? Остается, да. 5 минут остается.
не отвечаю за него, но он говорил, что да. И нас сейчас слышат наше имя. Всем привет. Зараз ми протягуємо нашу програму і протягуємо її презентації, розмови про білоруську. Це велике питання Достоєвського і, в принципі, про проблему ідентичності у літератури. Тому запрошую на нашу сцену Сергія Процесового і Богдана Кравцова, які говорять про різні аспекти творчості Федора Достоєвського. Я не знаю, нужно ли Нет, для стрима нет. нужно, да? Хорошо. Сергей, я сначала попрошу тебя рассказать немного про историю самой книги, когда она написана, и на каком материале, и, скажем так, авторская аннотация и комментарий. Что касается книги, то эту книгу, это выник великой працы Василия Готов, и, по сути, тут окреслю одразу, что это науковое видание академичное. Видание, якое попереджує оборону докторської дисертації, то, по суті, це така докторська дисертація, яка рихтується, документація рихтується і оборона в Варшавському університеті, де я працюю. Это моя другая праца. Пока что другая, боюсь, первая. С уликом на виновном милцете. И коли говорить про эту книгу «Чему для Достоевский», то это долгая история, это не первая моя книга, а другая, бо первая была выдана в Минску, так само связана с ягодной творчестью, и это была кандидатская диссертация. Розмова йшла так само і про білоруську літературу у контексті Достоєвського. Зрештою, в цій книзі так само вельми шмат білоруських акцентів. Той, хто захоче набити книгу і прочитати її, то це вельми легко побачити, що я стараюся весь час підкреслювати білоруське походження певних особів, то, что некое дочерение, когда человек приехал до Беларуси, детстве працевал в Беларуси, жил, что сделал и так далее. Поэтому, конечно, передусім, вот это академичное видание ориентованное на читача, який цікавиться этой проблемой, але з другого боку, это так само широкий культурницький контекст, який нас, особливо нас у міграції білорусів, можно с легкостью погрузить в контекст польской культуры. Коли хтось хоче ведать шмат прозвища, ведать на які спектаклі сходить, про кіно поглядеть, які режисери знакові, то это все можно знайти так само в этой книге. Тут великий словник именов ззаду так само зроблено. Ну і чому на матеріалі это зроблено газета «Виборча»? Бо газета «Виборча» – это символ был змены улады у Польши у 89 году, когда упал коммунизм и приходит новая формация, начинается новая история Польши, то по сути начинается это так само разом с газетой «Виборча». От самого початку новой Польши и до сегодняшнего дня это штодзённик, самое масштабное видание, которое выходит про все, об усім и вельми у журналистиці, по всех критериях отвечает всем стандартам независимой журналистики. Поэтому, когда я начал читать эти артикулы и проглядать их и анализировать, то оказалось, что имя Достоевского складывается в 1200 артикулах. Все эти артикулы есть тут, когда все систематизованные, проанализованные, так само укладены в полную форму. Это здесь науковые тексты, здесь тексты популярные, здесь историчные, здесь просто звичайные. Например, кто-то знайшов
злочинство і покарання на смітнику, і про це з'явилася нотатка у газеті «Виборча», цікавостка така. Ось як образ Достоєвського просочується про сучасну польську культуру на протягу 30 років. Це все є тут. Ну і наша білоруська частка там так само є. Але поскольку видання академічне і мой факультет перекладчицький, і фінансував Варшавський університет, видання по-російську, за що найбільше мене сварять. Але я сподіваюся, що справа не в том, що я несу русский свет в этой книзе, вот это неправда. А справа в том, что я там несу, то, что я готов про идеологию культуры в Кремлику. Шмат там есть. Книга написана по-русски, газета выходила по-польски, и Достоевский известен в Польше в переводах на польский каких времен. Насколько я знаю, его начали переводить на польский еще в начале 20 века. То есть до советской власти, может быть, даже до термина, когда на польский переводили еще в составе Российской империи. Так, справді, коли ми говоримо про переклади, то увогуле перша згадка гэтага прозвища у польскай прэсе гэта 19 стагоддзя. Ужо ў 19 стагоддзі вядома. Потым трэба памятаць яшчэ адзін вельмі важны аспект, які таксама нас адсылае беларускую гісторыю. Тое, што расійская гістарыяграфія называецца польскімі паўстаннямі. Гэта паўстанне 30-31 гадоў і таксама паўстанне наша Каліноўскага. Так мы его окресліваем, але расейцы гэта называюць польскімі паўстаннямі. І людзі рэпрэсаваныя, якія трапілі ў Сібір, гэта таксама вялікім чынам палякі разам з Достоєвскім знаходзіліся таксама у Сібіры. І поэтому у польскіх кнігах, у польскіх нотатках можна знайсці перадусім прозвішча Достоєвского ў 19 стагоддзі ў гэтым кантэксце. Менавіта у звязку з лагернымі тэмамі, і гэта тэма таксама актуальная, бо яна працягваецца да сённяшняга дня. І пра гэта таксама я разважаю. А што тычыцца далейшых перакладаў, то, конечно, асноўная маса польскіх перакладаў была у 20 стагоддзі, не ўсе дасканалыя. Гэта асабліва, напрыклад, на прыкладах вялікіх тэкстаў, там браты Карамазова мы можам параўноўваць некалькі перакладаў ёсць, і, конечно, кожны з іх розны. Таксама мой рэцэнзент, адзін з ксёндз Хендрик Папроцкі, які займаецца творчасцю Достоєвскага, таксама звярнуў увагу на тое, што, напрыклад, нельга перакладаць запіскі з Аполія, па-польску быў пераклад нотаткі з падзення, але слово «падзення» не адбівае сэнсу па-польску таго, што кажа Достоєвскі. І ён зрабіў іншы пераклад нотаткі з жырафу. То есть, як бы такое падзенне внутранае, якое гэта адлюстроўвае. З перакладамі не ўсё перакладзена. Вось яшчэ очень праблема. І чаму акадэмічна, калі ты пішаш акадэмічны тэкст, то гэта праблема, што як выкарыстоўваць гэтыя тэксты. Артыкулы газетныя, так, я магу перакладаць, але я заўсёды слухаю пакідаю арыгінал на кнізе, і поэтому па-польску заўсёды ёсць арыгінальны фрагмент тэкста. На сябе беру такую ролю перакладчыка фрагментаў тэкстаў, але перакладаць романы альбо дзённікі, фрагменты я ўсё ж таки не бяруся, тому што гэта не цэльны пераклад. Ён не з'яўляецца акадэмічным у такім выпадку, гэта будзе аматарства. Вось, і поэтому нема перакладаў, і даводзіцца карыстацца тым, чым ёсць. У мяне дома на паліцах стаіць 30-томнік Достоєвскага, а зараз набываю, паволі пачалі выпускаць 35-томнік. Але ён выйдзе цалкам невядома, бо за 10 гадоў выпусцілі 10 томаў толькі. А па-расейску біяграфія, напрыклад, біяграфія Достоєвскага выпушчана ў 11-м, потым у 13-м годзе у серыі ЖЗЛ перавыдадзеную. Нема па-польску гэтай біяграфіі. Мы па-ранейшаму ў Польшчы базуемся на старой біяграфіі, выдадзенай у сярэдзіне 20 стагоддзя. Яна не актуальная, там шмат
белорусы, когда начали читать Достоевского по-белорусски, если есть переводы? Ёсць, конечно, таксама, але не ўсё. Таксама не ўсё. І гэта таксама пытанне, я разумею, што гэта пытанне грошай. Заўсёды пытанне грошай. Бо выдаванне кнігаў акадэмічных, спраўджаных, якасных перакладаў гэта заўсёды вельмі каштоўная рэч. Выданне гэтай кнігі гэта ўсё грант, і можна пісаць усялякую лухту ў інтэрнэце, што падсасоннаму Масква заплаціла, Крэмль дала грошы на выданне гэтай кніжкі. Гэта ўсё, інтэрнэт вольная краіна, да, вы пішыце, што хочаце, але размова ж не пра гэта, размова пра тое, хто дае на навуковыя выданні грошы. Навуковыя акадэмічныя выданні гэта агромныя кошты, выданне гэтай кніжкі гэта 10 000 $. Гэта не сума, якую можна пайсці па вуліцы назбіраць. Гэта рэцэнзенты, гэта карэктары, гэта вёрстка, вокладка, гэта далей друк якасны на якаснай паперы. Каб усё адпавядала стандартам. Я ведаю, што ёсць краіны, дзе адразу стараюцца выдаваць максімум. Гэта на дзяржаўным узроўні, у нашых умовах гэта немагчыма. І гэта рацыянальна зразумела. Дзяржава не зацікаўленая ў тым, каб перакладаць на беларускую мову. І тут справа не толькі пра расійскую літаратуру, размова ўвогуле. Дзяржава не зацікаўленая ў тым, каб выпускаць кніжкі на беларускай мове. А ці мы таксама пытанне да нас у секцыі, мы ў стане гэта сваё выдаваць. У тым аб'ёме, які ёсць, гэта цудоўна, што адбываецца гэта ініцыятывы, то, што мы бачым кожны раз на прамове, на нейкіх іншых імпрэзах, кніжных. Але гэтага недастаткова. Недастаткова кніжак для дзяцей, напрыклад, я за гэтым увесь час сяджу, бачу, што на прамове гэтым разам вялікая, таксама такая дзіцячая івент заяўлена. Але гэта пытанне да нас таксама, нашых патрэбаў. Ведаю, што у Вільні на прамове адна з найбольшых лідараў па продажах была кніжка па-расейску Саша Філіпенкі. Это так. Я немножко переключу тему. Достоевский – это, безусловно, важное явление в европейской культуре. И, в общем, понятно, зачем его изучать, потому что он оказал большое влияние на прозу и на даже на философию, которые были после него. Но в книге разбирается, исследуется восприятие Достоевского вот в недавнее время. И книга, конечно, академичная, но имеет ли какое-то современное значение Достоевский как таковой вот для сегодняшнего дня или для позавчерашнего, но не 30 и не 100 лет назад? Справа в том, что у меня літаратурна школа сидели так разважали про этот момент, наш сяброўкай, што калі взять і выцягнуць з культуры штосьці, што ўжо адбылося такі класны Достоевскага бярем і выцягваем, некий корак откручиваем, и все это вливается, так, у выніку. Ведаеце, калі выцягнуць Достоевскага з культуры, мы можем казаць, што гэта там імпера, руская міра, ці яшчэ штосьці. Але гэта таксама трэба асэнсавана казаць, а не штампамі. Вось, і калі гэта ўсё зрабіць, то з культуры знікне цэлае мноства усяго. У польскай культуры, калі браць, то, скажем, вельмі проста аджывае, якога творчасць базуецца проста Достоевскі базавы аўтар яго у кіно, у тэатры. І гэта ўсё выкладае, усе акторы выкладуць, і гэта далей. Ці сёння ён прысутны? Так, ён прысутны, бо ўжо пасля кніжкі я напісаў чарговы артыкул, зараз пайшоў у друк у часопіс навуковы у Зальцбургу, у жніўні быў на фестывалі оперным, дзе было аж на 2 прэм'еры Достоевскі. Гэта ігрок Пітера Селаса, амерыканскі рэжысёр, паставіў. І гэта Крzysztof Warlikowski, польскі рэжысёр, паставіў ідыёта Вайнберга. А Вайнберг гэта таксама асобная вельмі цікавая гісторыя з гэтым кампазітарам, бо нарадзіўся ў Варшаве, калі пачалася вайна, вымушаны быў з'ехаць, эміграваць па гэтых аб'ектыўных прычынах туды, у Менск. Беларускі акцент з'яўляецца вельмі важны. І гэта я заўсёды, як кажу, прапісваю, калі рускія чытаюць і ведаюць, што гэта таксама з намі звязана. Вось, але не менш на
апошняя яна пра гэта ідэя, як я ніколі не пабачыў сам на сцэне. І сёння ёсць розныя інтэрпрэтацыі гэтага ўсяго. А хто выконваў адну з партый Рагожына ў гэтай оперы? Беларус. Мы ж пра гэта сама павінны ведаць. Але з сумам кажу пра гэтага беларуса, бо ён цэліст Марыінскага тэатру і цяпер. І выказванні ягоныя былі ў інтэрв'ю абцікавеныя, скажем так. Калі чалавек хоча быць адной нагой тут, а другой нагой там. У сённяшняй сітуацыі не выйдзе. Ты не можаш быць цёплай ванне, альбо ты халодная, альбо ты гарячая. Цёплага не будзе. Альбо туды, альбо сюды. І пра гэта цэлы раздзел таксама тут ёсць. І пра Сталіншчыну, і пра Пуціншчыну. Всё ёсць. И до сих пор, ну, то есть можно академикам и ученым не задаваться вопросом, чей Достоевский, но этот вопрос постоянно в публицистике, в разговорах на кухне, с коллегами возникает, да, почему нам не надо определять Достоевского вообще поляк, белорус, русский, почему для каких-то культур важно связь вот таких исторических персон с страной, хотя понятно, что Достоевский повлиял на всю мировую культуру, то есть так, чтобы куда где-то он не повлиял, это очень сложно найти в Европе место. Знаете, зараз я не так давно прочитал книжку, есть такие Михаил Шишкин, сучасный российский письменник, хороший российский письменник, с правильных русских. И он про Достоевского написал, и он разважая, где были, в конце своей книжки, он разважая, где были российские письменники, кто теперь в сегодняшней речейственности. И он говорит, там такие цікаві речі есть в этом, что, например, этот самый Бродский, для того, что ездил бы по свете и избирал гроши на Украину, у допомогу, Толстой сказал, что треба снять ягоные портреты из всех классов, и я пропонував, ходил бы, читал лекции супротив войны, а вот Достоевский каже, что все ж таки был бы телеведущим на телеканале «Царьград» имперским. Так, это достаточно цікавий так само погляд, бо Достоєвська лічна суперечна стать ягоною публіцистикою, ягоними пазнейшими поглядами імперськими і у підтримку монархії, коли карета під'їжджає, його на Карпатку у Зимній палац везуть на імператорської фамілії. Але дуже питання життя. Але ягонні книги насичені болем людей, які в этом всім знаходяться, і сьогодні нічого не змінилося. Я зараз так само писав, виходить звідець, это сериал «Преступление и наказание», который новый, и те зараз 4 серии показали с 10, и вот все кричат, да, так можно с классикой, вы не принесли, Мерзоев пронес у сучасность акцию, але я не говорю архаичной мовой, мовой Достоевского, але у сучасном Петербурге. Ох, зусім Мерзоев не имперский режиссер. И дал он там усім в этом сериале. Сегодня-завтра, когда рецензия з'явится в интернете, я писал про это. Так что тут нельга все ж таки, мы повинні про это казати, але з іншого боку розуміти, що Достоєвський так, це частка сусвітньої культури. Он же має ідею Достоєвського, наприклад, я ще будучи студенткою, так само грала хто? Меріл Стріп, сусвітня відома акторка. Это сусветная культура, это сусветная культура, конечно же сусветная. И, между іншим, у кого портрет Достоевского висел на окошке у Беларуси на стене? У Нобелевской лауреатки Светланы Алексеевич. И Достоевского ей хапали в часе секонд-хенд. И пишет Алексеевич, зараз вот так само цитату бачу, о каждом русском об этом писал Достоевский. Необходимо иметь в жизни некий суперидеал. А вот если этот суперидеал страчиваешь, то ты держава его подменяя своим суперидеалом. И несется это все, ты несется сегодня ему на подаче. Але нельзя забывать про белорусское походжение Достоевского. Потому что тут сподарували
Шумахера, який допомагав йому по юридичній частці. Походить гэты спадар з Пінску. Вельми цікавий момент. Ось. І князь Пінський дав маєнток Дастою, потім і отсюди прозвище, так, этого чоловіка Данила Ивановича Вертищева, который робится Достоевским, от Достоева, поэтому прозвище Достоевского типове з нашої території, типове наш, можна собі збирати. Я вважаю, перегляджу на імперську русську літературу. Пушкін, эфиопские корни, Лермонтов чеченские корни, Гоголь украинские корни, Достоевские белорусские. Что там застанется, когда все это собираем? Так что хай особливо не хвалятся, бо можна завсёды нагадувати, хто откуль насамрэч походить в этой ситуации. Сёння, зрэшты, гэта агрогородок у Брестской области, у Ивановском районе. Ён існуе, ён ёсць. Там быў такі вясковы настаўнік, які хацеў зрабіць усю музей, адбудаваць, каб гэта штосьці з гэтым рабіць, но грошай, канешне, яму рускія толькі з спорттвораў Достоевского падарылі, паабяцалі, што адбудуюць, нічого, канешне, не адбудавалі. Яны асабліва і ў Піцеры не адбудавалі. Тая кватэра, якая ёсць, яна ёсць у тым стадіі, які ёсць гэта музей Достоевского, вядомая, на Кузнечном. А у Беларусі так і застаецца, з нічым. Настаўнік памёр, і справа таксама памерла. Ну, сама ваша книга, она представляет собой образец такой европейской культуры, не привязанной, точнее так, размывающей границы национальной культуры. Да? То есть Беларусь написал на русском языке, издал в Польше книгу про то, как русского писателя в польской журналистике. Да, интервью везде украинец, который размовляет по-русски. Разумею, пишет. И поэтому, может быть, сейчас есть какое-то движение о том, чтобы включить вот эти славянские культуры в европейский контекст общий, потому что Европейский Союз и, в принципе, Западная Европа, хотя есть какой-то там французский или бельгийский колорит, в принципе, культура общая, да, то есть бельгийцы во Франции, в Германии, голландцы везде и так далее. Это со средних веков продолжалось. Со славянскими культурными деятелями тоже было когда-то, но за 100 лет прошлого века это, ну, скажем так, связь подсохла. А что происходит сейчас в плане интеграции славянской культуры и, ну, скажем так, центральной западной европейской?
показывать этот шлях, что як подручники истории треба уже переписывать, то так, як это есть, а не так, подбудовуючи такие повідали. Это один момент. Другий момент, конечно, мы повинны передусім промовать свое. Промовать и при этом не воевать з іншим, бо ми вельми шмат енергії вельми часто тратимо на війну з іншим. Мы будем, вот мы простее змагаться с Пушкиным, с Достоевским, там, с Толстым, еще что-то, заместо того, как змагаться с Путиным. И так само простее змагаться с какими-то там мертвыми письменниками, то с гробу не устану, ничего не скажешь, заместо того, чтобы створать свое. И показывать себе, что у нас есть своя философия, своя культура, что наши авторы выбитные, что они створяют науку, что они пишут и так далее. Мы повинны этим заниматься. Я не тебе кажу, что я российский автор, я белорусский автор, и это совсем другое жить. Когда я ездил еще в Россию на конференции у Петербурге, это совсем была сварка, что я несу некие националистичные погляды у их русский мир. Вытягиваю их с зоны комфорта. Ну, треба это есть, треба это сказать. Між про это книжка, она некомфортная для русских. И написано так само для них, они читали их науковцы, которые несут псевдонауковые погляды. Ну, я скорее, видимо, не очень хорошо выразился по поводу восточных стран. Я не имел в виду, что это какой-то единый кластер, да, а скорее про то, как белорусская культура сейчас интегрируется в европейскую. Да, мы сейчас в Варшаве, в Польше, в Европейском Союзе, на фестивале белорусской литературы, а не в Минске, и не в Гродно. И такой взгляд, может быть, немножко из популярной песни в том, что белорусская культура выехала просто из Беларуси и живет теперь в Европе. С русской культурой, в принципе, произошло то же самое. То есть там много культурных деятелей остались в России, но мы понимаем, что не все они могут правильно, нормально выражаться. Да? Поэтому много российских издательств русскоязычных за пределами России, много белорусских издательств за пределами Беларуси. С украинскими чуть посложнее, там другая ситуация политическая. Но, тем не менее, много украинцев сейчас за пределами страны, и Европа пытается их интегрировать, пока не очень хорошо получается. В Беларуси лучше всего получилось создать такое единое комьюнити без грызни друг с другом, как у русских позиционеров. Не ведаете, я знаю. Передайте за все то, что украинцы больше тримаются из одного замежа, что рассказать. Белорусы больше все ж таки интегруются у той громадства, где они приезжают, где они живут. То, что у нас есть такое место, у нас открываются такие импрессы, это супроводно. Потому что нас шмат выехало. И это так само был такой момент, что на початку человек думает, завтра я вернусь, проходит год, а вертання немає. І тоді треба вкладати своє життя. Ми повинні будувати щось, будувати свою культуру. У Білорусі випалена земля. Люди, коли там нельзя видавати, нельзя продавати, це з проблемами все відбувається. Но то це переноситься туди, де можна. Так було у нас, на жаль, така наша історія, коли Віня була таким центром нашей культуры, и надаль застаецца. Калі люди выязджалі, уцякалі ў эміграцыю, вся гісторыя таксама Беларускай Народнай Рэспублікі, гэта так выглядае. І цудоўна, што ёсць такія асяродкі, там бібліятэка лонданская, паглядзіце толькі кніжак у іх на стале. Гэта ж таксама цудоўна, што ёсць гэта захаванне гэтага ўсяго. Ангельску там ёсць таксама парачка кніжак лежыць, а гэта значыць, што мы нясем гэтыя кнігі ў свет. Вот кніжку спадара Владимира Орлова я набываў зараз, мы ехалі ў Канаду на падарунак ангельску. А читаюць пра нашу гісторыю. І наша новазнойдзеная канадская цёця, якая пісьменніца і журналістка, сказала, што да цябе я не ведала, што такое Беларусь, што гэта існуе. А сели читаюць гэтую кніжку пра нашу гісторыю. Бо яна ёсць, поэтому трэба выдаваць не толькі для сябе, не толькі на беларускай мове,
читаць на той, на якой напіша, калі гэта добрая кніжка. Калі гэта дрэнная кніжка, напісаная на беларуску, то навошта яе чытаць? Якія вартасці яна несе, гэта таксама пытанне. Калі я ведаю польскую мову настолькі, каб чытаць Міцкевіча, то я не буду чытаць пераклад. Калі хтосьці не ведае, то я читаю пераклад. Вот. Калі не ведаю грэцкае, то купіў Іліаду і стаіць на табліцы чакае, я буду чытаць па-беларуску. Разумеется. То есть тут мы павінны разумець, што культура – гэта частка свету, асабліва сёння, гэта ўсё вельмі хутка ўліваецца, хутка развіваецца. Нельга сябе абмяжоўваць. Мы маем цудоўны сродак. Расійская мова для нас гэта цудоўны сродак камунікацыі і атрымання ведаў дадатковых. Галоўнае правильно скарыстацца. Знание языков, как если посмотреть с высокого, с высоты птичьего полета, то чем больше языков ты знаешь, ты как больше понимаешь людей в мире. Но сейчас к некоторым языкам и к имперским, не только к русскому, им есть отношение, что вот я делаю вид, что я его не знаю. Такое бывает, не знаю, в какой-нибудь Франции, где они иногда французы делают вид, что они не понимают английского. Про русский я вообще молчу. Но это не единственный пример, есть и другие. Получается, что для многих людей язык принадлежит государству, а не людям, которые на нем говорят. На жаль,
кафе «Лети забивать украинцев» сегодня, это люди, які читають найчастіше нічого. Ніякої класики не читають. Ні про яку вони філософію не думають. Це знищені люди, люди, які потребують грошей, для яких забити нічого не значить і так далі. І це не про ідеологію Розенкрас-Польникова. Я навіть не веду, що це таке, як це реалізується. Ось. Тому це зовсім інше. І тут ми повинні вельми раціонально, а не емоційно спробувати підходити. Так само, наприклад, на сусвітних оперних сценах на 25-му годі у «Соколику» ласкала Євгенія Онегін, Чайковський, прем'єра, а у «Авангарда» в Лондоні у «Красовику» так само Євгенія Онегін. Аж дві прем'єри на сусвітних оперних сценах Чайковський, Онегін. Бо це не епоха, бо це певна музика сусвітної культури, а не Путіна. Ну, да, это, немного оптимизма в наш день внушает то, что приносит то, что культура находит способы развиваться, сохраняться и защищать себя от пропаганды. Знаходять і ведеться кое-що я спробую знаходити так само возьмути білоруські моменти, які може, я ще тут підкреслю, то, що є прозвище кого можна знайти в моїй книзі. Безумовно, Быков есть так само. Есть в этой книзе Витебск, як такий інтелектуальний центр у свій час, на початку 20-го століття. Витебск, где Михаил Бахтин працує, где Шагал, где Малевич, где Бунянский, который раззнался. Это все Витебск. Маршина Тория полифонии, которую Достоевского, это в Витебску было придумано Бахтина, не выключено, так само. Это момент, и про это я рассказываю. Это Глубоцкий район, это уж Галина Мостович, это так само то, что має дочинення до нас, до білорусів. Ми говоримо всі про сусвітну, наприклад, сусвітну культуру, сусвітну психологію, всі ведуть Зігмунда Фрейда. Але чомусь ми не забуваємо, і про це так само тут є, про таку психотерапевтку Тетяну Розенталь, яка була Смінську, яка писала психоаналітичні праці до Фрейда. Да, Фрейда. На жаль, життя порвалося її рано, і вона не скончила свої назирання, але вона зустрічалася з Фрейдом. Він віддав їй ідеї. І коли взяти її артикули, вони є в електронному PDF, можна знайти 1921 чи 22 год видання. То там тексти психоаналітичної конвенції, а Фрейд свой психоанализ выводит в теорию позднее, наприкінці 20-х годов. Поэтому это 20-го століття. Это вельми цікаво, що білоруська ще і білоруська психоаналітик, женщина, була до Фрейда. Ось. І про це так само варто казати у гэтым во всім. Ну, там есть у меня такой раздел таких цікавосток, так, цікавосток про Достоевского. Есть, например, белорусская теннисистка Наталья Зверова, так само, кто цікавится спортом п'ятая, она так само хвалится, что читает Достоевского. И я про это так само могу складываю. Есть про то, что ел, про то, что пил, и так далее. То есть такие цікавостки в финальном разделе так само собранные в этой книге. Ну, про то, что читаю Достоевского, не только олимпийский чемпион, которого Наталья Зверева, так и спортсмены, и культурные деятели из разных стран. Только политики найчастіше мало читають. Ті політики, які забивають білорусів, забивають українців, забивають свій власний народ. Ну и тут скорее надо говорить о том, что не давайте запретим Достоевского, потому что он писал по-русски, а по-русски разговаривает Путин. А наоборот, очень жаль, что Путин не читал Достоевского и не думал над ним как следует, потому что если бы
сидячи тут, наприклад, критикувати справа сидячи. А я не ведаю, що з ним робили, що з ним робить кожен день, кожну годину. Я не ведаю, так, і ніхто не ведає. Веде тільки ён. Калі гэта сапраўды гэты чалавек даведзены да вар'яцтва катамі, ну то пра што мы размаўляем і пра якое інтэрв'ю Сабчак мы можам размаўляць. Але калі гэта яго не выбар свядома, гэта іншая справа. Гэта пытанне без адказу. Я не ведаю, як бы я сябе паводзіў у той сітуацыі, у якой ён. Не ведаю гэтага. І не магу сказаць, што не, я пайшоў да канца і цвёрда. Гэта я з палітыкамі на інтэрв'ю цвёрда размаўляю. А не ведаю, як бы там іх размаўляю. Бо, ведаеце, калі мяне вазілі ў КДВ у 2007 годзе на допыты, гэта было іншае КДВ, гэта была іншая умова. Сёння датуль ніхто не вярнуўся. Тады выпусцілі тамоў. Да, то есть повозили, журналисты собрались, крик подняли под будинком Гомельского КДБ. И вот яны перапужаліся і выпустили, чтобы шуму не было. Вот это 2007 год. Сегодня іншая мова. Ось. І той, хто пройшов, праз гэта ведае, як гэта выглядае. І ніякіх ілюзій. Ось. Вы упоминали, что у Достоевского к концу жизни сместились взгляд на сторону монархии, но в критике есть взгляд, точнее, точка зрения, что, возможно, на это повлияло его личное взаимоотношение с властью, с монархией, да, то есть в начале жизни его власть скорее притесняла, потом помиловала, потом относилась к нему более и более мягко, и, возможно, это повлияло на него, а не философия, тут какая-то моральная, именно личная история. Тут, видите, есть такое, у России своей сегодня я так само некоторых чую, что, ну, что же мне зрабіць, у меня российский пашпорт, я разумею, что держава робіць неправильно, але гэта моя держава, я буду ее падтрымліваць до конца. Мне падаецца, что у яго гэта той самы момант, які разумеем, что на Балканах, калі Россия крутилася ў балканскі конфликт, то Достоевский усіляк падтрымліваў дзеянне России. А у публіцыстыцы про нас, про беларускасць, про беларусаў, Я просто зараз делаю следует. Я просто не хочу зараз отвечать. Коллега гэта вельмі негатыўна, пазбаўляе нас увогуле на самаідэнтычнасць. Публіцыстыцы. А з іншага боку, парадаксальная творчасць, якой ён вышэй за ўсё ставіў чалавека і ягоную свабоду. Дык свабода, ці гэта свабода, але пад Расіяй, так? Такая парадаксальная свабода. А так не бывае, бо туды не сюди треба. Все скопировано, бачу, ось це програма, ось це Інстаграм, і зараз я попрошу, щоб Марина скинула це, як сюди треба. Беднасць і так далей. І пад канец жыцця гэта выйшла на нейкую простую у яго. І, магчыма, гэта той момант, калі ты абласкана гэтай уладай, пачынаеш з ёй мець нейкія кантакты і заігрыванне. І гэта таксама пра гэта трэба казаць. Мы не можам, ведаеце, штампамі нейкімі несці гэтую імперію. Це трэба. Так было. А по поводу использования классики
така чудовна книга Тані дала Єви Томпсон. Я завжди про неї кажу. Про эту книгу «Это песня Вікторії», где Ева Томпсон, это польского походження літературознавця, американка, польского походження, так я кажу, але, по-моєму, і гэта книга, ось, величезная, коли я користався, так само на університетській біографії, то, а где ее взять прочитать? Я хотел оригинал, конечно, оригинал оказалось, что коштует 200 фунтов. Это оригинал замовить. Огромный кошт, 1000 злотых. Оказалось, что Таня не дали PDF по-белорусски бесплатно, я даже все интернете. Читаю, не хочу. Взял и читал по-белорусски, поэтому у меня с посылкой тут на белорусский оригинал, но по сути нема іншого, как можно было взять и спокойно этим скористаться. Так что 8 возможностей перекладов и открытости на любую мову. Здесь мне нравится, как ведут себя литовцы. Видите, сейчас же но не суть. У литовцев есть параллельно два культурных направления внимания. Одно из них — это они очень быстро переводят литовский язык в современную литературу, не обязательно художественную, но и лирические книги, буквально научные, что странно, вроде бы, если человек читает такую литературу, он уже, наверное, должен знать, например, нет, а есть именно литовском. А второе — это Министерство культуры, культурный центр продюсирует, платит, дает гранты на перевод литовской литературы на другие языки. И вы понимаете, что Я спампаваў праграму, праз якую можна адкрываць адсюль. Я спампаваў фотаздымак фотаграфій. Так, тут ёсць праграма фатаграфій. І калі ты зараз... Я не ведаю, чым, але я спампаваў прям тут. Ты можаш зараз ёй карыстацца. Ты можаш прям зараз адчыніць. Я могу снова открыть на этом экране. Сразу на второй. Ну так, да. Не-не-не, в смысле, прям сейчас проверить. Ну, калі ты просто выберешь фотаздымак і націснеш «Открыть праз», там будзе выбор праграмы. Поэтому из этой карты эта диссертация не была невозможная. Так это, на жаль, выглядает. ну и поскольку А не можем вывести на эфир? Кого? Не можем выйти в эфир. Можете вести эфир, а что это? Блин. либо Европа смотрит Зараз на я белорусскую переключуся на... и перестает ее прятать, а понимает, что если культура, российская культура действительно в той или иной, которая культура и пропаганда, если ее стоит сохранять и распространять, в том числе среди русских, то это станет только плюсом к миру и какому-то мировому счастью, что ли. Ну и ваша книга этим занимается, да? Это так само. Так, но мы не делим книжки на языки, то есть если есть хорошая книжка на белорусском, на польском, на украинском, на русском, на английском, она попадет на полки, и кто не понимает, сейчас уже люди не стесняются покупать книжки, ну я, поскольку художник, я покупаю книжки с картинками, мне все равно какого языка написано. Потому что название... Что, можете посидеть, подключать? Я там... Важно читать, и читать со зразумением, и нести это светлые идеи усі. А коли ми бачимо, що це пропаганда, що це тіні, то про це так само варто казати і не бояться і не добивати. Ось, можемо, у нас 5 хвилин часу, може, що в когось є, що за часом не перетягнеться.
Есть. Такое питання відносно того, кому належить культура, і чи можна, і чи вірити, чи там варто викреслити там Чайковського, чи там ще щось. Генерально я з цим згодний, наприклад, з тим, що ви казали, але є такі моменти, коли це вельми болить. І може не треба в ці моменти так настойливо казати, що ні, все ж таки давайте послухаємо Чайковського зараз там в Києві, наприклад, там, або ще десь. Наприклад, у Ізраїлі Вагнера також, як ви згадували, його не виконують. Але у Берлине были на Латыни, на балете израильского режиссера, все было здорово. Ну, так, але сколько годов прошло? Так, 80 годов уже можно там, и то в Берлине, не в Тель-Авиве, так, оно може справді є такі моменти, коли які речі треба відкласти на потім, і інтеграцію культурну так само є, як кажуть, час розкидувати каміння, а є час їх збирати. Мені подається, що зараз наші сусіди наробили таких речей, що треба до тих не поближувати. Даровать я не готовы за то, что наробили, и не буду готовы даровать. И это поэтому я пишу проект культуру, как их не даровать, показать то, что я на самом деле спросили, нахожусь. А я это так само, видите, это, знаешь, много праца, так совпало, что она оказалась тем я. Это не потому, что я одно слово планировал, это одно слово хотел укинуть, еще что-то я не генеральский, это не повод. Это как раз таки так отнималось. Бо я бронил диссертацию кандидатскую в 13 году, и потом было 8 годов до написания докторской диссертации, а потом начались ковидные часы, что это оттягнуло, вот это все. Потом начались наши протесты, и я не вылазил с працы, с эфира, с концертов, и не имел на часу. И это все параллельно отбывалось, и в вынику уже треба было себе сказать, ну ты мусишь это скончить, так? И это то самое. Можно откладывать, только режиссер наше время короткое. Можно так откласть, что не дожить до конца. Так, ну, я згоден з цим, але це такий конкретний приклад, конкретної праці, так? Ну, ви закладали якусь малогузну, чи варто там зміняється. Ну, мені здається, що зараз такий час, що такі питання братання треба може трошки поставити на паузу. Бо людям це вельми болить. Культура развивается, культура наперед жильцо не стоит, поэтому культура сама себе не... Мы можем робить штучную откладание на паузу, але она все равно існує. Хочешь мы это тебе. Разумеете. Так я мы это все равно будет. Там еще... Я хочу протягнути эту тему якраз. Мені зовсім не сподобалася думка про твоє, что мова что литература, мова належит державе. Я думаю, что это было сказано як провокаційна альтернатива у питанні. Так, у питанні. Але так само я не зовсім впевнений, що зовсім ліберальний якийсь підход, тому все тлумачить, що це не важливо, на якій там мові написано. Это все будет, скажем, белорусская литература, когда человек выходит из Беларуси, там где пишет про Беларусь. Той же Достоевский, конкретный приклад, давайте ему кто статись до белорусской литературы. Той же приклад наших авторов, которые писали на идише, чтобы их ведали, те ведали, когда они перекладены на белорусскую. Я бы сказал, что литература, что эта нация выращает, что она лежит в той сенсе литературы, и эти речи изменяются в часе. То, что сегодня належит это нашей литературе, это одно, а про 50 годов это твой, наша нация, может быть, что-то Это не что мы живем с часом, что застанется с часом. Алексей, что ладно будет. Ну, дякую Богу, я ножка перекладена на белорусскую. Я читаю оригинал. Я вижу, что все-таки, я могу читать оригинал, я читаю оригинал. И вот я
Дякую. Дякую. Я думаю, що це відповідно які питання. Коли водне авто згодне Наступне ми не стріли. то і он наш. Я вижу, сказали. Я Марина Михайловна. Свою ідею випадково. Дякую, забираємо чийсь час. Дякую. Коли я зараз включу, у нас буде шивати. Ну, там раз 10 секунд і мені видать, коли. Так? Дорогие сестры, добрый день всем.
зараз ми все зробимо, не хвилюйтеся. Загортається, зараз ми з вами поговоримо. Ви можете просто будете казати, ваш не слайд, я буду гортати. Де його проєктор підключений, і тут... Треба поставити. Да. Так, нам треба сюди вивести проєктор, бо ми ж тут будемо гортати. Давайте, так. Так, отключаю. Нет, так я забей, забей. Все нормально. Так, этот нам уже... Все, и он... Есть. Есть вариант с кликером? Не нашел, я не знаю, где. Еще победа. Все Так, как это запустить? Play? вообще. Ну да. То есть человек будет там. Да. Кабеля хватит. Кабель куди можна? А куди? Ну, в смысле, там, где человек сам себе А, ставит. как переключається, окей. Да, через- Давай зараз я подиму. Ай. А, блин, надо, видимо, достать уже. Доставил? Давай. Ага, ага, ага. Аккуратно, аккуратно. Я веду. Ага, ага, ага. Хапает? Все, супер. Театральной подпрограммы фестиваля «Прогулок». И начнем с того, что мы презентуем сегодня переклад с польской на белорусскую мову нарису найменьше белорусского театра 2010-2020. История этой книги, конечно, свой особливая, я бы так сказала, это монография, яка складається, колективна монографія, є таке поняття наукове, яка складається з серії нарисів, присвячених белорусскому театру 10-20-х років. І сьогодні презентуємо її вам ми, я Ксенія Князева, мистецтвознавця, театрознавця, яка мала дочинення до такої праці, і Наталя Русецька, мовна редакторка білоруського видання, без якої, звісно, праця була б інша і виглядала б абсолютно інакше. Тому я вельми вдячна за таку працю. І одразу говорюся, що всі наші автори выступили под псевдонимами, тому я не буду называть заправленных имен. Абсолютная большинство наших авторов зараз находится в Беларуси. Тому мы до этого не открываем авторов, але поверьте, это все знания белорусских остородия. Театрознавцы, театральные критики, театральные журналисты, які посвятили свое исследование белорусского и европейского театра. Ось. Ну, як я вже сказала, історія такої книжки своєособлива, тому що ідея того, з'явилася монографія, присвячена альтернативній, так би мовити, історії білоруського театру. Монографія, яка була написана не ангажованими авторами, я маю на увазі, яка була видана не Академією наук, не Академією мистецтва, а просто незалежними представниками, дослідчиками.
яна, канешне, вітала ў паветры, але, як гэта звычайна бывае, не знаходзілася фінансавання. І тут не было б шчасця, не шчасця дапамагло. Шмат хто з маіх калегаў пасля падзей 2020 года страціў працу, і наши замежныя калегі, у дадзеным выпадку польскія калегі, з жаданнем дапамагчы звярнуліся да нас. І мы вырашылі, што гэта можа быць вельмі цікавая праца, якую дапамогуць нам зрабіць польскія выдаўцы, так і адбылося, сапраўды. Таму першы варыянт кніжкі выйшаў на польскай мове. І вось вы бачыце вокладку польскага выдання, якая ад вас справа. І злева гэта ўжо вокладка беларускага выдання. Гэта адзін і той жа спектакль, гэта тутэйшыя, які былі паказаны ў ОК-16, калі ведаеце, да, ў 20-м годзе. Ось, але розныя моманты гэтага спектакля. І Дмітрий Вайновскі, так? Дмітрий Вайновскі, аўтар гэтых выдаздаў. Вось. І я асабіста раскажу пра структуру гэтага выдання, каб вы, калі захочаце набыць, ведалі, з чаго гэта складаецца. Вось. Ось якраз тут два варіанти. Тут такі слайд присвячений тим, хто нам допомагав. Це видавецтво Штати культури «Улюблення», які допомагав більше за все з першим виданням. Його був ініціатором, так скажем, видавець, який нам допомагав. І так само інститут театральний Збігнєва Варшавського. А після вже до білоруського видання долучилася Білостокська організація «Білоруські осередки культури». Ну і особисто одному авторці допомагав ще Інститут культури міський у Гданьску. Ну, тобто, все это организации польские. И тому, конечно, мы вельмі вдячні этой підтримці, без них, ну, просто было бы немагчыма зрабіць гэтае выданне. И так мы сутыкаліся з вялікімі цяжкасцямі, конечно, на сваім шляху. Да беларускага выдання існуе дзве прадмовы: польскай навуковай аўтарцы, рэдактарцы і беларускай навуковай рэдактарцы. У целом там агульны погляд на тое, што выкладзена ў змесце. Ну і нейкія эмацыйныя, конечно, выказванні вы таксама знойдзеце, калі будзеце чытаць. Ну і ў целом, калі резюмаваць гэтыя уступы, можна сказаць, што аўтары імкнуліся раскрыць лепшыя старонкі беларускага тэатральнага мастацтва. Таму вы там знойдзеце такой заяркай крытыкі. Гэта такая прынцыповая была пазіцыя паказаць тое лепшае, што было ў нас за гэтыя часы, за гэта дзесяцігоддзе. Аўтары называюць гэта дзесяцігоддзе рэнесансам, росквітам сапраўдным. І я думаю, што цяпер можна з гэтым пагадзіцца, бачачы трошку на адмежкі, што адбывалася ў той час, які россып выбітных тэатральных падзеяў проста адбывалася. Вось вы бачыце змест, і па ім мы пройдземся хутенька. Першы артыкул быў напісаны Александрой Ерофеевой, ну, псевдоним, але ўсё ж таки я буду называць гэтыя псевдонімы. Называецца «Сучасны беларускі тэатр, якім ён быў і чаму змяніўся». І гэта такая прадмова да 20-го стагоддзя, так скажем, 21-го стагоддзя, прабачце. Тут аўтарка узгадвае канец 20-го стагоддзя і выбітных рэжысёраў, выбітныя спектаклі, якія сфармавалі твар беларускага тэатра канца стагоддзя, такія як Валерый Ванеўскі, Барыс Луценко, Валерый Мазынскі, Валерый Маслюк
Миколай Пенихин. И знаковый спектакль узгадывается, конечно, не обошлося без тутэйшых антикупалу. Конечно, яна узгадывае студыйны рух 90-х годов, например, спектакль Рыда Талипова и іншых представников студыйнага руху 90-х годов. И плавно переходить уже до сучасности, подкресливаючи з'явлення продюсерских проектов, незалежных пляцовок, и подкресливая, что там постає живий такий сучасний сапраўдны тэатр. Аўтарка найбольш засяроджваецца на праектах кампаніі Art Corporation, таких як «Театр». Напэўна, все, хто цікавіцца тэатрам, ведаюць пра гэты міжнародны фестываль, які шмат даў беларускаму тэатру, і «Топ-тэатр». Далей наступны аўтар Кірыл Максудаў. Ён звяртаецца да творчасці Купалаўскага тэатра пачатку 21 стагоддзя, абазначаючы яго асаблівую ролю, яго місію і не саромеючыся, называючы Купалаўскі тэатр такой арганізацыяй, якая фарміруе нацыянальную ідэнтычнасць, фарміравала, можна так сказаць, на той час. Вось. І ён звяртае увагу на такія ўжо класічныя спектаклі, як, напрыклад, «Князь Вітаўт», але і на такія больш спрэчныя, якія вызывалі спрэчкі у, напэўна, прафесійным асяродку, таксама сярод гледачоў, напрыклад, 14 Аўгуста Фрыдрыха. Тут ёсць месца таксама прызнанаму ўжо спектаклю Мікалая Пенихіна, «Кінская шляхта», «Сымон Музыка». Так, і менш шырока вядомым, але, магчыма, тым спектаклям, якія прайшліся незаслужана незаўважанымі на купалаўскай сцэне, напрыклад, «Макбет» Уильяма Шекспіра, дзе Светлана Зеленковская іграла леді Макбет. Таксама ён звяртаецца да праектаў малой сцэны, да спектакляў Владимира Савіцкага, якія ў свой час выбухнулі і, напэўна, зрабілі знакамітымі артыстаў яго спектакляў Романа Падаляка, Ганна Хітрый, для шырокага кола маю на ўвазе. І таксама ён узгадвае, на мой погляд, таксама надта цікавы спектакль «Востраў Сахалін», дзе Роман Падаляка іграў усе ролі ў гэтым спектаклі. Наступны раздзел прысвечаны дакументальнаму тэатру Лары Варыёнавай. Яна падкрэслівае, наколькі глядацкае ўспрыманне такога дакументальнага матэрыялу адрозніваецца ад успрымання драматычнага тэатра, наколькі гэта часам больш вострае высказванне бывае. І яна прасочвае шлях дакументальнага тэатра на беларускай сцэне. Канешне, падкрэсліваючы ролю свабоднага тэатра, узгадваючы спектаклі Владимира Шчэрбаня, Миколая Халезіна. І таксама расказвае, як дакументальны тэатр, як дакумент прыходзіць на дзяржаўную сцэну, напрыклад, у спектаклі «Мамаць» Александра Марченкі ў РТБД. І пераходзіць ужо, трошку заходзіць за 20-й год, пераходзіць у бліжэйшую сучаснасць, у 21-й год, у эміграцыйны тэатр, калі гэтая дакументальная тэма, беларуская дакументальная тэма выходзіць на вільнюсскую сцэну. В дадзеным выпадку гэта «Дыхаем разам» рэжысёра Александра Янушкевіча і рэжысёра Александра Марченкі, дзе якраз падымаюцца падзеі нашай рэвалюцыі ў 20-м годзе. Наступны раздзел Евы Вінтароўскай прысвечаны новай жаночай хвалі. Сапраўды, думаю, што хто цікавіцца беларускім тэатрам, не паспрачаецца, што ў сучаснай тэатральнай прафесіі ўсё больш і больш прыходзіць жанчын, гэтай драматургіні, гэтай рэжысёркі, гэтай сцэнографкі, якія заслугоўваюць увагі. Тут якраз гэты раздзел прысвечаны іх творчасці. Аўтарка не абмінае увагай прадстаўніц тэатральных, якія ўжо, так скажем, стала знаходзяцца ў прафесіі. Гэта і драматург Алена Попова, рэжысёрка Валентина Мороз і рэжысёрка
перформерах Юлії Воратлі і Елізавети Каліверди. Шмат з гэтых жанчын, маладых жанчын ужо працуюць за мяжой у эміграцыі. Таксама аўтарка расказвае пра спектаклі, ажыццёўленыя, канешне, прадстаўнікамі беларускага тэатра, прадстаўніцамі беларускага тэатра на, напрыклад, дзяржаўнай сцэне, у РТБД «Усё нормально» у Влады Хмель, гэта дэбютная п'еса драматургіні, і рэжысіравала яе тады яшчэ студэнт універсітэта культуры Ася Яковлева, зараз ужо рэжысёрка прафесійная. І таксама паказвае, як спектаклі рэжысёра былі прадстаўлены на недзяржаўных пляцоўках, напрыклад, ОК-16, Рычард Шекспіром. Гэта быў цэлы праект, зладжаны ОК-16, такі невялікі конкурс, дзе ўсе пастаноўшчыкі і пастаноўшчыцы павінны былі прадставіць фрагменты адной і той ж п'есы Рычарда III. І ў выніку былі выбраны 4 фрагменты і паказаны на гледача. Адзін з іх перад вамі. Ну і вельмі цікавы, на мой погляд, таксама праект «Сарматы» Паліны Дабравольскай, які распачынаўся яшчэ ў Беларусі. Ідэі і нават, по-моему, кавалачкі Паліна паказвала ў Беларусі, але цалкам ён выйшаў ужо на сцэну ў Польшчы, і ў яго добрая такая сцэнічная, пракатная гісторыя. Паліна шмат дзе пабывала з ім і шмат яго паказвала. На мой погляд, вельмі паспяховы праект, вельмі цікавы. Валерыя Цветкова расказвае пра цэнтр беларускай драматургіі. Яна, канешне, звяртаецца да гісторыі гэтага цэнтра, падкрэслівае значнасць цэнтра для развіцця сучаснай беларускай драматургіі, але засяроджваецца ў асноўным на перыядзе, калі цэнтрам кіраваў Александр Марченко, лічачы яго такім знакам для цэнтра і ў цэлым для беларускага тэатра. Так яна расказвае пра штогадовыя практычна драматургічныя лабараторыі, якія ладзяць ЦБД, наколькі я разумею, ладзяць дагэтуль. Гэта такія спецыфічныя лабараторыі, дзе ствараюцца п'есы, дзе ствараюцца эскізы спектакляў, які пасля, не ўсе, канешне, але некаторыя з іх выходзілі на сцэну і мелі вялікі поспех. Вось гэта фотаздымкі з драматургічных лабараторыяў, магчыма, вядомыя вам твары розных наших аўтараў, рэжысёраў і акцёраў, а вось п'есы, якія выраслі з гэтых лабараторый. Напрыклад, «Ілюзіі» Тацяны Траяновіч, ці «Опіум» Александра Марченкі, першы спектакль у Беларусі, які быў пастаўлены, хацела сказаць, пажертваванне, краудфандинг, радзей кажаш. Збіраліся грошы і сабраліся. Не маглі грошы паставіць цэлы спектакль, але гэта аказалася магчымым. На той момант ці больш позняя пастаноўка Марченкі з училішча, з вучылішча. Таксама мела рэзананс. Ну, а Ганна Корніюк расказвае пра візуальны тэатр беларускі. Гэта тэатр без сцэны, то бок сайт-спецыфік, і візуальны тэатр. У апошні час у беларускім тэатры ў 10-20 годах з'явілася шмат такіх вось шмат спектакляў, праектаў, які адрозніваюцца па форме ад традыцыйных. І менавіта ім прысвечаны артыкул. Пачынаецца з спектакля яшчэ 2000 года, спектакля тэатра «Жест», «Цяпер іх жест». Лічыцца, што гэта першы спектакль у прафесійным беларускім тэатры, і ён быў пастаўлены ў ёлачным зале «Цума», калі ён яшчэ не працаваў. Ён спецыфічны, мае высокую столю, і там яна з'явіцца без страховкі, карцівкі, гэта зафіксавана на фотаздымках. Там, по-моему, трошечку ёсць відэо, но выглядае так страшна, як ён там пад паталком ползае. Трошки боязно заявляв, але ось такий ризикований був чоловік. Ну, зараз, напевно, не ведаю, накольки зараз ризикований. Ну і больш
больш позднія такія праекты. Гэта кафэ паглынання Карняга, дзе ён яго паказваў у клубе «Рэактар», калі памятаеце, такі быў клуб, і менавіта прасторы клуба ён задзейнічаў, каб паказаць гэты праект. І больш камерны праект узгаданы, гэта «Мова X» тэатра «Галава, нага». Таксама знайшлося месца і блукалкам. Гэта, мабыць, самая резонансная і, можа, самая цікавая блукалка беларуская. Гэта «Прэйсторыс Гайд» тэатра Крылы Халопа, прысвечаная брэсцкаму халакосту. Былі і іншыя, але іх няшмат. Я вось не разумею, чаму іх так было няшмат. Мне падаецца, яны маюць вялікі патэнцыял, але так у цэлым штукі 3, ну, такіх, пра якія можна казаць як састаяўшыеся. І пераходзіць аўтарка да візуальных спектакляў, як яна іх называе, ну, тлумачачы, што яна мае на ўвазе спектаклі, якія ствараюцца праз форму, а не праз змест, так скажем. Да? Гэта праекты Карняга, безумоўна, і гэта праекты Юры Дзівакова. Знайшлося месца і тэатру лялек. У дадзеным выпадку гэта тэатр лялек для дзяцей. Станіслава Веніамінова менавіта пра яго расказала. Яна падкрэсліла тое, што змяняецца тэматыка ў гэтых спектаклях. Дадаецца новая праблематыка, якая раней не была прынята, напрыклад, размовы пра смерць з дзецьмі, ну, пра нейкія такія кранальныя моманты. Змяняецца візуальная мова ў тэатры, у спектаклях для дзяцей тэатра кукал. І у асноўным яна кажа пра творчасць вучняў Алексея Ліляўскага, гэта Светлана Бень, Александр Янушкевіч, Яўген Карняк. Ну і, прыклад, прыводзяць розныя спектаклі, на погляд аўтара найбольш уплывовыя на той момант. Гэта «Калядная гісторыя» Казакова, гэта «Цалёвачка» Кацярыны Ложкінай-Бялевіч. Знайшлося месца не толькі сталічнаму тэатру лялек, што, мне падаецца, таксама вельмі так разнаабразіць размова, але і абласным тэатрам, як Гомельскі абласны тэатр і «Пліх і плюх» Дзівакова, так і Магілёўскі абласны тэатр лялек, самы маленькі самалёт на свеце, Светланы Бень. Ну і завяршаецца манаграфія вялізным такім даследаваннем Соф'і Ліпніцкай, прысвечаным музычнаму тэатру. Насамрэч, яна найбольш засяроджваецца на оперы і балеце, але там трошку знаходзіцца месца, на оперы і мюзікле, прабачце, але трошку знаходзіцца месца і танцавальнаму спектаклю, балету. Вось, яна намагаецца знайсці адказ на пытанне, што ж такое нацыянальная опера і нацыянальны мюзікл, нацыянальная беларуская опера і нацыянальны беларускі мюзікл. Што можна лічыць гэтым? Ці толькі оперу на нацыянальны сюжэт, ці па нацыянальным творы, ці не, ці, мабыць, оперу, які паставіў беларускі рэжысёр. Гэта ўжо можна лічыць нацыянальнай операй. Ну і прыводзіць у прыклад вельмі шмат твораў. Я думаю, калі вы цікавіцесь музыкальным тэатрам, гэта проста, ну, кладзесь. Калі я знаёмілася, я паражалася, якую вялізную працу зрабіла аўтарка. Канешне, знайшлося месца і вялікаму тэатру Рэспублікі Беларусь і вядомай пастаноўцы «Дзікае паляванне караля Стаха», там, дзе, памятаеце, конь выходзіць на сцэну. І больш камерным такім, мабыць, менш вядомым пастаноўкам, якія ўжо адбываліся па-за межамі краіны, напрыклад, назва, на якую мы спадзяемся, Андруся Якушева. Ну, таксама, як я казала, трошку ёсць і пра балет, не шмат, але і пра мюзікл можна знайсці цікавыя разважанні. Вось мы неяк прызвычаіліся, што маладзёжны тэатр эстрады гэта, ну, нешта такое, не самае ходнае, але Соф'я пераконвае, што, мабыць, варта звяртаць увагу на лепшае, якое там таксама ёсць. Напрыклад, Джек Трыбушыцель.
Яна падкрэслівае эмацыйны накал гэтага спектакля, падкрэслівае акцёрскія працы, і гэта гучыць, так бы мовіць, захвочваючы. Я б схадзіла, калі б магла. Ну і завершаецца ўсё пасляслоўем Ірыны Лапо, якая ўжо крочыць далей, крочыць у сучаснасць за 20-й год. І цытуючы аўтарку, скажу, што разбураны, але не знішчаны беларускі тэатр адраджаецца, як фенікс з попелу, і паўстае ў 3 абліччах: дзяржаўны тэатр, андэграўндны тэатр і эміграцыйны тэатр, якому Ірына аддае, ну так скажем, я б не сказала перавагу, але спадзяецца, што менавіта за ім, магчыма, стаіць місія адраджэння беларускага тэатра на новых рэйках. Вось, дзякуй вялікі. Я б хацела перадаць слова нашай моўнай рэдактарцы і папрасіць расказаць аб тым, як працавалася і якія ўражанні ўвогуле ад гэтай кнігі. Дзякуй. Добрый дзень усім. Працавалася над гэтай кнігай, напэўна, 2 гады в суме, таму што пачыналі мы з перакладаў на польскую мову, і ў мінулым годзе выйшла кніга па-польску, папоўніўшы цэлы шэраг выданняў, прысвечаных тэатру і драматургіі беларускай, якія выдаюцца ў Польшчы. Так атрымалася, што менавіта Люблінскі навуковы асяродак найбольш прычыніўся да папулярызацыі беларускай драматургіі і тэатру у Польшчы. Гэта і манаграфія Беаты Сівак, і наша супольная манаграфія супольная з Ірынай Лапо і Сергеем Кавалёвым, прысвечаная рускамоўнай беларускай драматургіі. І гэта, можна сказаць, ужо чарговы такі этап у развіцці люблінскага тэатразнаўства. І пасля таго, як выдадзена была польская версія, распачалася праца над версіяй беларускай, дзе трэба было ўсё сабраць і ў пэўным сэнсе прычасаць, таму што адна з галоўных, я лічу, праблем беларускага тэатразнаўства, што яно ў значнай ступені рускамоўнае, і даволі цяжка знайсці салідныя выданні, скажем так, тым больш прысвечаныя сучаснаму тэатру, якія былі напісаныя па-беларуску. Тым больш, што і тэатр развіваецца, і услед мусіць развівацца тэатразнаўства. І даводзілася шукаць нейкія новыя тэрміны, якія прыходзяць у тэатр з захаду. Так узнікла прапанова блукалкі. Я думаю, магчыма, яна прыжывецца у беларускім тэатразнаўстве. Гэта была такая мая моўная прапанова да гэтай кнігі. Ну і нарэшце падзея адбылася. І я лічу, што мы ўжо з поўным правам можам называць выхад гэтай кнігі падзеяй, таму што пачынаюць з'яўляцца чытачы уважлівыя, чытачы тэатразнаўцы, пачынаюць пісаць рэцэнзіі. Такая рэцэнзія Дзениса Мартиновича з'явілася на партале Будзьмы. З'яўляюцца чытацкія водгукі і тых, хто знаходзіцца ў замежжы, Анастасіі Панкратава, і тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі, якіх мы па зразумелых прычынах не называем. Але тое, што даводзіцца назіраць, мяне асабіста вельмі цешыць. Я думаю, што і аўтараў, і навукоўцаў, звязаных з тэатразнаўчай сферай, гэтая падзея не можа не ўражваць, не можа не цешыць. Таму я хацела б
напэўна, падзякаваць усім, хто спрычыніўся да гэтага праекта, і польскім выдаўцам, якія у жэсце салідарнасці дапамаглі нам з выданнем гэтай кнігі. У першую чаргу варштаты культуры ў Любліне. Гэта і цэлы склад аўтараў, якія працавалі над сваімі тэкстамі, і рэдактарцы, якая збірала гэтыя тэксты і укладала, і аўтарцы прадмовы, асабліва да польскага выдання, Ірыне Лапо, якая ўвяла гэтую кнігу у шырэйшы кантэкст, у такім крыху люстраным адбітку, кніга беларуская, кніга польская і два кантэксты. Тым больш, што так як здарылася ў нашай гісторыі пасля 2020 года, значная частка беларускіх тэатральных калектываў працягвае сваё развіццё, я думаю, даволі актыўнае ў эміграцыі. Ну і запрашаю ўсіх набываць кнігу таксама па-беларуску, як і па-польску, знаёміцца з гісторыяй тэатра, цікавіцца тымі падзеямі, якія адбываюцца цяпер у Польшчы, і хадзіць у тэатр. Дякую вялікі. Кнігу можна набыць у выдавецтве «Варштаты культуры», можна замовіць таксама. Я не ведаю, можа яшчэ і засталося што-небудзь. Некалькі асобнікаў яшчэ засталося, 35 злотых. Набывайце, калі ласка. Дякую вялікі. Можа, ёсць пытанні? Раптам. Ну, тады дзякуй.
Ось, мікрофон додатковий появився. Ось. Це USB-шник? Так. І ось він, я його бачу. Не удельник где. Что не может быть. Так, захоп экрана, так. Захоп экрана. Только проверить бы. Ага, конечно. Идет звук сейчас? Зараз. Ну, иди. Это вот все-таки вопрос, это отсюда или это... Ну, гляди, это микрофон, захват экрана Mac, это Mac. Сейчас я подойду, постучу по микрофону, скажете, Давай. Не, не то. Там, по идее, будет написано USB аудиокодек или что-то такое. Давай поглядим. USB аудиокодек есть. Ага, есть. Ну и вот это микрофоном выбирать. Так, ну, напевно. Ну, ён ось регулюється гук, то бока, это все Не, ну нормально. я вижу, что это ноут. То есть... А, ну да, это ноут. То бок это мусить ты микрофоны быть? Да. То есть у тебя сейчас выбран интерфейс, но воспринимается все равно как этот встроенный микрофон. Ну, напевно. Цікаво. Так, я все правильно выбрала. Не-не-не. Что мне треба? Или просто Данила, помнишь, как наушники Маки называются? Да, выход. А, external headphones. Вот это. Да. Так. И что, и мы его чуем, и он нас чует. Правильно? А мы можем... Так, это наш ось чек, який... Есть в настройках самого зума проверка звука. Что музычку заявляет. Ну, почему ты не показываешь мне? Не знаю, аудио... А, ну либо аудио. Просто сейчас проверка. Тест спикинг. Zoom Workspace. Все нормально. Ну это я еще здесь пока. Ну, нормально. Окей. А, камера же. Почему мы вообще забыли на любой момент камеру? Потому что он сейчас находится вот так. А ему нужно встал. Камеру принес. Так камера уже все выкрутила, розетка. Конференция Zoom. Ось конференция Zoom. Покушать, чтобы он нас спрашивал. Мы пока он пошли. Так. Щоб тут всі наслаждались. Угу. Ну все. Ось зараз такі стриміті. Все-таки 4 ноута. Прямо сейчас. А хтось буде там выступать? Они все там сядут. Все, супер. Окей. Не хочу пугать, но только что пришло обновление на iPad, возможно, и на Mac сейчас. Что? Чтобы случайно не тыкнуться. Я понял. Что? Так, ладно, что будем подключать? Что розетку? Можешь отключить тут. Ладно. Ой, блин. Да, и вот я должен включить, короче. Цигель. Я не могу сколько посаживать. Можем тут вынуть просто. Ну, я вот это могу вынуть. Так ладно? Ну ладно. Кабель менеджмент у нас надо. Шановне господарство, ми протягуємо нашу програму. На минулій у нас була можливість послухати про
сожалению, вас не слышно. так би мовити, першого Ми зараз. комерційного театру в Мінську, тобто чоловік, який почав займатися незалежним білоруським театром, я ще до такого моменту, як це стало у нас зараз мейнстримом. Можна поаплодувати, я думаю, нас бачить. То есть, Андрей Новиков, мы ласково запрошаем тебя. Актор, режиссер, президент фонда «Театр Бай». Ну, просто президент. І апошній у часі, але точніше не апошній по сенсу, Сергій Будкін, керівник Білоруської ради культури. Я написал. Окей. Саме чоловік, який являється посвідченим менеджером культури. З нами повинна була директорка театрального інституту, яка була директорка, бо вже неділю була назначена нова. І вона знаходиться в Литві, не приймалася долучитися в неї, але це чоловік, який вельми шмат зробив для білоруського театру, іменно після 20-х років, коли шмат хто з нас опинився тут, в Польщі, в еміграції. Так ми починаємо. Я би хотіла окреслити питання, про які ми сьогодні будемо розмовляти. Це проблемне поле нашої дискусії. Сама дискусія має таку назву «Білоруський театр у еміграції. Що робити далі? Інтегруватися або сепаруватися». І не буде відкажу на це питання, але як порозважати, ми будемо казати про роль мови, про роль аудиторії, вибір аудиторії, будемо розмовляти про те, як може існувати незалежний білоруський театр, білоруські театральні проєкти, на яке фінансування вони можуть розміщувати, ну і взагалі, як ми бачимо нашу будущее. А зараз буде просто екран? Є ще раз. По формату, напевно, я задам спочатку кожному по питанню. Тому, коли у вас Ну, просто зараз питання один до одного, будь ласка, задавайте. Ні, його ще вище можна вивести. Ну, так само і Питання задалі, Коли він вийде, я шерсть піду. А, ну тоді. Все, тоді я ось так хотів. А можете поглядеть, що я вам казала? Значит, какие проблемные поле больше, ніж удалося, бо ми всі в цьому працюємо і всі собі ці питання задаємо, практичні, недотичні гроші, дотичні аудиторії, дотичні пошуків фінансів, ці вони більш там філософські, ці соціальні питання самовизначення, то, Іра, я б хотіла тобі допомогти з відказом на таке питання, а що, кратенько, у нас 10 на 20, а што ўвогуле сёння беларускі театр? Што гэта за з'ява? У Беларусі, у эміграцыі і асабліва, калі мы знаходзімся ў эміграцыі, я б увогуле вызначыць, якія праекты являюцца беларускімі тэатральнымі прадукцыямі, а якія ўжо не, ўжо калі яны створаны ў Польшчы, напрыклад, на польскай мове. Ну, что отбываецца ў Беларусі, я не ведаю, калі ходзіць у дзяржаўныя тэатры, а пра андэграунд ведаю яшчэ меней, і гэта мне радуе. Ведаю, што ёсць декларацыя, але я яшчэ не ведаю. А пра эмігранцкі тэатр ведаю больш дакладна, і ён мне вельмі здзівіў, бо сачуваў на працягу тых 4 сезонаў за работы беларускага тэатра ў замежнай і Польшчы перадусім. Але калі пачала як даследчык збіраць гэта ўсё дакупы, аказалася, што больш за 100 прадстаўленняў, больш за 100 спектакляў, прэзентацый, перфармансаў адбылося цягам гэтага часу. І некаторыя былі аднаразовыя, а вельмі шмат такіх на вельмі добрым узроўні і граны больш за 10 разоў, па 40, па 30, такія, якія узлаўляюць гэту лісту рэнкінговую. Таму, напэўна, з перакананнем гавару, што тэатр жыве і ў Беларусі, і ў замежжы, у Польшчы. Дзякуючы падтрымкі таксама польскай дзяржавы,
але жыве трудна. Ну, але гэта в огуле такая гісторыя з тэатрам іміграцыйным, і не мы першыя аказаліся ў такой сітуацыі. Да тых слоў, якія былі тут на пачатку шляхоў развою, інтэграцыя і адаптацыя, інтэграцыя і сепарацыя. Я б ім дадала яшчэ адзін, асіміляцыя. І мы, як беларусы, здаецца, вельмі склонны да такой асіміляцыі. Глядзячы на сваю генерацыю, якія прыехалі ў Польшу даўно, навучыліся моў, ведаю дакладна, што беларусы сядзяць па польскіх тэатрах. Яны музыкі, асветленёўцы, дзвінкоўцы, яны не вельмі адрозніваюцца ад палякаў, іх не відаць. Гэтая хваля не прынёсла вялікіх імёнаў, не прынёсла ніякіх брэндаў. Але яны такія агенты ўплыву, і асіміляцыя таксама не благі шлях для функцыянавання, калі нам трэба захаваць людскую, чалавечую, утрымаць людзей пры жыцці, проста, каб яны выжылі. І я ўпэўнена, гэта такі шлях, якім ніхто не будзе хваліцца, о, я хачу асімілявацца, я там вижу сваю будучыню ў гэтым. Але новае пакаленне, якое вучыцца ў дзяржаўных установах Польшы, у вузах, яно есть такая небяспека, що яны растварацца і будуць праз нейкі час зусім страчаны, мы можам страціць іх для сваёй культуры, але па нейкім часе могуць вярнуцца з новым досведам. Тыле. Дуодол. Так, а які проекти білоруські? Ну, як назвати, окреслити? Це проекти белорусской мове, ці проекти на підставі білоруської драматургії. Я вважаю, коли є хоч один білоруський творця, який говорить, я білоруський творця, це абсолютно білоруський проєкт. І коли навіть польський режисер бере п'єсу беларускага драматурга, який написав її по-русски, це так само білоруський проєкт. Дякую. Я наступне питання, Поліна, хочу задати себе, як до практика. Я тільки пішла читати книгу. Дома почитаєш? Давай. Бо я організовувала покази твоїх проєктів, непосредственно назирала за твої праці, за твої аудиторії. Це завжди нейка нова аудиторія, смежна аудиторія. Є такі... Мне здаецца, нават ты першая зрабіла беларускі праект тэатральны на польскай мове. Не ведаю. Можа, хтосьці рабіў. Я ўпэўнена, што за гісторыю беларускага і польскага тэатра хтосьці рабіў гэта. Не, ну я маю на увазе найноўшы наш час. Поліна першая, так? Привет. Войсця ў польскую культуру, потому что яна зрабіла найперш по-беларуску, потом по-польску, а потом по-ангельску. Яна ад свайго даходзіць до універсальнага, шукае гледача, пашырае граніцы і абсолютно больше, чым упэўнена, што вернецца, што яна будзе як спружынка развівацца, а не дзесь в космос паляціць тым англійскім сваім. Ну так, мне вельмі запомнился проект «Выйду з лесу, выцягну хребет», і ён будзе замест мяча, бо гэта падстава беларуская драматургія, спектакль створаны по-польску, так? І прымаюць там удзел і беларускі, украінскі і польскі акторы. І падкажы, калі ласка, увогуле, наколькі... Ну, і былі у нас з тобой яшчэ такія там спрэчкі пра піар, на якой мове весці камунікацыі, ну, такі... Короче, классный профессийный процесс отбывался. Откажи, калі ласка, наколькі табе важна быць зразумелай польскай аудыторыі? Як ты выражаеш, як ты сама ставішся да моўнага пытання ў сваіх праектах? І ці не баішся ты нечага страціць, нейкай сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці у сваіх гэтых творчых пошуках? Па-першае, для мяне ідэнтычнасць гэта ўвогуле рэч пад пытаннем, таму што калі мы пачынаем думаць там пра сваю ідэнтычнасць, яна складаецца з мільёнаў іншых ідэнтычнасцяў, і для мяне наадварот акурат цікавы і ў маіх працах, і ва ўсім, што я раблю,
вось пошук чагосьці агульнага, глобальнага, але з досвідам там маленькіх людзей, нас, напрыклад. Таму для мяне пытанне мовы, яна проста залежыць ад праекта да праекта. Калі я раблю, напрыклад, вось такі праект, калі хрыбет, мы кажам пра хрыбет, то ён паўстаў акурат у момант, калі вельмі шмат украінцаў, украінак пераехала ў Беларусь, таксама яшчэ больш беларусаў, у Беларусь, Польшу. У Беларусь все в Беларусь переезжаем. Беларускія беларусы яшчэ больш пераехалі ў Польшу. І для мяне проста было важна зрабіць штосьці, каб зразумець, ці можам мы увогуле паразумець адно аднаго. Таму што ўсе мы спрабуем размаўляць па-польску, будзем шчырыя. Мы тут жывем, нават дзень добры, прапрашам, в Жабцы, гэта таксама спроба крыху асіміліравацца ў месцы, дзе мы жывем. І для мяне было важна менавіта працэс пошуку, ці гэта ўвогуле мажліва, каб група умоўна з 6 жанчын, акторак, змагла размаўляць адной мовай і паразумела адну адну. Мне падаецца, што гэта атрымалася. Нягледзячы на тое, што гэты спектакль быў сыграны ўсяго толькі 2 разы, але, на жаль, я люблю рабіць цяжкія дэкарацыі, і гэта быў музычны спектакль, дзе вельмі шмат інструментаў і вельмі шмат людзей, і мы ўсе разумеем, што незалежны праект такога кшталту вельмі цяжка і дорага кудысьці прывезці. Таму я ведала, што раблю, і сказала да відзення гэтаму спектаклю. Але калі ісці далей, то, напрыклад, Кома, наступны спектакль, чаму ён па-ангельску? Таму што гэта ўжо іншая тэма. Тэма штучнага інтэлекту, якая мяне таксама вельмі цікавіць. І ўвогуле штучны інтэлект быў пабудаваны па-ангельску. Штучны інтэлект зусім амаль, ўжо лепей, але ведае беларускую мову. Але тады, 2 гады таму, ён зусім не ведаў беларускай мовы і пісаў мне напалову руска-украінска-беларускай. То бок зразумела, што спектакль пра штучны інтэлект не можа паўстаць на беларускай мове. Можа па-польску, але для мяне гэта было не ў тэме. Таму збольшага я не тое, я спецыяльна падбіраю мовы у кожны праект у залегласці ад тэмы. Як мне хочацца распавядаць на гэтую тэму ў гэтым праекце. І мне падаецца, што ідэнтычнасць, альбо як яшчэ можна назваць, ад гэтага не змяняецца, ад таго, што ты кажаш ад свайго твару, альбо акторы, акторкі ад сваіх асобаў. І як я яшчэ думала 5, 6, 7 год таму ў Мінску, што маёй марай было ездзіць па свеце, рабіць спектаклі і ўсім казаць «Здрасце, я беларуска». Ад гэтага моя самаідэнтыфікацыя не змяняецца. Дякую вялікі. Я хочу доклонить, Владимир, вы нас чуете, бо я мам до вас питання маю. Технічний. Ой, дякую вам великий. Владимир, як я вже казала, ви були засновальником такого першого, я думаю, що можна так сказати, комерційного театру у Мінську. Зараз у вас вийшла прем'єра, це «Орден Білої миші» по Орлову. І, до речі, хутко ми покажемо її у Варшаві на фестивалі Білоруського театру. І дякую великі, що ви погодилися 30 листопада у Театрі Комуна. Всіх, до речі, запрошую. Я з большой цікавістю назирала за той піар-кампанією, фандрайзинговой кампанією, яка була перед створенням спектакля. Ви, якби, зробили все по класиці, здається, перші, хто так зробили. У вас был збор грошей, у вас были лоты адмысловые, у вас были додатковые активности, как бы заходить глядачоў, людей, стать такими стваральниками гэтага спектакля. И подкажите, калі ласка, по-перше, ці атрымалось сабраць столькі грошай, можна без лічб, але вот столькі грошай, колькі хотели. По-другое, ці былі яшчэ нейкія дадатковыя крыніцы фінансавання спектакля, ці ён быў створаны менавіта на гэты збор. І калі вы, бо я ведаю, што вы зараз не ў Варшаве і не ведаю, ці былі вы на прэм'еры, але такое пытанне, ці такія
якби сучасні піар-кампанії, фандрайзингові кампанії, ці привели вони вам нового глядача у глядацьку залю. Ці збольшого гэта спрацавала ўжо на тых, хто заўжды быў вашим глядачом, был там солидарны з вами, ці з тэмай спектакля, якую вы зрабілі? Ну, я хочу сразу извиниться за мою безграмотность, буду говорить на расе русской мове. Мне это легче высказывать мысли. Мы разумеем ее, нема проблем. Я, когда пришел к выводу, что мне нужен момент эксперимента и момент понимания того, что я хочу высказать сегодня именно как белорусскую тему, не просто проплыть каким-то путям, когда берется известный автор, в принципе, у нас принцип соблюден, и мы, конечно, хотели, чтобы было известное произведение и понятное и нужное восприятие. Поэтому это для всех нас был и творческий эксперимент, и финансовый эксперимент, потому что ни я, ни сопродюсер образов не имел средств в достаточном количестве, чтобы осуществить проект, как мы его планировали по смете. То есть изначально, к сожалению, мы собрали низкий процент, но очень благодарны всем, кто низким поклон за то, что они проявили эту инициативу там, от 5 до 10 евро. Самый высокий, по-моему, был около 1000 евро взнос. Поэтому деньгам у нас появились первые возможности реализации. Они, к сожалению, урезаны, но сама и того, что мы хотели бы сказать, оно, на мой взгляд, произошло, при всем, что я, наверное, в такую авантюру, наверное, уже второй раз включаться вряд ли буду. Потому что это очень сложный и достаточно трудоемкий процесс, начиная от онлайн-репетиции и достаточно минимальный срок выпуска, 2 недели, которые мы вживую смогли с артистами пройти как бы по максимуму, что успевали. На мой взгляд, еще бы нам надо было бы какой-то срок, чтобы спектакль получился более точным. То есть, что там много импровизаций, и контекст спектакля все-таки это читка рождения замысла пьесы или постановки. И самое важное для меня было суждение через призму произведения «Орден Белой мыши», где мы сейчас находимся, почему мы здесь находимся, почему мы в этих обстоятельствах, и что мы делаем, находясь здесь и сейчас. А самый важный ответ – это что ждет нас в будущем. Поэтому могу сказать всем, что пытайтесь, делайте, и надежда, она умирает последней. Мне кажется, что проект получился, но он очень, как бы, на мой взгляд, недостаточно стабильный. Да, прошел вот и показы, на мой взгляд, они все разные, хотя этот спектакль и задумка, она подразумевает, что спектакль может быть разным. Но вот момент эксперимента или исследования, потому что для меня это больше было вот подход к тому, что сегодня сказать, что сегодня мы можем объяснить себе в тех обстоятельствах, где мы находимся, и насколько мы нужны в этих странах, и насколько
мы нужны в своей стране и когда мы добьемся того, что будем там. Владимир, дякую велике. Я думаю, ми ще на одно коло питання зайдемо і порозважаємо вже детально. Зараз мне важно было, как вы окреслили выники менавіта гэтага фінансавага эксперимента. Бо, конечно, калі мы разважаем аб тым, што мяняцца ці захавацца, гэта ўсё пытанне пра ўмовы да Беларускай рады культуры. Сергей, не буду запытывать про гроши, напевно, все завжди пытаются у тебя про гроши. Я отвечу все-таки, можно, я понимаю. Я отвечу о том, что, наверное, многие из тех, кто идут по этому пути, когда не имеют средств или возможности или гранта, каждый ищет, почему и зачем он это делает. Мне кажется, когда он отвечает на эти вопросы, тогда момент финансов, он становится важным, но он не главный. Поэтому он преодолимый. Понимаете? Мне кажется, вот это момент уверенности или момент необходимости высказывания, да, или необходимости художник или группе, которая создает сейчас высказаться, крик это будет или тихое обращение, зависит, как это будет решено. Но самое важное то, что если ты готов и можешь, хочешь, все остальное прибудет. Поэтому финансы, они прилагаются. Мне кажется, что вот нам многим надо в это поверить, когда беремся за дело. Понятно, что опускаются руки иногда от того, что их нет. Или ты видишь, что... Но все, когда мысль работает, тогда все получается. Дякую я вам ще раз і запрошую усіх на прем'єру 30 листопада. Яшчэ можна паспець атрымаць запрашальнікі, іх мала. Сергей, падкажы, калі ласка, калі мы увогуле агулам разважаем пра гэтую тэму, ці нам сепаравацца, ці інтэгравацца, вот нават не па тэатру, які такі агульны план для беларускай культуры ў эміграцыі? Бо час ідзе, спачатку, здаецца, мы сапраўды былі эмігрантамі, мы хацелі захавацца як ёсць і хутчэй вярнуцца дадому, прынамсі, большасць. То цяпер, на жаль, жыццё ідзе далей і што мы з эмігрантаў мы ператворымся ў дыаспору, то бок ці мяняецца сама ідэя, сама палітыка культурнай рады у сувязі з гэтым? Ну і в залежнасці ад твайго адказа, магчыма, мы зможам гэта перанесці на падыход да тэатру як проста аднаму з праяваў. Да, дзякую за запрашэнне. Я, каб весялей было, напэўна, магу адразу сказаць, што я беларускім тэатрам лічу, в прынцыпе, і пастаноўкі умоўнай Наталлі Башавай, і Веры Поляковай Макеі, і пастаноўку па Дастаеўскаму, якая зараз рыхтуецца ў будынку Купалаўскага тэатру, і пастаноўку, там, не ведаю, камедію «Дзіфі» польскага рэжысёра Паўла Пасіні, і вось гэты польскамоўны спектакль з доўгай назвай «Паліны». І все на свеце, да, тое, што робіцца беларусамі па абодва бакі мяжы. І я, в прынцыпе, не схільны вось гэтую рысу па мяжы праводзіць, таму што для мяне культура беларуская, дакладней, беларуская культурная прастора, яна ўяўляецца агульнай. Проста творцы існуюць у розных умовах, і ў гэтых розных умовах спрабуюць выжыць, выказацца і прапанаваць нейкія шляхі развіцця. Таму мы можам казаць пра выжыванне ўнутры Беларусі, там іншыя умовы, можам казаць пра выжыванне ў эміграцыі беларускіх дзеячаў культуры, але гэта ўсё адно пра выжыванне і ўсё адно пра тое, што дзеецца ў межах нашай культурнай прасторы. То бок, вось такі момант, ён дыскусійны, буду рады падыскутаваць. Адносна плана, ён вельмі проста не губляць час дарэмна. То бок, не дэпрэсаваць,
прынамсі спрабаваць не дапрацаваць, не шукаць вінаватых, не крыўдзіцца на кагосьці, на штосьці, а выкарыстоўваць гэты час для самарэалізацыі, для пошукаў, таму што, ну, в прынцыпе, калі падумаць, гэты час нам дадзены якраз для таго, каб перайсці на нейкі іншы этап, так, в тым ліку у тэатры. І тое, што мне даводзіцца чытаць, я прачытаў парядку 800 праектных заявак вось за гэты час. Падыміце хто-небудзь слухаўку. І магу сказаць, што это каласальная просто энергія нейкая стваральная. Таму што тое, што прапаноўваюць творцы без часам там жытла, да, без нейкіх умоў, без нейкіх гарантый і гэтак далей, яно выклікае вялікую, па-першае, павагу, па-другое, вялікае здзіўленне. Таму што, в прынцыпе, я не памятаю, колькі вось спектакль па Владимиру Орлову Ушакова сабраў, 1003, по-моему, як бы можа паправіць Владимир. То бок, ну, за гэтыя грошы, я не ведаю, умоўныя польскія акторы-рэжысёры просто не сунуцца з крэсла нават, да? А тут бригада цэлая як бы ставіць бесперапынна, гэта яшчэ паказвае, спрабуе кудысьці шукаць магчымасці выехаць і паказаць яшчэ. І гэта, хутчэй за ўсё, будзе, калі ў плюс, то ну, настолькі незначна ў параўнанні з прыкладзенымі высілкамі, я маю на ўвазе грашовы. Але гэта велізарны плюс для нас усіх, так? Таму што мы спрабуем з гэтай сітуацыі знайсці нейкае выйсце. Цікава, каго мы падтрымалі з тэатра называць? Я падрыхтаваўся. Калі ласка. Да, ну трэба сказаць, што Art Power гэта праграма не пра беларускі тэатр, як і не пра беларускую музыку, як і не пра беларускую літаратуру, яна пра беларускую культуру. Таму як бы можна зразумець крыўды і неспраўджаныя чаканні ад тых, хто падае, таму што 12 праектаў на месца адно, гэта ну, як бы, азначае, што 11 не атрымаюць нічога, а атрымае адзін. Ну, тым не менш, як бы, з 50 заяваў, якія за 2 гады нам падалі па тэатральнай тэме, мы падтрымалі 13 праектаў, 9 непасрэдна тэатральных пастановак, 4 паездкі мабільнасці, звязаныя з тэатрам. Не пра ўсе магу казаць публічна, таму што аўтары выбіраюць, ці публічны праект, ці не. Як правіла, непублічныя праекты — это ты, дзе задзейнічаны акторы ці людзі проста з Беларусі. З тых, якія публічныя, дзякуючы гэтай праграме, сталі магчымы такі спектакль, як «Моя мама ў турме», пастаноўка і запіс відэаверсіі «Святло ў цемры», пастаноўка Андрэя Саўчанкі, «Угу на вінны лес», спектакль дзіцячы, дзе і другой, «Сумны суп», тэатру прыехалі, плюс гастролі па Польшы падтрыманы, «Дзікае паляванне караля Стаха» беларускага свабоднага тэатру, «Закамерон» купалаўцаў. Купалаўцы самі яшчэ могуць расказаць, колькі чаго падтрымана, калі захочуць. І «Кома» Паліны Дабравольскай, як паказ на фэсце ў Берліне. І што цікава, і што, в прынцыпе, як бы хацелася, каб стала тэндэнцыяй, таму што, ну, прыклады такія ёсць. Калі праекты, у тым ліку тэатральнай сферы, прыцягваюць людзей па абодва бакі мяжы. То бок мы нават будзем выказваць такое пажаданне, калі будуць наступныя праграмы публічныя падтрымкі, каб людзі пра гэта думалі. То бок людзі ў Беларусі, каб думалі, як скарыстаць рэсурс людзей, беларусаў з іншых краін, у якасці там, фандрайза, фінансавага менеджмента, СММ, там, чаго заўгодна, да? І наадварот, каб людзі, якія праектуюць нейкія праекты беларускія за мяжой, не забывалі пра тых, хто у Беларусі, якія могуць быць карысныя, я не ведаю, як сцэнографы, як там сустваральнікі канцэпцыі, як дызайнеры, тыж, монтажоры і гэтак далее. То бок вось в такім комбо, мне здаецца, мы можам вось гэту лінію агульнай прасторы як бы пашырыць, да? То бок як бы распаўсюдзіць яе як бы, ну, трошки шырэй гэтую думку, што ўсё ж такі мы не бурбалкі, да? То бок не ўнутрая беларуская бурбалка ёсць, да? І не ўнутрая мігрантская бурбалка ёсць. А што гэта? Ну, няхай сабе адна вялікая бурбалка, да? І мне цікава назіраць за гэтым. Безумоўна, у гэтым працэсе шмат праблемаў, шмат болю, шмат нястачы, шмат негатыву ў цэлым. Ну, мне сімпатызуюць людзі, якія знаходзяць у гэтай сітуацыі нейкае задавальненне, як, в прынцыпе, кожны, хто сядзіць тут, і часткова, хто сядзіць там, і хто вісіць там на экране, і гэтак далее.
І вось у гэтым як бы мой асабісты кайф, назіраць і дзе магчыма рабіць штосьці, каб гэты працэс ішоў больш інтэнсіўна. Дзякуй. Дякую вялікі. Андрей, наступнае пытанне хацела задаць табе, таму што вы пераехалі, стварылі тэатральны калектыў, стваралі тэатральнае кафе, стварылі тут ужо колькі 5-6 праектаў, да, у польскай мове, беларускай мове, у 3-4 мовах адначасова, то вы, такі вельмі добры прыклад тых, хто не гледзячы ні на што, цалкам незалежна працягвае займацца прафесіяй, працягвае займацца тэатрам. Падкажы, калі ласка, як ты лічыш, якія праекты атрымаліся больш паспяховыя з конту гледжання іх прасоўвання, разлічаны выключна на беларускую аўдыторыю, ці якія былі разлічаны на аўдыторыю, напрыклад, мясцовую, польскую, нейкая твоя такая рэфлексія на гэтую тэму? Калі вельмі проста, то, канешне, тыя, якія не абапіраюцца выключна на беларускую аўдыторыю. І нашмат паспяховей, яны нашмат цікавей і нашмат перспектыўней. Таму што, як казалася, зусім без сэнсу заставацца выключна на беларускай, як гаворыцца, у беларускім пузыры. Таму што як бы то ні было, глядач, не вельмі, яго колькасць не вельмі вялікая, і, па-другое, плацежаспасобнасць таксама, і жаданне хадзіць на праекты таксама. Гэта вельмі такі цікавы. У мяне быў прыклад, калі я на адным інтэрв'ю распавёў гісторыю, калі было 3 праекты, адзін той же праект, 3 паказы, і на адзін прыйшло 7 особ, на другі одна особа, а у польскім полякам прыйшло там понад 200 чалавек. І мне адразу напісалі там скаргі з іншых гарадоў, беларускай дыаспоры, мол, не, гэта неправда, гэта можа у вас в Варшаве прыязджаць да нас, і говорю, окей, займіцеся продажам квіткоў. Заняліся продажам квіткоў, і за 5 дзён до показу было продано 4 квіткі. І кажу, все, как бы, вось вам вынік. Конечно, 2 гады тому была іншая гісторыя, зусім па-іншаму выглядала жаданне людзей хадзіць. Гэта маё мнение. Зараз лепш ці... Зараз горш нашмат. І у пытанні інтэграцыі і сепарацыі для мяне няма увогуле разглядання інтэграцыі дасканала. Асіміляцыя, гэта клёва, потому что я не вспомню, дзякуй за гэтае слово, потому что ёсць такі варыянт, але нават калі мы супрацоўнічаем з палякамі, яны наоборот усе кажуць, што вы цікавыя менавіта сваёй адметнасцю, захоўвайце сваю ідэнтычнасць. Але гэта не адмаўляе інтэграцыі і супрацоўніцтва. Не пра асіміляцыю, а дакладна пра інтэграцыю. А пра сепарацыю, я не бачу ўвогуле выхаду. Гэта і не развівае, гэта і не даносіць праблему, бо найперш, дзеля чаго ствараліся ўсе нашыя праекты, гэта для таго, каб распавядаць, даносіць праблематыку, даносіць боль, даносіць, на якой мове ты будзеш даносіць, калі табе важна дагрукацца да еўрапейскага гледача, ты будзеш на яго мове старацца размаўляць. Гэта дакладна, таму што, напрыклад, на спектаклі «Мора Хрысціны», палякі, якія прыходзяць, не паспяваюць чытаць пераклад. І палова інфармацыі губляецца. Менавіта для гэтага і стараўся, каб ім данесці. І таму, канешне, праекты створаныя для агульнай еўрапейскай, на польскай аўдыторыі, на польскай мове, на ангельскай мове карыстаюцца большым поспехам, і яны больш перспектыўныя, і больш вынікаў прынесуць нам. Тут таксама трэба, якія нашы мэты. Нашы мэты данесці, інфармацыю. І дзеля таго,
дякуючи тому, що ми будемо розмовляти на мові, якою зрозуміють глядачі, на якого ми опираємося, ми донесемо цю інформацію. Ну, а то, що чекати, створали, не створали, у нас більшість створена за свої власні сродки, ну, ніяких сродків ми не збирали, не отримували. 2 проекти були підтримані польськими інституціями, і невеликі сродки, але все ж таки. Ну, і якби я вирішив, що треба інтегруватися, так само шукати сродки, не чекати від Ради культури годами, а ну, пытаться шукати, да? Тому дякую, що ви підтримали там 9 проєктів. Ну, якби, да. Ну, але, ну, якби, ні, щиро кажучи, добре, підтримали все, але, ну, ви ж, якби, не можете підтримати, ну, правильно. Тому треба шукати, а коли нема, ну, спробувати самим, ось, наприклад, да, у Владимира добрий приклад, як би то не було сродку, але спробували хоч щось, але знайшли. Ну, таким чином. Я думаю, вельмі важна яшчэ прагутарыць 2 таких аспекта. Першы, што ёсць праблема ў тым, што вялікая колькасць беларускіх дзеячаў дзеячых тэатраў у Беларусі працавалі у дзяржаўных установах, для якіх было, ну, можна сказаць, усё, да? То бок у тебя ёсць хто робіць дэкарацыю, у тебя ёсць там хто гэта нават ставіць, альбо там цябе там запрашаюць і так далей. Але таксама паралельна былі такія ж самыя умовы, як, напрыклад, тут падобныя для тых людзей, хто займаюцца праектным тэатрам і для тых, хто спрабаваў яшчэ ў Мінску. Напэўна, вось у гэтай кнізе ёсць там напісана дакладна пра тых асоб, якія спрабавалі штосьці рабіць у такой прасторы, як 16, другі паверх і так далее, і так далее. На сцэне беларускай цэнтра беларускай драматургіі. Таму трэба памятаць пра тое, што гэта не тое, што з'явілася зараз і в эміграцыі. Гэта тое, што было і ёсць не толькі ў Беларусі. Таму што я, напрыклад, калі пераехала сюды ў 21 годзе і пачала стасавацца толькі амаль выключна з палякамі і полькамі, якія працуюць у тэатральнай індустрыі, яны таксама не маюць працы. Яны таксама маладыя, асабліва акторы, акторкі, рэжысёры, рэжысёркі. Яны казалі, калі штосьці, мы гатовыя там за бясплатна, просто там дзеля ідэі. Тое ж самае. Прыязджаеш у там Германію, тое ж самае. Я зараз з адным праектам, дзе я проста як акторка працую, вельмі шмат мы ездзім, і я вельмі шмат размаўляю з рознымі, таксама з моладдзю, якія працуюць у тэатральнай індустрыі. І паўсюль, у любой краіне, калі ты не працуеш у дзяржаўнай установе, напрыклад, у тэатры драматычным, альбо тэатры там студыё, альбо ў новым тэатры, яны ўсе ў такой же самай сітуацыі, як і мы. Толькі у нас яшчэ дадаткова тое, што нам трэба выжываць, да? У ім таксама трэба выжываць, канешне, але крыху на іншым узроўні. І гэта першае, пра што трэба памятаць, тое, што мы не адны ў такой сітуацыі. І заўсёды можна знайсці тых, з кім, хто гатовы працаваць з табой, напрыклад, за ідэю для наступных нейкіх там развіцця праекта, і калі яны вераць там у тэму і так далей. Другі поінт гэта ў тым, што я заўсёды усім спрабую нагадваць пра тое, што тэатр гэта, груба кажучы, андэграунд мастацтва. Што тэатр гэта, на тэатр не заўсёды ходзяць, як і калі гэта не зноў жа дзяржаўныя тэатры, дзе ёсць тыя, хто займаюцца рэкламай, дзе ёсць тыя, хто пастаянныя гледачы, ім ўсё роўна на што хадзіць, яны проста ідуць у гэты тэатр, таму што яны абажаюць актораў, паглядзець на нейкага там Яна ці Павла Другого, ну на каго-кольвек. Яны проста туды ходзяць, ім не важна. Гэта як ёсць у музыцы, напрыклад, ёсць клубы, у якія людзі ходзяць на любыя канцэрты, якія там ёсць. Проста таму, што ім там падабаецца. Ім не важна, хто там спявае нават. У незалежным тэатры гэта заўсёды было цяжка знайсці кагосьці, хто на цябе прыйдзе. Асабліва, калі мы кажам зараз пра нашу сітуацыю і калі большасць спектаклей
які ствараюцца, скажем так, беларусамі і беларускамі ў эміграцыі, пра падзеі 20-го. Вось ужо там 4 гады мы ўсё кажам пра падзеі 20-го. Тое, што там как бы гісторыя Беларусі, напрыклад, умоўная, выходзіць па-за межы падзеяў 20-го, пра гэта ўжо забыліся. Але нават не пра тое, не ў тым поінт, а ў тым, што гэта сапраўды цяжка займацца андэграўндным мастацтвам. І трэба сабе даваць у гэтым как бы ведаць пра тое, што ты займаешся не папулярным мастацтвам, ты займаешся тым, на што людзей трэба зацягнуць, альбо як мінімум зарабіць сабе імя, і потым людзі на цябе прыходзяць, але гэта вельмі как бы цяжка, будзем шчырымі. Таму тут, канешне, вось пытанне как бы фрустрацыі і дэпрэсіі, яно абсалютна адкрытае. І мне падаецца, пра гэта трэба таксама казаць, а не пра тое, што там сепаравацца альбо інтэгравацца, таму што і тое цяжка, калі ты займаешся мастацтвам, якое нікому не патрэбнае. Не, шчыра, серыё. Вось, адзінае, што можна ў гэтым рабіць, гэта маё меркаванне, абсалютна, можете не пагаджацца з гэтым. Гэта развіваць свае скілы, гэта спрабаваць рабіць штосьці цікавае, новае, нават калі гэта новым было 10 год, 20 год таму 10, как бы новым хаця б для нашага тэатральнага асяроддзя, таму што нават у Варшаве 1200 беларусаў у Беларусах жыве. Дафіга. І калі я чую гісторыі пра тое, што на спектакль прыходзіць адзін чалавек, гэта жесть. Я ведаю, што нас мы онлайн, таму не буду выказваць правдзівыя словы, які у мяне ў галаве. Онлайн. І мне падаецца, што трэба проста працаваць і спрабаваць не згубіць веру ў тое, што ўсё-такі гэта мастацтва можна неяк папулярызаваць, таму што яго можна папулярызаваць, калі прадукт цікавы, калі ён распавядае на важныя тэмы, не толькі павязаныя на нас, але, напрыклад, на нас у кантэксце глобальным. Гэта ўжо пашырае цікавасць для іншых людзей, нават калі праект па-беларуску. Так, я згодна, тэатр это просто складана. Правда, точно без шансов. Уважаемые гости, мы тут уже пройшли першае кола, з усімі познаёміліся, мабыць, хтосьці хоча задаць пытанне, ці неяк пракаментаваць, выказаць свае думкі. 3-4. Хочаце? Не хочаце? Не хочаце. Тады вы будете далей. Ира, попрошу, калі ласка, цябе. Мела такое пытанне, насамрэч гэтае пытанне больш было да спадарні Эльжбеты, якая, на жаль, не смогла там далучыцца, бо яны ў свой час жа таксама вырашалі, што рабіць беларускім тэатральным дзеячам у Польшы. Бо тады вельмі шмат таксама казалі пра беларускі тэатр, было шмат рухаў, ініцыятыў і так далей. Яны ў свой час абралі такую тактыку, што ізаляваць беларускі тэатр, як я разумею, не мае сэнсу інтэграваць. Таму была запущена эта праграма тэатральных рэзідэнцый, насамрэч на якую былі патрачаны вельмі вялікія сродкі. Бо калі уявіць, што гэта ўсё магло бы быць больш сканцэнтравана, фокусна і перададзена у чыйсьці добрыя рукі, то, магчыма, ўжо бы у нас існаваў гэты беларускі тэатр, які меў хаця бы на старт фінансаванне ад Польшы. Але была абрана іншая тактыка, што будуць запрашаць беларускіх актораў, рэжысёраў, людзей тэатра у польскія тэатры, даваць ім нейкія, на першы час, умоўна, стыпендыі, грошы і даваць ім магчымасць праявіць сябе, паказаць сябе і стварыць далей нейкія праекты. І ў гэтым годзе гэта праграма скончылася для беларусаў. Учора быў анонс, мне здаецца, для беларусаў вельмі важны, дарэчы, спадарні Эльжбета і іншыя дзеячы з тэатральнага інстытута, яны сёння не могуць, але увогуле згодныя сустрэцца паразмаўляць, бо яны, тэатральны інстытут, учора была навіна, што яны сталі аператарамі праграмы тэатр.
Ну, гэта класная праграма. В выключных выпадках это может быть фінансаванне до 3 мільёнаў злотых у год. І як бы інстытут тэатральны, які ўжо займаўся пытаннем беларускага тэатра, ну, вполне магчыма, што на нейкі сур'ёзны сістэмны праект з імі можна выйсці. Але тым не менш, на сённяшні дзень. Ці могла бы Іра пракаментаваць сваё стаўленне да гэтых рэзідэнцый тэатральных, якія былі, ці быў ад гэтага нейкі плён і сэнс? Я, як практык тэатра, ну, шмат чаго паспела зрабіць, карыстаючыся гэтымі рэзідэнцыямі, напэўна, спектаклей 6. Гэта першая частка пытання. І другое, то ты сказала ў пачатку, што эмігранцкі тэатр гэта не нешта новае, што ёсць там уже нейкія прыклады, нейкія мадэлі іншых тэатраў, якія існавалі ў эміграцыі. Што гэта за прыклады? І нават та ж гаспадарыня Ліжбэта, якая сёння не змагла далучыцца, она зараз знаходіцца ў Літве на фестывалі, як это у них есть такая праграма, польскі тэатр за мяжой. Ну, як жа гэта цудоўна, калі у нас нехта фінансаваў, нейкая наша Беларусь, якую мы уяўляем пра яе мары, фінансавала бы нам беларускі тэатр за мяжой, як бы ўсё стало прасцей. Что ты думаешь про гэта? Все цячэ, все меняется. І мне здаецца, што гэта праграма рэзідэнцыі, які быў, ён быў добры на тыя часы, калі людзі толькі даязджалі. Бо надаль даязджаюць патрошы, але już спатыкае іх укшталтаваная якаясь дыяспара, якая больш зарыентованая. А тады прыязджалі і не ведалі ввогуле, дзень добры, як сказаць. І гэтыя рэзідэнцыі былі на то, каб выжыць. Выжыць, адаптавацца, навучыцца мове, паглядзець, як рэагуюць, пазнаёміцца з дырэктарамі, з асветлянёўцамі і іншымі людзьмі польскага тэатру, паглядзець, як ідзе тая інтэграцыя. Вельмі шмат ілюзій тады разбілася. Показалось, што мы прыйдзем, яны на польскія установы прымавалі беларусаў з адкрытымі рамёнамі. Сапраўды такой школа салідарнасці, яна адчувалася ў тым, як рэагавалі польскія тэатры. Але одна справа, калі запрасіць аднаразова, показалі, зрабілі, і до свидання, нам трэба жыць, выжываць далей. Неможливо подзяліць сцэну на две. Неможливо сёння мы граем, завтра вы играете. Вы гости, вось 3 дні можа сядзець, потом смерціць. І рэзідэнцыя гэта показала. І гэта не так, што раз і все зразумелі. Гэта такі досвід, які кумулюецца і в пэўным моменце становіцца адназначна. Мне здаецца, таксама важна было бы запытацца, напрыклад, новая дырэктарка тэатру інстытуту тэатральнага ў сваёй праграме, глядзячы на то, як мяняюцца тыя часы, яна не выключае дапамогу для беларускага тэатру, толькі на іншых засадах, і якраз тое, што нам цяпер патрэбна, то бок больш стабільная, не аднаразовая дапамога, а такая несістэмоўна там раздаваць усім, каб выжывалі, бо вы ўжо выжылі, ёсць, толькі каб, не ведаю як там. Тобто так сапраўды вось гэта праект вялікі, гэта трэба придумаць і пайсці з прапазіцыяй туды, дапамагчы, што нам трэба і як бы гэта магло функцыянаваць. І адразу скажу, што гэты фестываль «Інакскульта», які ідзе ў Варшаве, такі фестываль, які размазаны па гадах, практычна праз усё сённяшні фестываль, цяпер праз цэлы сезон ідзе фестываль. Ён паказвае, чым жыве беларускі тэатр. Гэта такая сцэна, якая мігруе па ўсёй Варшаве, могла бы міграваць па цэлай Польшчы. Ёсць такі праект. А можна бы, ёсць мара, канечне, каб быў такі беларускі дом, у якім бы сидзелі ўсе і што? І сварыліся. А ці ён патрэбен? Ну вот глядзі, як гэта сістэма тэатральная в Нідерландах ці дзе, дзе няма пастаянных рэпертуарных груп і так далей, але ёсць інфраструктура.
Ёсць у кожнаму мястэчку пабудаваны тэатр, вот все як мы любім, грымёркі, кафе, ну вот это вот, все там есть, курылка. А коллективы со спектаклями, яны ездзяць по гастролям, цыркулююць. Может, гэта ёсць такі мадэль беларускага тэатра ў Польшы, якая, ну, трэба ее придумаць, нейкі такі лятучы тэатр, якому, ну, няма ее, но ты часто ездишь на гастроли. Ну, часто показываешь. Ну, шо ты, это вот белорусы, разумеется. Ну просто, не, ну просто, ну, у меня есть приклад, я ведаю, приклад у Бельгії акурат про те, що ти кажеш, да? Але у них есть свое помешкание, свой театр великий и с усими решами. Ну, мы кажем про такие заходні театри. Ну, мы про приклад увогуле, про инфраструктуру. Я зараз скажу про театр у Санкт-Віче. Так? Это невеликий городок, там на 15 тысяч. Але у них великий велизарний театр, в яким проходять фестивалі, докладно. Фестивалі. І тое, що про інфраструктуру, яны ездять кожний місяць докладно, раз ці два, у іншыя гарады, у іншыя фестивалі і так далі. Але у іх ёсць сваё памяшканне, на якое таксама прыязджаюць іншыя асобы, і дзе яны могуць рэпетаваць, дзе яны могуць складаць свае рэчы, так? Касцюмы і гэтак далей. Склад опять. То бок ёсць кропка, ад якой яны адштурхоўваюцца. Як бы няма такога, ну і ўсе гэтыя калектывы имеюць нейкі свой, ну, кропку опоры. І ад яе ўжо гэтая інфраструктура можна працаваць. Не ведаю, ці без гэтай часткі можна гэта стварыць. На дадзены момант так. Ну, у нас няма ні ў каго няма сваей кропкі, дзе ты ведаеш дакладна, гэта твае сцены, гэта твоё месца. Ты можаш прыйсці і адчуваць сябе утульна, да? Ну, але існуем, ездзім же па фестывалях і па гастролях, і запрашаюць і на розныя краіны. Ну, як бы паволі, патроху, мы ж толькі пачынаем. Пачынаем у дадзеных абставінах. Ну, так, яны для нас новыя, а ў маштабах нейкай гісторыі гэта 2 гады, 3 гады, гэта што? І тое, можна сказаць, што за гэтыя 2-3 гады ўжо створана намі такая тэатральная дыаспаральная інфраструктура. Мы адзін паміж сабой камунікуем і нешта дапамагаем адзін аднаму. Гэта таксама важна. А ўжо з пункту гледжання гэтага самадапамогі, пра якую кажам ужо весь гэты час, ну, штосьці вырасце. Дякую. Можна у меня 2 маленькие питання до Поліни, яка говорила про те, що незалежний артист так само тяжко був у Білорусі, так само тяжко тут. А де тяжей? Чи може тут більше, однак, можливостей? Іра, тяжко жити, знаєш. Але ти оцінюєш плюси імміграції, ти їх бачиш? Ну, плюсы. Я споткала свою жонку, у меня есть собака, вельми классно в эмиграции. Не, но... Не, ну, конечно, плюсы эмиграции докладно есть. Чому люди емігрують, каб знайти лепше життя, да? Альбо вимушено, да? Альбо ми вимушено знаходимо лепше життя. У будь-якому випадку, у іншій країні ти познаєш нові, для нас нові, для їх уже старі види театру, види, наприклад, перформансу. Починаєш їздити по той же самой, там, умовной Европе и глядеть, что ого, а театр бывает таки, а гэта, а мы сидели у своим гэтым драматичным бабле, наше любимое сегодняшнее слово, у Минску, да, альбо у Беларуси. И разумеешь, что есть как бы зусім розныя люди, і іншыя методы, і іншыя мажлівасці, і нават самі гэтыя веды, мне падаецца, ужо вельмі каштоўныя. Как бы веды не толькі з кніжак, якія нам казалі, пакуль мы вучыліся ў Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, казалі, а тут ёсць такі тэатр, паглядзіце прэзентацыю. Нет, мы самі з гэтым спаткаліся. Ты ходзіш на спектаклі, нават
калі табе сіл хапае раз на год хадзіць на спектакль, ты ўсё роўна пойдзеш на суседняй вуліцы, паказваюць Варлікоўскага, пра якога ты чула і думала, господи, як увогуле можна паглядзець калісьці гэты спектакль, а тут этого і там, і тут паказваюць. І ты можаш на яго прыйсці і не задорага, таму што 50 злотых і Варлікоўскі твой. І гэта штосьці новае, і гэта можна і бясплатна, вось, да, ну залежыць ад сувязяў. І гэта ўсё роўна развіццё, і гэта штосьці іншае, і гэта пашырае твой тэатрапогляд і светапогляд, як мінімум на сродкі выразнасці, якімі ты можаш карыстацца ў тэатры. І як мінімум гэта адно ўжо вельмі вялікае, важнае з эміграцыі. Ну, таму што памятаючы нават незалежныя праекты ў Мінску, якімі мы займаліся, альбо дзесьці там у Беларусі, как бы ты спрабуеш прыдумаць прыдуманае, замест таго, каб вось прыдуманае неяк трансфармаваць, да? Калі ў цябе ёсць ужо нейкія веды. Но мне падаецца вось так. Эміграцыя клас, супер. І яшчэ да Андрэя, таму што я вельмі часта яго цытірую адну яго выповедь. Ён сказаў у інтэрв'ю, па-расейску сказаў, што беларускі тэатр знаходзіцца цяпер тут. Беларускі тэатр здесь, і он бедный, настоящий, не испорченный. То вельмі цяжка прытлумачыць, цяжка перакласці і на польскую, і на беларускую гэту цытату, асабліва гэты не испорченный. І што ты меўш на мыслі? Што гэта значыць? Чаму не испорченный? Ну, мой абсолютно, мой такі абсолютно упэўненае нейкае такое адчуццё сябе тут, у гэтай прасторы, да. Справа ў тым, што менавіта тут, у эміграцыі, на цябе не ўплывае нейкая рука, што табе гаварыць. Да? Ну не, ну хорошо, молчу. Не, ну у сэнсе на тебе тут нема цэнзуры, тут нема як гэтых худсаветаў, да? Тут нема таго, што божачкі за мной, ну, я что-то можа лішне, а што вы имели в виду? І гэтак далей. Тут менавіта ты зараз маеш магчымасць казаць тое, што думаеш, так, як думаеш, і развівацца туды, куды хочаш, а не туды, куды скажуць. І, ну, менавіта пра гэта. Але гэты тэатр, тое, пра што я сказаў, галодны і халодны. Як бы, і у ім застаюцца менавіта тыя людзі, якія прыйшлі не дзеля заробка, альбо, да, а менавіта таму, што баліць, і я патрабую гэта казаць, гэта рабіць, і гэтак далей. І пра ўсё ж такі зараз тую магчымасць узаемадзеяння і набыцця ведаў ад калегаў з тых краінаў, дзе мы знаходзімся ў эміграцыі. Все? Дякую. Дякую. Ну, я прерву эту позитивную песню, потому что, ну, зноў жа, я лічу, што складана. Вот, калі складана пералазка да Сергея, бо сапраўды з пункту гледжання менеджмента культуры, мне здаецца, ну, понятно, што тэатр і кіно гэта самае складанае. Я, бывае, вельмі стамляюся і думаю, чаму б не, можа, у гэты час трэба займацца, напрыклад, толькі пісьменнікамі. Ну, гэта ж прасцей, чым займацца тэатрам, так? Пускай яны пішуць у нейкіх рэзідэнцыях красивых, пішуць класныя кнігі, мы ўсе ці кнігі збіраем, і потым з іх зробім спектаклі, калі-небудзь, калі там палягчэй стане, да? Бо каб зрабіць спектакль, трэба там сцэнограф, трэба рэпетыцыі, а нават калі ён і зроблены, у адрозненне ад кіно, каб потым зрабіць яго пракат, трэба зноўку патраціць грошы на гатэлі, на квіткі, на монтаж дэкарацыяў і так далей.
Як ти лічиш, Сергій, ці увогуле має сенс у тих умовах, у яких ми опинулися, займатися такими складаними видами мистецтва, як театр і кіно? І коли ти кажеш, що так, сенс має, скажи, коли ласка, які би ти мог дати поради? Де шукати можливості? Ну, от коли б ти займався театром, що би ти почав? Ну, безумоўна, так. Адказ пазітыўны, таму што гэта вяртае да той фразы, якую я казаў, не губляць час дарма. І у тэатры, да і в прынцыпе в любой іншай сферы, гэты час можна якраз скарыстаць на пошукі, на стварэнне нейкіх мадэляў, на праверку нейкіх гіпотэзаў. І мне вельмі імпануе рух, звязаны з Беларускім інстытутам тэатра, які паўстае проста на нашых вачах. Я быў сведкам першага устаноўчага нейкага мерапрыемства. І тут важна разумець, што не умоўная ціхановская ці латушка, ці рада культуры, ці улады Польшы, Літвы, ці нейкай іншай еўрапейскай краіны павінны штосьці даць беларускаму тэатру. Беларускі тэатр павінен придумаць свае варыянты і прынесці іх далей. І таму вось такія структуры, як Інстытут беларускага тэатра, Інстытут беларускай кнігі, кінаакадэмія, Інстытут спадчыны, то бок вось гэтыя структуры зараз якраз ствараюцца в розных сферах. Яны якраз могуць фармуляваць вось гэтыя адвакацыйныя тэзісы, яны могуць прыдумваць змест тых праграмаў падтрымкі вялікіх і малых беларускіх творцаў. Яны могуць прыдумваць мадэлі, як інтэгруецца беларускае тэатральнае мастацтва в еўрапейскае і наадварот, то бок каб яно не распускалася, каб яно давала сваё, забірала чужое, і гэты ўзаемаабмен быў у два бакі. І гэтак далей. І вось у гэтым імкненні, напрыклад, я бачу вялікі сэнс захвочваць і падтрымліваць у тым ліку з нашага боку. То бок не асобныя праекты, а вось агульны рух па фактычна перапрадумыванню, перапрашыўцу гэтай сферы, якая апынулася, як і ўся культура, як і ўсе мы, в абсалютна новых умовах. І тут наракаць на лёс не выпадае, то трэба ў гэтых умовах пачынаць штосьці рабіць і рабіць сістэмна. Таму што адначасова нейкі аднаразовыя падачкі, на 3 дня быць госцем, а потым смярдзець, гэта варыянт сапраўды кепскі для нас. І таму вось гэты час дадзены якраз на тое, каб гэтыя фармулёўкі адтачыць. Таму вельмі ўдзячны тым, хто валачэ гэту абсалютна неўдзячную справу па стварэнню інстытута тэатральнага беларускага. Быў сведкам некаторых спрэчак гэтай нагоды, але ёсць адчуванне, што працэс кудысьці ідзе патрэбнае рэчышча. Таму хацелася бы пажадаць сілаў людзям, які дбаюць пра беларускі незалежны тэатр. Дякую вялікі. Падкажыце, мабыць, хочаш пракаментаваць? Я просто вырашыла пагадаць на кніжке нарысы пра найноўшы беларускі тэатр, які толькі што выйшла. Я запыталася, якое дальнейшее развіццё беларускага тэатра, на што мне выпала беларускага тэатра, новага драматурга, як гэта раней і адбывалася. Таму думаю, што ўсё будзе у нас добра. Я яшчэ хвіліночку, у меня у галаве паўстала адразу, калі вы казала, калі б мы зараз сабралі, а потом не калі ісці, вы паставілі усе п'есы. Пытанне проста з кім. Калі потым, калі ісці, і так далей. Хто з актораў, кампазітараў, музыкаў дажыве да гэтага, калі не будзе тут і зараз мець магчымасць існаваць у сваей. Так, заставацца ў прафесіі. І тут я ўсё ж такі, можа, трохі непапулярную для большасці скажу меркаванне, што калі пастае пытанне, трэба цягнуць тых, хто ў Беларусі выцягваць, неяк спасаць, ратаваць, я кажу, прабачце, а тут ратаваць нікаго не трэба, ці што? Магчымасць даць фінансавага існавання людзям, якія патрабуюць гэта, ствараюць праекты, а потым ідуць на працу, потым вяртаюцца з працы, ствараюць праекты. То бок, я лічу, што, канешне, ёсць выключэнні, і у большасці мы ўсе знаем гэтыя прыклады людзей, якім
патрэбна дапамога ў Беларусі, але збольшага, прабачце, я не бачу ніякага свайго маральнага доўга, да, дапамагаць людзям, якія і так нармалёва працуюць, атрымліваюць заробкі ў Беларусі, нармалёва складаюць падаткі і існуюць. Чаму я ім супраць іх волі павінен нешта дапамагаць, я вас ратую. Не, ратаваць трэба тых, якія патрабуюць гэтага апаратуру. Вось так. Дякую вялікі. Падкажыце, ці, мабыць, з'явіліся пытанні в зале? Не. Тады што, я прапаную ўжо заканчваць сеансам калектыўнага гіпнозу. Давайте вот на некалькі секунд, як бы кожны паспрабуе адказаць на пытанне, ну, кожны заангажаваны, канешне, у тэатральнае мастацтва, беларускі тэатр. Як вы бачыце беларускі тэатр у эміграцыі праз 5 год? Што гэта? Нейкі будынак, нейкі спектакль, гэта інстытут тэатра? Ну, так, 30. Вось, а удзельніках нашай дыскусіі я попрошу вот кратенько по черзе отказать. Ну, я хочу в 30-м сидеть тут с нарысами 20-е, 30-е про белорусский театр. И я хочу, как были представники белорусского театра, которые приехали из Белоруссии, которые гонорятся тем, что белорусский театр за межами так само еще застався и развивается, и мы у диалогу, и они привозят нам ведаю гроші, бо завсёды, ну, добра, калі той пункт, про які ми говорили, ён у державі. А ми тепер повинні зробити його поза державою, павуціну до його сплести. Каб за 5 лет ён вернувся в державу, а ви були тільки таким одним із одної гэтай павуціни. Дякую. Протягиваем зменам, да? Близко на тое. Ну, в сэнсе, для мяне адразу паўстала такое про гэтую Эльжбету, якая паехала на польскую. Так вось мы будзем сидзець тут, і гэта месца будзе беларускім, але там ужо, ну, мы про утопію кажам, да? А там ужо будзе зусім іншае, будзе змена ва ўладзе, і будзе ўсё там цудоўна, і ўсе будуць дбаць аб беларускім тэатры па-за яго межамі. Но, але больше честности хочется додать. Мне падаецца, что за гэтыя 5 гадоў мы можем больше популяризовать белорусский театр, белорусские тексты, белорусских дзеячоў, ну, у тых краінах, у якіх мы знаходзімся. І ён просто на ўзровень вышэй будзе, і да яго будуць ставіцца не як да меншинства, да, релігіозного, а менавіта да такога гульца на прасторы тэатра Польшчы і Європи. Дякую вялікі. Владимир, підкажіть, калі ласка, ви нас чуєте питання апошні, ці можете, калі ласка, прокоментувати, яким бачите белорусский театр? Так? Замечательно. Очень хотел сказать раньше, но писал и говорил, но видать, модераторы не видят. На мой взгляд, будущего белорусского театра за межой в одном. Это, наверное, все-таки, когда уже человек легализуется в той стране, где он живет. Я понимаю, что вы сейчас обсуждаете польский театр, и все остальное относительно вам, как бы Литва, может быть, интересно еще, потому что много. А все остальные, кто разбросало по другим странам, оно не так, наверное, важно или принципиально. Но я скажу одно из моего опыта уже, да, что если нету интеграции, если вы не знаете польский театр или я не знаю финский театр за это время, когда я нахожусь, да, и я не пытаюсь работать или пытаюсь добиться или начинаю со встречи, кончая
какого-то проекта, который я могу предложить не только в гранте, но и театру, то, конечно, можно жить в своих мечтах и рассуждениях, какой может быть у меня спектакль или какой тоже мой театр. Но если вы находитесь в той или иной стране, вам надо уже знать понимание польского театра, понимание польских фестивалей. И кто из белорусов уже или белорусских спектаклей побывал на этих фестивалях или был приглашен, потому что внутри страны вы находитесь. И самое главное, надо ставить спектакли на польском или мне на финском. Я это прекрасно понимаю, чтобы говорить о повестке дня, потому что мы переехали в эти страны не только от того, что у нас такая ситуация. Но мне кажется, что у нас есть громадная возможность понимать или видеть, как работает демократия, да, и что это за механизм, и как это может быть в нормальных странах, что мы можем принести в своей стране в будущем. И насколько из этого рождается у художника восприятие актуальности, о чем он говорит, и зачем он говорит, и кому он говорит. Понимаете? Тогда я понимаю, зачем я здесь нахожусь, в этой стране. Понимаете? А не просто у меня была такая вот возможность, я выехал именно сюда. Поэтому, если мы будем отвечать чаще на эти вопросы и пытаться интегрироваться, при всем, что мы должны сохранять свою культуру, мову, и, естественно, если будет любая возможность ставить спектакли именно на мове, да, но если этой возможности нет, то надо идти по пути прямого контакта той страны, где ты находишься. Поэтому создавать спектакли на польском, на финском и в той стране, где ты находишься. Поэтому, мне кажется, эти вещи, если художник будет для себя ставить или определять, тогда он найдет и будет искать контакты, тогда он будет работать по грантам, тогда грантовые истории Рады культуры товарища Будкина будут находить, наверное, все-таки не огульное, а конкретных людей, которые надо и правильно поддержать, чтобы проекты были известны или актуальны, или были каким-то ответом для белорусов в этот момент, в этом году и так далее. Поэтому, мне кажется, мы еще не только в рефлексии находимся, но мы часто не можем себе ответить на вопрос, зачем я здесь. Ну вот я для себя как-то пытаюсь это делать. И с удовольствием буду делать в других странах, когда у меня будет возникать такая возможность. Дякую велике. Дякую велике. І ще у нас 3 хвилинки і 2 мари, 2 відкази или плани. Да, жду всех 30 числа на спектакль. Да, ну калі пра мары, то я бачу дыскусію пра лёс беларускага тэатра ў межах такога телемаста. То есть з аднаго боку сядзяць беларусы ў вернутым купалаўскім тэатры ў межах вернутага фестываля тэарт. У першых шэрагах сядзіць там Віктор Бабарыка, які, дзякуючы якому гэты фестываль з'явіўся, Зміцер Дашкевіч у якасці запрошанага госця, і іншыя людзі, які перажылі турму. А з другого боку, напрыклад, фестываль у Авіньёне, дзе ёсць беларуская панель, дзе сабраліся тыя беларускія тэатралы, якія вырашылі заставацца ці працягваюць жыць за мяжой, развіваць беларускі тэатр там. І яны спрачаюцца, чые ідэі лепшыя па развіццю беларускага тэатра, ці можна лічыць беларускім тэатрам, напрыклад, фінскамоўнай пастаноўкі Ушакова. И всем здорово. Класс. Ирина? Я буквально секунду добавлю. Сейчас в Финляндии идет 2 спектакля на финском по Светлане Алексеевич. Даже это не я ставил, но с этим театром я сейчас сотрудничаю. И они успешные. Они тоже были на коммерческой основе, даже не финансирование, частичном финансировании, но они успешные. Поэтому тема белорусов в Финляндии есть. Дякую. Алина?
Дарма я апошняя сижу, тому що, напевно, я самая непозитивная, глядяча з тих, там, хто тут сидить, конечно. Але, я не ведаю, як адказаць на гэта пытанне, тому што ездзячы зараз шмат па Еўропе і бачачы, што там адбываецца ў плане фейкавай дэмакратыі, у плане фашысцкіх партый правых, крайне правых, якія прыходзяць да ўлады, што адбываецца ў Амерыцы і так далей. Маё жаданне беларускага тэатра праз 5 год было б выжыць. І как бы і у агульнапалітычных умовах і ў жыццёвых, і каб увогуле у нас была мажлівасць хаця б дзесьці існаваць, а не быць вымушанымі пераехаць яшчэ кудысьці. Мы зараз разглядаем Новую Зеландыю, але там цяжка легалізавацца. Ну, карацей, я проста вельмі спадзяюся, што у нас увогуле будзе мажлівасць працаваць і існаваць. І вось у 29-м годзе прэзентаваць нейкія беларускія працы ў Любліне, як у культурнай сталіцы Еўропы. І увогуле, што ў нас будзе нейкая хаця б мажлівасць займацца прафесіяй, якую мы сабе абралі і якую мы пакуль што не кідаем. Дзякуй вялікі, Паліна, за аптымізм. Дзякуй усім удзельнікам, дзякуй гасцям. Я таксама бачу беларускі тэатр праз 5 год, бачу яго працэсам, бачу яго часткай свайго жыцця. Думаю, што ён жывы, будзе жыць, будзе спрэчны, будзе розны, будзе складаны. Все, усім дзякуй. Мы працягваем і ад тэатру беларускага вяртаемся ў беларускую літаратуру для таго, каб апынуцца ў міжзем'і і пагутарыць пра тое, як яно па-беларуску ствараецца. Запрашаю на сцэну мадэратара наступнай дыскусіі Андрэя Хадановіча. Добрые люди, шановные коллеги, займайте месцы згодна купленным билетом, подтягивайтеся ближэй. Не гледзячы на мою мадэрацыю, якая можа быць усялякай, госці такія, што будзе вельмі цікава. І тэма такая, што будзе вельмі цікава. Па правую руку ад мяне пакутліва выбірае месца, магчыма, галоўны беларускі талкіністы, толкіназнаўца Андрэй Строцаў. Вашы бурныя апладысменты, прывітаймо героя. Па другі бок ад мяне, ні хвіліны не вагаючыся, выбраў месца. У нас зноў з вами, бачыце, ковідная рассадка праз одно крэсла. Я просто не зразумеў, колькі у нас мікрафон. У нас 2 мікрафона, 3 чалавекі і 5 крэслаў. О, так у нас зусім утульная кампанія. Пагаворым мы сёння пра... Злева ад мяне я пачаў прадстаўляць госця, давайте вы падтрымаеце і яго. Вядомы беларускі паэт, філолог і не ў апошнюю чаргу перакладчык паэзіі і прозы Ігор Кулікоў, перакладчык валадара пярсцёнкаў. У прынцыпе, валадар гэтых перакладацкіх пярсцёнкаў, бо мы гаворым пра больш, чым тэкст. Тэма сённяшняй размовы. Шановныя калегі, вы маглі б дачыняцца, калі не шэптам, то інтэлігентным крыкам
а не кричаць як ізенгардскія оркі. До мяне долетают зараз крики изенгардских орков. Стрымліваецеся, калі ласка, альбо адразу узброиваетеся. Узброены человек, ветлівы человек и не перабівае сённяшніх наших соразмоўцаў. Дыскусія сфармуляваная двояка. У подзаголовку гісторыя як бы і прэзентацыя Толкіна па-беларуску. Нараджэнне, з'яўленне беларускага пераклада валадара пярсцёнкаў і не толькі валадара пярсцёнкаў. Але сама назва гучыць як бы праблемна і метафарычна. Мова як герой эпасу. Сапраўды, пра сённяшняга аўтара мы будзем размаўляць як пра мовазнаўцу, як пра генія лінгвістыкі, як пра чалавека, які здольны выдумаць мову, стварыць мову і ажывіць яе, гэта значыць, прыдумаўшы да яе ўсё астатняе, прыдумаўшы яе геаграфію і антрапалогію, выдумаўшы народ, насіліўшы ім мясцовасць, і ў гэтай мясцовасці выбухае мова, і тады мёртвая ці сканструяваная мова, канцланг, робіцца жывою і доказам гэтага. Тое, што сёння на планеце Зямля, на колькіх толкінаўскіх мовах размаўляюць жывыя людзі? Андрэю, падкажыце. Но тут парадокс такі, што на самой справе на толкінаўскіх мовах немагчыма размаўляць, таму што яны не былі ніколі ў яго такім цалкам камунікатыўным праектам, таму ён не ствараў, як бы, па-першае, ён не ствараў там падрабязны слоўнік, а па-другое, ён ніколі не спыняўся з гэтым бававацца, і таму яму, калі штосьці здавалася, што трэба нешта памяняць, ён вось да апошніх дзён свайго жыцця проста гэта яму вымяняў. Таму яны больш за паўстагоддзі ствараліся, і ў выніку, а на якім этапе размаўляць? Вось на тым, который ён у 20-х гады фармуляваў, ці на тым, які быў у 60-х гады. Таму толкінаўскія мовы, іх, вось тыя, ягоныя аўтарскія мовы, іх хутчэй вывучаюць як такі мастацкі праект, як такую вось лінгвістычную медытацыю, і нават калі для тых жа экранізацый фільмаў трэба было, каб персонажы размаўлялі на гэтых мовах, гэта былі, як бы, прыдуманыя новыя словы. Ну, грубо кажучы, я чуў прыклад такі, што на гэтых мовах там на адной эльфійскай мове ёсць слова «лук», няма слова «страва», на другой ягонай эльфійскай мове наадварот слова «лук» няма, слова «страва» ёсць. Это не значит, што ён быў якісьці неахайны ў гэтым плане. Это значит, што яго проста была трошкі іншая задача. І мне цікава, што галоўная мова, якую Толкін як бы ствараў, развіваў і паглыбляў, это была мова ангельская. Тая, на якой ён напісаў гэтыя тэксты, таму што яна пасля яго таксама не будзе папярэдняй. Ён, як бы, па-першае, проста словы прыдумаў туды, некалькі. Слова «хобіт». Адзін з такіх забаўных момантаў жыцця Толкіна, это калі ён рэдагаваў нататку пра слова «хобіт» для оксфордскага слоўніка. Вось ягоная кар'ера пачалася з таго, што ён працаваў над оксфордскім слоўнікам ангельскай мовы, а калі ён уже выйшаў там на пенсію даўно, то ён дадаваў сваё ўласнае створанае слова да гэтай мовы. Але справа не толькі ў лексіцы, справа як бы ў ажыўленні самой мовы, і ў выніку, што такое мова? Мова — гэта тыя гісторыі, якія мы на ёй распавядаем. І гэта тое, чаго Толкіну не хапала, напрыклад, у эсперанта. Што эсперанта цалкам працоўная камунікатыўная мова, але на ёй няма эсперантысцкага міфа. А ён стварыў такі міф на ангельскай мове. І, ў прынцыпе, ягоны тэкст, ягоны наратыў — гэта адзін з галоўных тэкстаў на ангельскай мове мінулага стагоддзя, проста, ну, па ягонай дагэтуль актуальнасці і тым, што ён жыве і чытаецца. Ну і самае цікавае, гэта што яно ў ангельскай мове не засталося, адразу пайшло ў іншае. Я буду часам як журналіст улазіць у разгорнутыя адказы, але ў прынцыпе баюся перабіваць суразмоўцаў кампетэнтнейшых, нашмат кампетэнтнейшых за мяне ў сённяшняй тэме. Але ў прынцыпе тое, што я краем вуха паспеў у жыцці пачуць,
культавы прафесар ведаў як мінімум тузін жывых і як мінімум паўтузіна мёртвых класічных моваў. Але нават у суме гэтых моваў можа быць менш, чым ён іх у рознай ступені сканструяваў, але натхняючыся жывымі. Еўрапейскімі і нееўрапейскімі прынцыпамі спалучэння словаў і частак словаў у слове. Што істотна тое, што для нас створаны адзін з самых чытальных, чытэльных і чытабельных у 20 стагоддзя раманаў. Аўтар не называў гэта трылогіі, выдаўцы падзялілі яе на... Шестичасткавы раман. Шестичасткавы раман, які па-беларуску у снежні, я спадзяюся, мы пабачым у 3 частках. Братства пярсцёнка, 2 вежы. І вяртанне караля будзе, Ігору. Вяртанне караль. Кароль вяртаецца ў снежні. Калі няма ніякіх удакладненняў, рыхтуймася да сустрэчы і каранацыі Арагорна проста не ў забаве. У мяне ёсць пытанне да суразмоўцаў проста біяграфічнае ці аўтабіяграфічнае. Упершыню я, здаецца, прысутнага тут Андрэя Строцава, які недаўна адгукнуўся на з'яўленне першых тамоў трохтомніка, шеститомніка рамана, адгукнуўся рэфлексіямі на беларускі пераклад Ігора Кулікова. У мяне з'явілася адразу несціплае жаданне на адной пляцоўцы арганізаваць сустрэчу гэтых людзей. Але ўпершыню Андрэя я пабачыў у характэрным плашчы, які адсылаў да натхнёнага Толкінам свету ролевых гульняў. Як увогуле пажывае толкіністыка і ролевікі ў Беларусі? Ну, да ролевых гульняў гэта як бы нічого не зводзіцца і ніколі не звадзілася. Все-таки я сам у іх не ўдзельнічаў. Я просто бегал плашы по городе, по Минску, и там далее как бы люди по-розному реагировали. Кто казал Фрода, кто казал сатаніст, хто щось ще казав. Вось. Але ў пэўны момант... Кожны з іх у пэўнай ступені меў рацыю. Не ведаю. Вось. Але просто, для мяне апошнім часам як бы стала вельмі по-новаму, новай такой хвалей важныя гэтыя самі тэксты. Я взяўся, перачытаў усяго Толкіна, да якога змог дабрацца. І гэта не 3 кніжкі, а штук 50 у яго розных кніжак розных. І мне гэта просто стала самому цікава. Я одну кніжку пра яго зараз пішу, але все ніяк не дапішу. Але таксама 2 гады таму выйшаў пераклад другога тома, другой часткі «Хронік Нарніі». Прынц Каспіян Клайва Льюіса ў маім перакладзе. І для мяне як бы вось гэтая перакладчыцкая традыцыя стала таксама блізкаю, хаця гэта для мяне быў толькі пачатак, я спадзяюся працягваць. Вось. А што датычыць беларускага толкінізма, ён жыве, ён развіваецца, і ёсць свой мінскі кніжны клуб, які рэгулярна чытае на ўсіх мовах, у тым ліку на беларускай вось гэтым перакладзе, як сябрую з людзьмі. І што датычыць беларускіх перакладаў, беларускай традыцыі, гэта ўжо 20 гадоў, адносна немнога, таму што, напрыклад, калі мы гаворым пра польскую традыцыю перакладу Толкіна, то гэта па-свойму унікальны выпадак, бо на польскай мове Валадар Пярсцёнкаў з'явіўся 3-м у свеце. Першы пераклад быў галандскі, другі пераклад быў нямецкі, трэці быў польскі. Яшчэ ў пачатку 60-х гадоў, і перакладчыца Марыя Скібнеўская сама з аўтарам перапісвалася, удакладняла, і ён унікальны тым, што ён як бы першы на негерманскай сям'і мову. Таму што для германскай сям'і Толкін нават сам спецыяльна зрабіў такую як бы інструкцыю, як лепш перакладаць якія назвы, што ён меў на ўвазе пад тымі і тымі назвамі, імёнамі, але просто таму, што яму не спадабаліся самыя першыя пераклады, а ён як філолог-германіст лепей ведаў гэтыя ўсе германскія мовы, чым там перакладчыкі, таму
прапанаваў нейкія свае ідэі. А польскі пераклад, адпаведна, ён стаў першым, які вывеў гэты вось такі вельмі германацэнтрычны тэкст з нейкай такой англасаксонскай асновы, вывеў яго ў нешта шырэйшае, і ў гэтым сэнсе ён быў прарыўны. Што датычыць Беларусі, то гэты польскі пераклад у Беларусі чытаўся ў савецкі час, і «Валадара пярсцёнкаў», і «Сільмарыльёна», і «Хоббіта», і ў мяне ёсць асобнікі «Валадара пярсцёнкаў», выдадзеныя па-польску ў Польшы ў 80-х, якія я знайшоў у Гародні. У Горадні была у савецкі час польская крама, і там людзі чыталі «Валадара пярсцёнкаў» да любога іншага перакладу, да рускага і, адпаведна, да беларускага. І яшчэ ёсць такія прыклады. А першы пераклад «Валадара пярсцёнкаў», які з'явіўся ў нулевых гадах, Куршанкова і Магілёўцева, мы зараз не будзем яго абмяркоўваць, таму што я ведаю, што ў Ігара да яго складанае стаўленне, бо, магчыма, адна з галоўных матывацый зрабіць новы... Мы можам абмяркоўваць, просто не слухаць Ігара, не даваць яму слова ў абмеркаванні Курчанкова і Магілёўцева. Все-таки для перакладчыка матывацыя зрабіць пераклад гэта калі чагосьці не хапіла ў першым перакладзе. Я не чытаў цалкам першы пераклад «Валадара пярсцёнкаў», але мне вельмі падабаецца іх версія «Хоббіта». Але праблема тых першых перакладаў у тым, што, па-першае, яны не былі той, што называецца ліцэнзаваны, таму гэта такі быў хутчэй аматарскі, такі самвыдатаўскі субкультурны праект, і гэта ў дадзеным выпадку гаворка пра талкінізм як кампашку. Шановныя калегі, хлопцы і дзяўчаты, перакладаем на мову жывой рэкламы. Набываючы сёння томікі у Настай Карнацкай у выдавецтва Янушкевіча за столікам, вы набываеце не проста Толкіна, а ліцэнзійнага, легальнага Толкіна. Вы уносіце свой унёсак у змаганне з пірацтвам у паўставанне легальнай школы перакладу. Ну і вось гэты знак, ён тут не дзеля прыгажосці, таму што гэта капірайтаўскі знак. Але галоўнае, чым адметны гэты пераклад, это тым, што ён поўны. Таму што ў рамана ёсць яшчэ прадмова і дадаткі напрыканцы. Яны вельмі важную частку складаюць цэлага, і ў першым варыянце гэтага не было. Але ў цэлым, я як чытач, у дадзеным выпадку, а не як перакладчык, я толькі рад, калі ёсць розныя пераклады, і гэта узбагачае ў тым ліку мову. І ёсць нават такія забаўныя рэчы, як тое, што Ігар, як мы потым высветлілі, не ведаючы гэтага, выпадкова пераклаў адну з спецыфічных такіх імёнаў роўна такім самым чынам, як у першым перакладзе. Там ёсць такі персанаж Барліман Баттербар, вось там ёсць слово «баттер» у яго прозвішчы. І ў першым перакладзе ён быў ячман масляк, а ў Ігара ён ячмень масляк. Ну, вось такія супадзенні, гэта значыць, што мова, яна ўжо сама жывая, яна пачынае неяк дзейнічаць і штосьці падцягваць сама. Мова сама сябе не ажывіць і не падцягне, калі не ўцягнуць перакладчыка ў гэты працэс. Ігаро, ты знаны ў Беларусі ўсё больш і больш паэт і перакладчык. Ты дыпламаваны філолог і універсітэцкі выкладчык мовы. Як між усім іншым ты дайшоў да талкіністыкі перакладчыка? Ты пра гэта марыў, ты да гэтага прыглядаўся. Ты атрымаў замову ад перакладчыка, узяў пад казырок. Так ёсць, шановны пані Янушкевіч. А когда здаваць, да? Нармальнае студэнцкае пытанне задаў выдаўцу. Як у цябе гэта ў жыцці адбывалася з Толкінам? Не чуваць, так? Ну, напэўна, як ва ўсіх толкіністаў, калісьці я ў школе прачытаў Толкіна. Ну, у пераходным узросце гэта самыя яркія ўражанні, напэўна, таму з таго моманту я захацеў перакладаць Толкіна. І Андрэй не дасць скусіць, на другім курсе я запісаўся да яго на перакладчыцкую майстэрню. Ну і першы раз, калі прыйшоў, трэба было прадставіцца, расказаць, з якой мэты я там, якія ў мяне планы. Ну, я так смело сказаў, што вось я хочу перакласці Толкіна, «Валадара пярсцёнкаў», на што Андрэй сказаў, ну, не хана у вас заявачкі, конечно. Вось. Гэта было, напэўна, ў 2006 годзе. Ну, вот прайшло колькі? 20? Не прайшло і 20 гадоў. Так, не прайшло і 20 гадоў, як я ўсё-такі свой план выканаў. Таму гэта, безумоўна,
фармальна быў заказ ад выдавецтва, бо ў нейкі момант Андрею Нушкевічу захацелася выдаць новы пераклад. А для мяне гэта заўсёды было жаданнем, таму гэта не было, можна сказаць, працай. Гэта было асалодай, хаця, канешне, у тым рэжыме, якім я перакладаў гэта, назваць гэта фізічна асалодай цяжка, хутчэй гэта была псіхалагічная асалода, фізічна гэта было катаванне. Вось. Ну, вось такі просты шлях, трэба проста прачытаць кніжку ў юнацтве, яна застанецца з тобой на ўсё жыццё. У якім выглядзе? Што ты першае, дарэчы, прачытаў? Я перачытаў «Владара персцёнкаў» у самым папулярным расійскім перакладзе Мурав'ёвай Коўскага, так? Ужо потым быў «Сільмарыліан» і «Хоббіт». А па-ангельску, дарэчы, я прачытаў якраз першым «Сільмарыліан», бо ён тупа каштаваў танней у кнігарні. Одна книга, а не 3. Так, а на «Владара персцёнкаў» просто не было грошай у 10 класе. Я купіў «Сільмарыліан» і потым катаваў настаўніцу, бо яна сама не ведала многіх слоў з той кніжкі архаічных. Мы як бы крышачку, вы з Андрэем крышачку маладзейшыя, а я з таго трагічнага пакалення. Моя жонка, наш украінскі друг Сергей Жадан да таго ж самага трагічнага пакалення належыць, якія паспелі прачытаць першы том, а потым доўга не было нічога. Перапынак пасля 82-го года, у людзей пачыналася ломка. Некаторыя з любові да Толкіна вывучалі ангельскую мову каб у арыгінале, альбо польскую, напрыклад, згаданую, каб прачытаць гэта ў перакладзе. Але гэта як бы закрываючы подступы да толкіністыкі. Я ведаю Ігара як чалавека цэльнага, сістэмнага і мэтаскіраванага. Перш чым ён падыходзіць да справы, ён яе абдумвае і сістэматызуе. Ці прынамсі я так цябе для сябе выдумаў. Ці была нейкая свядомая стратэгія ў падыходзе да Толкіна? Перакладаючы, я ніколі не зраблю такога, такога і такога, а па магчымасці буду імкнуцца зрабіць гэта і гэта. Аблегчы душу. Безумоўна, стратэгія была. Больш таго, нават былі канкрэтныя патрабаванні ад перакладчыка, ад выдаўца ангельскі, то ў мяне адразу быў разрыў шаблона. Бо як толькі я прачытаў Толкіна па-ангельску, я зразумеў, што тое, што чытаў па-руску, у перакладзе Мар'ёва Кісцякоўскага, гэта не Толкін. Гэта цудоўная расійская мова, сакавітая, гладкая, прыўкрасная, але яны проста памянялі стыль аўтара. Яны не толькі памянялі стыль аўтара, яны яшчэ выкідалі цэлыя сказы, дапісвалі ад сябе, ну і далей. А вершы ў выкананні Мар'ёва Кісцякоўскага — это проста фантазіі на тэму. Калі вы параўнаеце арыгінал і вершы ў іх перакладзе, это проста амаль розныя творы. І, в прынцыпе, так, які расійскі пераклад не возьмеш, ёсць да чаго дакапацца, штосьці. Адны пераклады надта буквальныя, літаральныя, да такога ўзроўню, што проста гэта дрэнна напісана па-руску. Немагчыма гэта чытаць. Ну, адпаведна, калі я перакладаў, у мяне стаяла задача знайсці гэты баланс, каб мінімум дадаваць адсебеціны, каб не мяняць стыль, але пры гэтым, каб гэта і гладка, прыгожа чыталася па-беларуску. Вось. І першая праблема, якая ўзнікла, гэта якраз стыль, бо мова, на якой напісана «Владар персцёнкаў», яна ўжо на той момант, калі кніжка выходзіла, успрымалася многімі чытачамі як такая архаічненькая. Ну, так не гаварылі на той час. Ну, а цяпер і подаўна. У наш час, калі людзі чытаюць Толкіна, то проста пачынаюць форумы прачэсваць і бачыш, такое слово людзі не разумеюць, гэта слово не разумеюць, а што вот гэта значыць? Не кажучы ўжо пра архаічны сінтаксіс, куча інверсій. Карацей, трэба было ўсё гэта па-беларуску неяк захоўваць. Ну, а ведаеце, в беларускай мове з архаічным узнёслым стылем праблемы, у адрозненне ад расійскай мовы. Ну і прыходзілася, па сутнасці, вынаходзіць ровар, рабіць такія, скажам, выбудоўваць схему конкретно для гэтага перакладу, што, вот, напрыклад, такое слово, яно будзе ў мяне прыкметай
узнёснай мовы, а вось такое слово но не будзе. Ну, у якасці прыкладу я могу прывесці слово «адылі», якое, напрыклад, вельмі любіў ужываць Максім Гарэцкі у сваіх творах. І вось, калі хто уважліва чытаў Одара Прысёмка, у маім перакладзе слова «адылі» ўжываецца, это аднак. Яно ўжываецца альбо ў словах аўтара, альбо эльфамі. 714 разоў, сказаў бы Швейк. А хоббіты слова «адылі» не ўжывуць ніколі. Ну, вось такія рэчы. Потым я, напрыклад, прынцыпова ўжываў поўныя формы творнага склону, там прыгожа, ю, старонка, ю, як такое своеасаблівае адлюстраванне таго, што сам Толкін на ўсю кнігу амаль не ўжыў ніводнай кароткай формы типу don't. Яго будзе напісана толькі do not. Ён быў нават у лістах сваіх, ён вельмі рэдка ўжываў кароткія формы і быў супраць іх. І вось як такі адпаведнік у беларускім перакладзе я стараюся ўжываць поўныя формы творнага склону. Ну вось тут такое прыходзілася на месца выдумляць. Людзі, уваходзячы ў свет Толкіна, разумеюць, што галоўнага героя могуць зваць Бэггінс, а могуць зваць Торбінс, а могуць зваць Сумкінс, а могуць зваць Сумнікс там і... А на самой справе галоўнага героя зваць Маўра Лабінгі. Таму што маецца на ўвазе, і гэта такая мета-гульня, якая мае напрамое дачыненне да нашай сённяшняй размовы, што гэты тэкст — гэта пераклад. Гэта англійскі пераклад Джонам Рональдом Руэллам Толкінам нейкай чырвонай кнігі, якая дзесьці тэарэтычна існуе, таму што гэта ўсё такое міфалагічнае мінулага нашага часу, і ён гэта стылізуе пад тое, як вось містыфікатары 19 стагоддзя знаходзілі дзесьці там на паддашку які-небудзь гатычны раман і яго выдавалі як свой. На папярэднім пакаленні і этапе літаратуры гэта рабілася просто дзеля таго, каб людзі гэта купілі, таму што фантастыка як літаратурны жанр яшчэ не была развітая. Толкін мог ужо сабе дазволіць проста гуляцца, але галоўнае, што для яго гэта пераклад. Таму, напрыклад, Бэггінс як імя галоўнага героя — гэта пераклад нейкага такого слова «лабінгі» на вэстроне мове зносінаў між землямі. Што датычыць вось гэтай стылізацыі, наколькі я разумею, Толкін унікальны тым, што гэта аўтар, які, па-першае, у межах аднаго рамана ёсць некалькі розных стыляў, як ад узнёслых да такіх вельмі прыземленых. Але калі браць шырэй, то я не ведаю іншых аўтараў, можа мне хто падкажа, якія б у межах аднаго нейкага свайго літаратурнага свету з аднымі тымі самымі персанажамі рабілі некалькі кніг абсалютна розных стылях. Таму што ёсць «Хоббіт», які напісаны як дзіцячая казка, ёсць «Валадар Пярсцёнка», які напісаны як такі дастаткова складаны раман, а ёсць такія хронікі кшталту Сільмарыліяна, которые напісаны зусім іншым стылем, але пры гэтым это адны і тыя ж самыя персанажы. Таму, што датычыць мовы, тут выклік не толькі сэнсавы, але яшчэ і стылёвы. Тое, што вось Ігор сказаў пра тое, што мова трошкі архаічная. Ёсць забаўныя прыклады. Это як вось амерыканскія дзеці паглядзелі брытанскі мульцік «Свінка Пеппа» і пачалі размаўляць з брытанскім акцэнтам, да? А ёсць, называецца, «Імперыя наносіць удар у адказ» праз сваю культуру. А ёсць прыклады таксама людзей, которые у дзяцінстве, нейкім вельмі раннім падлеткавым узросце чыталі шмат Толкіна, а потым пачалі размаўляюць людзі на ангельскай мове. І людзі не разумеюць некаторых словаў, якія яны ўжываюць. Вось. Але людзей могуць без экзамена залічваць у Оксфорд і не прымаць у Кембридж на гэтай падставе. Людцы добры. Андрэй, вы вельмі слушна і своечасова ўлезлі. Акрамя адной рэчы я вёў ціхенька, каб спытацца у Ігора так слушна, за рознымі персанажамі і за рознымі мовамі, за рознымі спосабамі як бы гаварэння, так? Цягнецца розны лінгвістычны шлейф. У адпаведнасці з гэтым
як перакладаць тое ці іншае імя. Ігару, дзе ты нічога не інакшыў і браў як у арыгінале, так і перапісваў беларускай кірыліцай. А дзе ты перакладаў імёны як вымоўныя, да, як гаваркія? В целом я шел за парадами, які Толкін выклаў у сваім гайдзе для перакладчыкаў. Як уже Андрей сказал, гэты гайд быў напісаны перадусім для германскіх моў, на які досыць проста гэты імёны перакладаюцца, бо ўсе германскія мовы збольшага в плане варэння слоў ідуць па адных прынцыпах. Але ў нас, конечно, у славянскіх мовах парады Толкіна не заўсёды падыходзілі, але збольшага там, дзе Толкін пісаў, што трэба гэта імя перакладаць, я яго і перакладаў. Таму у меня просто адразу не было ніякіх ваганняў, ці пакідаць Бэггінс, ці все-таки перакладаць яго нейкім чынам на беларускую. Я просто адкрыў гайд. Багінскім ты яго не зрабіў? Я просто разгарнуў гайд, і там было написано Бэггінс. Гэта слово мае сэнс па-англійску, таму, калі ласка, перакладайце. Вось і ўсё. А вот далей уже ўзнікла праблема, як это прыгожа ўсё перакласці, зрабіць, як цяпер модна казаць, лакалізацыю. І хацелася знайсці нейкі баланс, каб гэта з одного боку быў пераклад на беларускую мову, з другого боку ён не быў, скажем так, ўжо моцна над беларускім. Вось. І таму, калі я перакладаў тапонімы у воласці, гэта я так пераклала «Зашая», то я свядома пазбегаў тапонімаў на кшталту там Смаленшчына, які адразу цягнуць за сабой уяўленне пра наш свет, а стараўся падбіраць больш-менш нейтральныя суфіксы для тапонімаў. Ну і не абышлося без усякіх жарцікаў. Можна это ласка? Вось хто уважліва гартаў, глядзеў на карту воласці, то можа заўважыць там пару жарцікаў ад мяне. Ну, напрыклад, у верхнім левым куце ёсць такая вёска у воласці Логавін. Люцы, вам будзе вот просто з гэтай хвіліны лягчэй сачыць за Ігарам, калі вы тэрмінова купіце некалькі кніжак і разгорнеце карты. Вось. Працягвай. У ніжнім правым куце ёсць такая вёска Свержан. Хто не ведае, гэта вёска пад столбцамі. Дзе вы вогнішчы з бабковым паліце? Так, ну вось такія жарцікі былі у меня пры лакалізацыі, але зноў-такі вот я стараўся падбіраць нейкія нейтральныя больш-менш суфіксы, там ава, тукава, а не тукаўшчына. Вось такое. Тукаўшчыну маглі б спяваць беларускія акторы і акторкі. Так. Я ўжо чую гэтую мелодыю. Але, на жаль, ідэальна перакласці і ўсё лакалізаваць немагчыма, бо Толкін выбудаваў сапраўды звышскладаную схему пры перакладзе з гэтага Вестрона. Паколькі там усе мовы больш-менш ўзаемазвязаныя, то перакладаючы вот нешта у хабітані, як так Мурав'ёва называецца, трэба памятаць, што гэтая мова, на якой гавораць хобіты, яна родная, напрыклад, мове, на якой гавораць роханцы, толькі тая мова адносна мовы хобітаў больш архаічная. І вось тут, на жаль, добра перакласці не атрымалася, бо Толкін што зрабіў? Мова хобітаў гэта мова сучаснай Англіі, а паколькі мова рохана яна роднасная, але больш архаічная, то ён для яе перадачы ў рамане ўзяў мову стараангельскую. Ну і лагічна было б перакласці тады мову рохана перарабіць на якую-нибудь древнерускую. Вось, але мне падалося, што это ўжо будзе зашкварна, калі роханцы будуць гаварыць на древнерускім языке. Вось, таму усе тапонімы і імёны у рохане, яны, на жаль, засталіся без перакладу. Вось, і я проста іх транслітараваў, але транслітараваў так, як да мяне ўжо зрабіў перакладчык Беовульф Антон Брыль, не вынаходзячы ровара, проста взяў ягоныя прынцыпы. Таму некаторыя мне пытаюцца, чаго это у вас в перакладзе Теоден, все привыкли до Теоден по-руску. Ну, таму што гэты дыфтонг... Беовульф.
Да, бо гэта дыфтонг, дакладна невядома, як ён вымаўляўся па-стараангельску. Вот адна з версій, што ён вымаўляўся як «эл», і гэта версія калісьці спадабалася Антону Брылю, і ён узяў яе і пераклаў «Беовульф». Ну і ў меня ўжо проста не было выхаду. Я ўсе гэты дыфтонгі, які сустракаюцца у Толкіна, пераклала як «эл», і таму у мяне ў перакладзе «Теоден», «Эўвюн», а не «Эўвін», як па-расейску. Вось. Ігор, гледзячы ў чэсныя адданыя вочы сяброў і калег, якія глядзяць на цябе зараз, пакайся, куды дзеўся Гэндальф і што з ім зрабілася? Галоўнае, чаму зрабілася? Гандалф – гэта імя, якое Толкін не раіць перакладаць, бо яно не ангельскае, яно ўзята з мовы стараісландскай. І, адпаведна, я усе імёны, якія не ангельскія, то бок, якія я не павінен быў перакладаць, я стараўся іх перадаваць у тым гучанні, у якім яны гучаць у арыгінальнай мове. Не па-ангельску, а так, як яны гучаць у мове, адкуль яны ўзятыя. Ну і па-стараісландску гэта імя гучыць як Гандальвр, р канчатак Толкін адкінуў. Ну, в на канцы па-беларуску неяк зусім ніяк не пакінеш, таму заслося ф, ну і асюль а. Гэндалф гэта так чытаецца па-ангельску. Ну, адпаведна, ўсе імёны гномаў з «Хоббіта», яны ж таксама ўзятыя са стараісландскай, прыватнасці з паэмы «Прароцтва Вёльвы». І іх чамусьці расійскі перакладчык перадаў так, як яны больш-менш па-стараісландску гучаць. А вот чамусьці Гэндальфа па-расійску перадаюць праз «э». Ну, нелагічна. Але я не першы, хто так робіць, і украінцы таксама пішуць Гандалф. Я нічога тут не вынайшаў новага. І не пераймаюцца. Калегі, я прапаную Андрэю і Ігору зрабіць вам шматмоўны падарунак, а заадно паказаць, як лінгвістычны свет Толкіна функцыянуе і як гэтыя розныя моўныя шлейфы сплітаюцца. Арыгінал і пераклад верша. Андрей, пракаментуйце, што гэта будзе. Мы абмеркавалі, што вось ёсць адзін добры вельмі прыклад, каб паказаць, як гэта работае. І заадно гэта будзе анонс трэцяга тома, таму што зараз будзе канкрэтны адзін верш з ужо трэцяй часткі. Я помню, як мы сидзелі ля вогнішча вось у тым самым Свержані, які кантрабандай патрапіў на мапу. І вось там чыталі розныя вершы. У воласці. Да, это было в воласці. І я прачытаў вось гэты на ангельскай мове тэкст, які мне проста падабаецца, як ён гучыць, а нечакана Ігор узяў, дастаў мабільнік і прачытаў адтуль ужо свой пераклад. Вось мне гэта неяк запомнілася. Але, да, я просто дадам, што для Ігора важна, што для пераклада Ігора важна, што гэта таксама працяг пэўнай традыцыі не толькі толкіназнаўчай, а ў прынцыпе традыцыі вось гэтага ажыўлення ангельскай літаратуры па-беларуску, пачынаючы з вельмі старых і даўніх узроўняў, таму што ёсць пераклад Беовульфа Антоном Францішкам Брылём. Там, дзе сам прафесар перакладаў колись Беовульфа і карыстаўся гэтым, беларускі перакладчык можа абаперціся на тое, што ўжо ёсць. Давайте казаць пра тое, што ёсць. Праход па тых жа слядах, і для мяне вельмі блізкая, вельмі люблю гэтую кнігу, 2 разы чытаў стараангельская паэзія, зборнік, які таксама пераклаў Ігор, у тым ліку з тымі тэкстамі, якія калісьці, з якімі працаваў і якія пераасэнсоўваў у сваіх творах сам Толкін. Вось, я прачытаю гэты верш па-ангельску. Чаму ён цікавы? Таму што тут ёсць вось гэтая гульня з моўнымі слаямі. Верш на сучаснай ангельскай мове, але ў ім згадваюцца памерлыя ваяры, якія загінулі у адной з галоўных бітваў гэтай вайны, адначасова з Рохана і Гондара. Это 2 розных народы, у іх розная мова. І мову роханцаў, вось гэтых вершнікаў, Рохерім, Толкін вырашыў, як сказаў Ігор, перадаваць праз стараангельскую, праз вось тое, што яшчэ вядома як англасаксонская. Ён не меў на ўвазе, што яны самі англічане, але ён іх мову перадае такім чынам, каб падкрэсліць яе адрозненне ад ангельскай. А гондарцы
іх саюзнікі, якім яны прыйшлі на дапамогу, вось гэта вядомая сцэна, як бы прыбыццё кавалерыі. Гонтарцы яны сваім высакародным людзям даюць імёны на эльфійскай мове. Таму што яны людзі, але ў іх традыцыя як бы такая вось узвышаная, яны карыстаюцца эльфійскімі мовамі, вось як такім аналогам лаціны. І таму гэты тэкст, ён напісаны ў традыцыі алітэратыўнага вершаскладання, якое ў беларускай мове мала, толькі вось хіба што ў такіх перакладах, як Беовульф ці тое, што зараз Евген Папакуль робіць з Эддай. І Саргавейны зялёны рыцар нас хутка чакае. Это значит, што тут ён робіць вось такую моўную гульню з стылізацыяй пад стары даўнюю традыцыю. І ён гэты тэкст перапаўняе вось гэтымі імёнамі загінулых вэраў. We heard of the horns in the hills are ringing, the swords shine in the south kingdom. Steeds went stride into the stoning land as wind in the morning. War was kindled. There Theoden fell Thengilin mighty, to his golden halls and green pastures, in the northern fields never turning, high lord of the host. Harding and Guthlaf, Dunherion Deorvene, doughty Grimbold, Herefara and Herobrand, Horn and Fastred, fought and fell there in a far country. In the mounds of Mundburg under Mull they lie, with their league fellows, lords of Gondor. Neither Hyrlwin the fair to the hills by the sea, nor for long the altars of flowering Wales, ever to Arnach to his own country, returned in triumph, nor the tall bowmen Derfin and Duilin to their dark waters, meals of Morthond and the mountain shadows. Death in the morning and at day's end in lords took and lowly, lone now they sleep on the grass in Gondor by the great river. Grey now as tears, gleaming silver, red then it rolled, roaring water, foam dyed with blood, flamed at sunset, as beacons mountains burned at evening, red fell the dew on Ram-Masehor. Вочы прысутным у кагосьці ўвільгатніліся, у кагосьці зрабіліся ваяўнічымі, а хтосьці ўвайшоў у медытацыю. Ну, але вы бачылі планку, здаецца, вы ўсе выраслі на валадары пярсцёнка ў арыгінале, я ні хвілінку не сумняюся. Ігор, каментуй, з чаго сплітаўся твой пераклад? Ну, напевно, треба сказати пару слов про... Прочитаю зараз, про А і літературний верш проінтригує спочатку ще. сказати, що це таке. Это... Літераційний вірш був характерний не тільки для старожитних германських мов, а ще і, наприклад, для старожитних італійських мов, і для старожитних кельтських мов так само. Принцип його був такий. Радок складався з 4 опорних слов. Значить, це повно натиснене слово, на яке падає логічний натиск. Тут, у прынцыпе, прысутныя маглі б уже канспектаваць, записываць. Радок гэты дзяліўся цэзурай, то бок невялічкай кароткай паўзы на 2 палавіны, то бок справа ад паўзы і злева ад паўзы было па 2 опорныя словы. І яны не даваліся тым, што, як правіла, першае і трэцяе апорныя словы пачыналіся з аднаго і таго ж гука. Паколькі ў старажытных германскіх мовах націск у 90% выпадкаў падаў на першы склад, вынятак станавілі толькі дзеясловы з прыстаўкамі, то першы склад у слове быў самы выразны, а не канцавы, як у нас, бок рыфмы ніякай не магло быць асабліва, а рыфма была, можна сказаць, это была пачатковая рыфма. Вось. Мог яшчэ дадавацца другое опорное слово, тут могли супадаць першыя гукі першага, трэцяга, альбо першага, другога і трэцяга опорных слов. Четвертое слово ніколі не, что называется, алітэравала, не пачыналася з таго ж гука, што папярэднія опорныя словы, бо гэта было сігналам канца радка. Это слово не літруе, значит, что конец радка. Вось. Но, адпаведна, по-беларуску
Я спадзяюся, спадар Рагойша глядзіць зараз трансляцыю нашай размовы і ў новым выданні паэтычнага слоўніка з'явяцца прыклады. Ну, я могли потым пачытаць мой артыкул про літарацыйны верш, калі я все-таки выдам сэра Галена Зелёнага рыцара. Я там зрабіў для сябе дайджест, вырашыў для сябе на 50 сторонок про літарацыйны верш. Бо дагэтуль все, што я чытаў па-рускую, украінскую, там, гэта, ну, Черкаша была такая туфта. Я чакаў, калі ўпадзе гэтае слово, думаў, наколькі яно будзе знішчальным. Меня просто это раздражняло, что настолько мало информации про гэты верш. Здаецца, по-руску так шмат перакладалі гэтым літарацыйны верш. Я просто абклаўся такими диссертациями, монографиями по-ангельску, прочитал их, зрабіў такі дайджест. По-беларуску я, в принципе, прытрымаўся всіх гэтых прынцыпаў. Радок з 4 апорных слоў, цэнзура, там, алітерацыя. Праблема толькі ў тым, што па-беларуску націсны склад вельмі часта далёка не першы. І таму алітерацыя, шчыра кажучы, ну, часта губляецца, то бок на слых яна не так добра ўспрымаецца. Ну, але ёсць як ёсць. Такі ж таго ж прынцыпу прытрымліваўся Антон Францішак Бры, калі Беовульфа перакладаў, хаця ён часта алітэраваў 4 склад, апорнае слово, пардон, чаго я ніколі не раблю. Ну, а Евген Папакуль тут згаданы увогуле адмовіўся ад гэтага прынцыпу. Ён захаваў толькі 4 апорныя словы, а на літарацыю махнуў рукой, бо, ну, трэба часта перакручваць, так сказаў. Вы побачылі, што існуе ўжо 3 традыцыі, да, перакладання літарацыйнага верша. Чытай пераклад. Добра. Пра кліч мы чулі незлічоных рагоў, пра лес дзідаў у паўдзённым панстве, памкнулі коннікі ў край камення, як вецер у досвід на вальку памчалі, паў там Тэўден, сын Тэнгела дужы, не вярнуўся храбры у хорам злоты, на пашы зялёныя поўначы роднай. Годны пан Грыдзел, Гутлов і Хардзінг, Дунхере Дёрвіне, доблесны Грымбальд, Хере Фара і Хорн, Херубранд і Фастрыд. Усе пагінулі на гонях далёкіх, пад Мунбургам злеглі ў зямлю курганную, для вояў суратных віцязяў Гондара. Ні Хірлуін зграбны на ўзгор'я прыморскае, ні стары Фарлонг у стракаты арнах, не вярнуліся больш ратаборцы слаўныя, да любых сяліб, як і лучнікі статныя, Дэруфін і Дуйлін, дому даводаў, Мартон да цёмнага ў цені горным. Багата бойцаў пабралася смерцю на полі Пеленара, спаць ім да веку, пад хмарамі траў ля хвалян Дуіна. Срэбныя сёння, як слёзы ясныя, тады барвовыя воды каціў ён, пену крывавую ў промнях апошніх, і горы гарэлі агнём вечаровым, дардзелі росы ў рамас эхары. Бурныя апладысменты, шановныя калегі. На радочку спаць ім да веку заснуў прысутны ў зале жывы беларускі паэт. Паэзія Толкіна дзейнічае і гэта ўсё вельмі выніковае. Вось літаральна просто пару прыкладаў, каб цяпер ужо калі мы прачыталі. Вось ігра зямля камення, Stone England, зямля камня. Это роўна тое самае, што Гондар. Вось далей згадваецца Гондар, гэта эльфійскае слово, якое азначае зямля камня. А Stone England это вось такое, значыць, англійскае такі архаізм. Ну і адпаведна, як вы зразумелі, вось гэтыя імёны такія, як Грымбальд, Фастрыд і так далей, гэта вось роханскія, англасаксонскія як бы імёны па структуры мовы, а вось гэтыя все Дэруфін, Дуйлін і вось такі па-эльфійску стылізаваныя, гэта Гондар. Ну і сам верш, ён па сутнасці такі мета-момант, таму што ён выбіваецца з апавядання асноўнага рамана. Нам аўтары гавораць, што такі верш напісалі праз стагоддзі пра тое, што адбывалася. Таму што ён заўсёды гуляе не толькі са стылямі мовы, а яшчэ з гэтымі гістарычнымі ўзроўнямі, і мы разумеем, што падзеі робяцца часткай міфа. Вось гэта тое ж самае, што вынес, мне вельмі спадабалася, што гэта вырашылі вынесці на вокладку другого тома. Мне здаецца, гэта як бы тое, чаму мы гэтыя кніжкі чытаем, акрамя мовы, акрамя стылізацыі, акрамя эстэтыкі, это тое, што, як Сэм кажа, як бы мы самі ў межах міфа, мы самі ў межах гісторыі. Вось.
Яно, звычайна, толькі здаецца, што героі ўзялі ды патрапілі ў прыгоды. Такі ім выпаў шлях, як вы выразіліся. Але насамрэч яны хутчэй, як мы, маглі 100 разоў збочыць, ды толькі ж не збочылі. А каб збочылі, то нічагуткі б мы пра іх цяпер і не ведалі. Сказанні такіх забываюць у момент. А помняць толькі тых, што прайшлі да канца, і заўважце, не заўсёды той канец быў добры. Ну, прынамсі, не ў тым сэнсе добры, у якім яго разумеюць самі героі, а не слухачы. Таму у Толкіна як вельмі розныя героі ёсць, вось тыя, якія Гэта ж Сэм, да? Нічагуткі і Сумент. Вось, да, таму ёсць вось гэтыя героі, якія палі ў бітве, і іхнія доўгія спісы імёнаў, якія фактычна яны ж у падзеях не ўдзельнічаюць гэтыя фарлонгі. Это просто вось эфект, які нам паказвае, што свет шырэйшы. Не, фарлонг ён з'яўляецца, і ў іншым месцы ён называецца не фарлонг стары, а фарлонг тоўсты, фарлонг the fat. І нават ёсць такі забаўны момант, што ягонае імя, Толкін дзесьці кажа, што ягонае імя якраз не сіндарынскае, а данумінорскае, што это вось як бы супер-мега мясцовая шляхта, якая жыла ў Серадзем'і да таго, як Элендзіл выплыў. Ну, гэта ягоныя гульні. Але ёсць такія героі, як Сэм, ёсць такія героі, як Фрода. Таму яно адгукаецца. У мяне есть одно, відаць, на сёння зусім не лінгвістычнае пытанне, але оно вынікае, можа быць, з усяго, пра што мы размаўлялі. Учора мы, размахваючы рукамі, дыскутавалі пра тое, як з ваеннай прозы робіцца антываенная, як праўда пачынае гаварыцца Васілём Быкавым інакш. Мне здаецца, ці толькі па часе супала, што прафесар працуе, робіць пэўныя тэрапеўтычныя, свядома ці несвядома, урокі з тагачаснымі сучаснымі яму ангельцамі. Брытанская імперія губляе свае як бы набыткі, а гераічным героем робіцца паўрослік. Разумееце, куды я хілю, да? Імперская веліч, вялікая, вялізарная, як сінонім таго, што якім чалавек быць павінен, на што арыентавацца. Паўрослікі, несучы сваю ношу, ствараюць абсалютна іншую канцэпцыю гераізма. Можна быць маленькім і вялікім адначасова. Як вы, Андрэю, глядзіце на гэтую думку? Ну, по-моему, гэта... Наколькі выпадковая гэтая тэндэнцыя літаратурная супадае з трансфармацыяй Брытаніі у маленькую прыстойную краіну з велічнай імперіі? Ну, з'яўленне хоббітаў у толкінаўскім творчым праекце, гэта на самой справе адна з самых такіх нечаканых, адзін з самых нечаканых момантаў, таму што ад пачатку ён пра іх не пісаў. Ад пачатку ён пісаў той, што ён пачаў яшчэ да Першай сусветнай, пісаць пра эльфаў. Яго найбольш цікавілі эльфы. І эльфы зусім не паўрослікі. Гэта, наадварот, нешта такое надчалавечае па здольнасцях, па розуме. Але пра эльфаў ён пісаў трагічныя гісторыі. І Сільмарлен, які мы чакаем, што аднойчы мы можам прачытаць таксама ў перакладзе Ігара, гэта таксама такое вельмі тэрапеўтычнае пераадоленне, можа быць, траўмы, пра звыш людзей, пра бессмяротных герояў, якія змагаюцца не проста з нейкімі там перашкодамі, а персанальна з д'яблам, з сатаной, і церпяць грандыёзную паразу за паразай. Ён таксама церпіць паразу, але ў выніку все пацярпелі паразу. Вось. І Сільмариллён в этом сэнсе гэта такая вельмі дэпрэсіўная, але ў гэтым сэнсе вельмі велічная гісторыя. А хоббіты з'явіліся як абсалютна ніяк не звязаны тэкст. Ну, Толкін пісаў нейкія забаўныя гісторыі для сваіх дзяцей. Напрыклад, кожны год ён пісаў ім лісты ад імя Дзеда Мароза. Яны захаваліся, яны выраслі ў нейкую такую таксама гісторыю. А вось гэты Більба, который аднойчы з'явіўся таксама проста такая казка на ноч, паступова зрабіўся часткай гэтага пейзажа, гэтага сюжэта, і казка «Хоббіт», яна як тэкст таксама расце ад
яна ідзе туды і назад, як падзагаловак назвы твора. Яна ідзе ад такога іранічна паўдзіцячага такого абсурда з нейкімі гномамі, якія прыйшлі і все з'елі дома, да сапраўднай вайны, да сапраўднай бітвы там вельмі небяспечнай. І, дарэчы, гісторыя не пра тое, як перамагчы дракона. Небяспечна нажирацца ў гасцях, вы зразумелі. Гісторыя не заканчивается тым, як яны, што трэба перамагчы дракона, і вось. Оказывается, што вся праблема ў тым, што будзе потым, калі гэта дракона перамаглі, і ледзь адно-аднога все там не пазабівалі. А потым, вось сёння абмяркоўвалася, што бывае, калі выдавец проста робіць нейкую замову аўтару і замову перакладчыку. Аўтару замовілі працяг «Хоббіта». Яго попросили написать яшчэ якую-небудзь книжку вось до новых калядаў, каб дзецям пакласці пад ялінку. І Толкін пачаў пісаць працяг «Хоббіта», але ён не ведаў, што яму рабіць. Таму што казка «Хоббіт» закончылася тым, што галоўны герой вярнуўся дадому, у яго ўсё было добра. Ён вырашыў, не, ён проста прагуляў усе грошы, якія ён прывёз адтуль ад гномаў. Потым мне неяк нецікава. Ён вырашыў, не, Більба павінен жаніцца, хаця, ну, таксама гэта не пра яго. І ён ужо пачаў пісаць вось гэтую зялёную кніжачку. Ён пачаў ужо пісаць пра то, як дзень нараджэння, нейкія все вось гэтыя прыколы, якія на пачатку. І потым у працэсе ён зразумеў, ужо пішучы, што і гэты пярсцёнак не той, чым ён ад пачатку здаваўся, і так далей, і так далей. І «Валадар пярсцёнкаў» вырас у той роман, які мы ведаем, ну, на фоне 37-га, 38-га, 39-го года. Толкін думаў, што ён яго дапіша. У выніку яму трошкі перашкодзіла гэта зрабіць хутка Другая сусветная вайна, на якую ён пісаваў гэты тэкст як лісты свайму сыну Крыстаферу, які ўжо больш не слухаў дзіцячыя казкі, які ўжо служыў у каралеўскай авіяцыі. І тут я не магу не сказаць пра Крыстафера, што 21 числа яму споўнілася б 100 гадоў, таму што без Крыстафера Толкіна, без Толкіна малодшага мы б не мелі гэтага свету і гэтай літаратурнай традыцыі такую, як мы яе маем. Хаця гэта не зусім наша сённяшняя тэма. І вырасла сапраўды вось такое значнае, вельмі шматслойнае пераасэнсаванне праблемы гвалту, праблемы ягонай асэнсаванасці, смерці. Ну, сам Толкін казаў, што галоўная яго тэма гэта не ўлада, гэта смерць. Улада гэта так, гэта проста такое... Гэта проста рухавік сюжэту, казаў ён у сваіх лістах. А галоўная тэма майго твора гэта смерць. І як яе перажываюць і бессмяротныя істоты, і такія вось простыя, як мы з вамі. Думаю, нічога больш радаснага і аптымістычнага мы сёння не сказалі б вам, шаноўныя калегі. Але перш чым усё гэта увойдзе ў апафеоз вашы бурлівыя апладысменты і набытыя кніжкі, нам бракуе пары гераічных заклікаў. Скажам, калі героі 3-го тому ідуць на безнадзейны бой і перамагаюць, ідуць на смерць, і некаторыя з іх перамагаюць яе. Давайте попросім Ігора агучыць пару самых прыгожых абзацаў 3-го тома, які ўжо ў снежні. Перад тым, як агучу, хачу невялічкі конкурс зрабіць. Хто калі трымаў гэты таму ў руках, то бачыў, што там ёсць такі, точно назва па-нямецку, блог. Вось, у гэтым томе зялёным цытуецца Льюіс, у другім томе цытуецца Стівен Кінг. Хто адгадае, чия цытата будзе на 3-м томе, то ад мяне атрымае асобнік падарунак 3-го тома. Вось, таму можете пасля... Дай хвілінку подумаць, а людзі хай думаюць, слухаючы твой тэкст. І прапановайце свае версіі. Але калі некалькі чалавек выйграе, то, ну, выбачайце, кніжка адна, трэба без них дзяліць. Можна будзе разарваць на кавалкі у даслоўным сэнсе. Завалам кароль павёў свае войска крыху на ўсход, каб аддаліцца ад асадных агнёў. Пакуль што іх ніхто не заўважаў, і Тэўдэн марозіў з нападам. Урэшце ён зноў спыніўся. Горад стаў відаць значна бліжэй. Тхнула гарам, і вакольны змрок здаваўся ценем самой смерці.
коні натурыліся і перабіралі капытамі. Але кароль нерухома сядзеў на белагрыве і зорыў на гібель мінасцірыта, не то збянтэжаны, не то здранчвелы ад раптоўнага жаху. Яго быццам зноўку прыгнёў цяжар гадоў, і ён панурыўся, згорбіўся. Мэры таксама панавалі страх і сумнення. Сэрца яго ледзьве білася ў грудзях. Сам час, здавалася, замёр у нерашучасці. Яны спазніліся. Позна аказалася горш, чым ніколі. Напэўна, Тэўдэн зараз спалохаецца, пахіліць сівую галаву, развернецца і кратком павядзе свае войска хавацца ў гарах. І тут Мэры нарэшце адчуў, нешта сапраўды змянілася. Яму ў твар дзьмухнуў вецер, і заняўся світанак. Далёка-далёка на поўдні пачалі сплазацца шэрыя клубы хмар, упускаючы ў свет раніцу. Але ў гэты момант нешта бліснула, нібыта з самае зямлі пад горадам вырвалася маланка. На адно сляпучае мгненне яна асвятліла чорна-белую цвярдыню, бліснула зіхоткім клінком высокая вежа, а потым цемра самкнулася зноў, і над полем пракаціўся магутны гром. Пачуўшы яго, згорблены кароль раптоўна выпрастаўся і зноўку стаў высокім гордым віцязем. Ён прыпадняўся ў страмёнах і ясным зычным голасам, роўнага якому яшчэ ніколі не чулі на пеленары, выкрыкнуў: да зброі, ратнікі Тэўдэна! Чакае агонь нас і грозная сеча! Трашчыце ж коп'і, шчыты грыміце, з клінком крывавым спаткайма сонца! Наперад, наперад, на помач Гондару! З гэтымі словамі ён схапіў у гутлафа свайго харунжага вялікі рог і пратрубіў так моцна, што той раскалоўся. Яму тут жа адказалі астатнія ваяры, і суладны кліч роханскіх рагоў у той міг быў падобны да буры над раўніною і да грому ў гарах. Наперад, наперад, на помач Гондару! Кароль крыкнуў белагрыву, і той сарваўся з месца. Залунала харугва з белым канём на зялёным полі, але Тэўдэн выперадзіў яе. Следам рынула яго дружына. Скакаў там і Элмер, і конскі хвост на яго шаломе струменіў белай ракой. Першыя рады яго Эўрада раўлі і мчаліся, як пенны бурун, але Тэўдэна ўжо было не дагнаць. Не то яго апанаваў смертны шал, не то ў жылах заструменіў новым агнём баявы запал продкаў. Але на сваім белагрыве ён раптам прыпадобніўся да старажытнага бога, самога Орама Вялікага ў бітве Валар, калі свет яшчэ быў юным. Залаты яго шчыт заблішчаў другім сонцам, і трава вакол белых ног яго жарабца занялася зялёным полымем. Бо нарэшце надышоў ранак і вецер з мора, і цемра рассеялася, і полчышчы Мордара загаласілі ў жаху і кінуліся наўцёк, гінучы пад капытамі ятры. І тады вершнікі Рохана выбухнулі песнею, і яны спявалі і нішчылі ворага, бо радасць бітвы ахапіла іх, і зык таго спеву, прыгожы і жахлівы, даляцеў нават да горада. Дзякуй. Ігор Кулікоў, перакладчык Толкіна. Андрэй Строцаў, знаўца Толкіна. Дзякуй вам. Гэта была размова. Хто скажа, што мова не герой эпосу, паслухаўшы такога? Наперад да стала выдаўца Андрэя Янушкевіча. Па першы том валадара пярсцёнкаў, па другі том валадара пярсцёнкаў, у чаканні з'яўлення трэцяга тома. Перад замовай. Дзякуй. А мы меняем тему и далей говорим про гаротнасць малых усходнеславянскіх дзяржаў. Павел Барковский, калі ласка. Ну, па-першае, дадзім, відаць, 5 хвілін для того, каб заклік да кніг быў рэалізаваны. Пакуль я папрашу майго суразмоўцу наблізіцца таксама да сцэны, ну і, можа быць, папрашу лішнія крэслы нам прыбраць, каб ўсё ж такі мы не выглядалі тут самотнымі на фоне вялікай колькасці пасадачных месцаў.
в нашем регионе. Тому, калі ласка, мы пачинаем нашу наступную імпрэзу. И я, яе модератор Павел Барковский. Вітаю вас всіх у гэтым зале. И хочу представить майго суразмоўцу. Гэта малады беларускі даследчык Алексей Кажарскі, які зараз працуе у Карловым універсітэце у Празе і фактычна з'яўляецца прыкладам таго, як беларуская, што называецца навука, беларуская думка можа паспяхова інтэгравацца ў заходні акадэмічны дыскурс. Пры гэтым, што важна, Алексей не забываецца пра тэмы істотныя для нашего рэгіёна, для пытанняў нашай ідэнтычнасці. І вось кніга, вакол якой мы таксама будзем сёння размаўляць, гэта прыклад якраз таго важнага разважання, рэфлексіі, які менавіта тычыцца беларусаў, хаця з загалоўка гэта можа быць невідавочна, што нас гэтыя тэмы тычацца. Але нашу размову я вырашыў азаглавіць словамі іншага мысляра, які больш вядомы у сябе на радзіме, чым можа быць у міжнародным кантэксце. Але, тым не менш, вельмі таксама важнага сваім роздумам над гісторыяй і будучыняй нашага рэгіёна. Нашага маецца на ўвазе цэнтральна- і ўсходнееўрапейскага. Гэтая кніжка пра гаротнасць малых усходнееўрапейскіх дзяржаў выйшла ўжо, лічы, 12 гадоў таму па-беларуску у перакладзе. Можа быць, мала хто ведае пра гэты пераклад, але ён дасюль яшчэ прадаецца нават у Беларусі. Гэта паказвае пра тое, наколькі высокі попыт на інтэлектуальныя кніжкі з аднаго боку. Ну і па-другое, відаць, на той час не было прадмовы, каб добра разрэкламаваць гэтае выданне. Тым не менш, гэтая кніжка, хаця і не стала хітом сезона, але была таксама пэўнай знакавай падзеяй, бо паказвала разважанні вугорскага інтэлектуала Іштвана Бібо, які перажыў у свой час досыць знакавыя, лёсавыя, але трагічныя падзеі пачатку 20-го стагоддзя, міжваеннага перыяду, ну і, уласна, двух сусветных войнаў. І у сваёй кнізе разважанні паспрабаваў трошкі узняцца над звычайным такім паліталагічным ці палітычным роздумам над лёсамі рэгіёна і задумацца ў такім гісторыясоўскім кантэксце, можа быць, пра тое, а чаму такія лёсы, гаротныя лёсы напаткаліся у прадстаўнікоў дзяржаў, якія доўгі час былі часткамі вялікіх імперый, чаму яны не могуць у сваіх нацыятворчых, нацыябудаўнічых і дзяржавабудаўнічых праектах ісці тым паспяховым шляхам, які праклалі для іх старыя еўрапейскія сябры, ну не сябры, хутчэй, калегі, дзяржавы накшталт той жа Францыі, ці Іспаніі, ці іншых нейкіх старых еўрапейскіх краін. І ў гэтым сэнсе у яго там, канешне, ёсць шмат цікавых ідэй. Я не буду зараз пераказваць гэтую кніжку, просто звяртаю на вашу увагу, што гэты факт адбыўся як пэўны факт інтэлектуальнай гісторыі.
І, можа быць, пару тэзаў я адтуль пачарпну, каб просто наша дыскусія была там з нейкай пярчынкай, але агулам хачу звярнуць все ж таки вашу увагу больш не на тую кніжку Бібо, а вось на тую кніжку, якая стаіць перад вами, тую, што вы можете пабачыць перад сабой на ангельскай мове. У вось выдавецтве універсітэта, наколькі я помню. Ні, это, як сказати, Лексингтон, это імпринт Ралмана Літлфілд, тобто це просто академічне видання, а не університетське. Перша книжка моя у Центральноевропейском университете была. Окей. Да, тым больш, да, пачэсна, што вось гэтая кніжка выходзіць пад тытулам Central Europe 30 years after the fall of communism, a return to the margin. Сапраўды, Цэнтральная Европа гэта такая прыдуманая краіна, прыдуманы рэгіён, прыдуманы, магчыма, жыхарамі тых краін, якія яго ахопліваюць, дзеля таго, каб у пэўны момант сказаць, мы таксама Еўропа. Да? Мы не нават не ўсходняя Европа, якую ўжо трывалы час звязвалі з жыццёвай прасторай расійскай імперыі, там, ну і пераемніка Савецкага Саюза. А мы нейкая іншая Европа, якая, тым не менш, нягледзячы на сваю іншасць, знаходзіцца ў цэнтры. Да, вось цэнтры, і вы не можаце гэтага не заўважаць, вы не можаце гэтага памінаць, хаця, канешне, ствараюць яе дзяржавы і нацыі дастаткова маладыя, каб пра іх думалі і асабліва клапаціліся вялікія там дзядзькі ў якіх-небудзь на Елісейскіх палях, да, ці ў якім-небудзь Бранденбургскім палацы. І вось гэтая Цэнтральная Европа як тэма ўзнікае, і зараз яна збольшага існуе як такі палітыка-культурны, відаць, звяз краін Вышэградскай групы, так званых. Гэта там Польша, Чэхія, Славакія і Угоршчына, якія досыць істотна паміж сабой супрацоўнічаюць, маюць нават асобную фундацыю, якая займаецца вось гэтымі пытаннямі супрацоўніцтва паміж гэтымі краінамі. І фактычна спрабуе фармуляваць нейкую сваю асобную палітыку, сваю асобную візію нават, да, сваю асобную еўрапейскасць, пра што, дарэчы, і ідзе гаворка ў дадзенай кніжкі. І для нас, беларусаў, да, з аднаго боку, гэтая частка Европы добра знаёмая, ну як добра знаёмая? Мы ведаем палякаў, да, яны нашы суседзі. Але, як паказваюць нават дадзеныя апытанняў сацыялагічных, большасць беларусаў у Беларусі дасюль думаюць, што яны жывуць лепш за палякаў. Па ўсіх параметрах. І гэтая веда ў іх толькі змяншаецца, калі яны самі пабывалі хоць раз у гэтай Польшы за мяжой. Але калі пра Польшу мы хаця б штосьці ведаем, то датычна вось ужо Славакіі ці Венгрыі ці нават Чэхіі гэтай веды ўсё менш, менш і менш. І для нас часам вельмі незразумелыя не тыя асобы, не тыя палітыкі, якія там вядуць нейкую палітычную дзейнасць, жыццё, ні іх рыторыка, ні іх канкрэтныя дзеянні, якія часам успрымаюцца ледзьве як не такая антыеўрапейская фронта, да, вось. Калі там пачынаюць казаць, ну вось Віктор Орбан, да, вось Венгрыя, якая супраць, баба-яга супраць усіх у еўразвязе. Ці там вось да гэтай кампаніі ўжо цяпер далучыўся славацкі прэм'ер Фіцо, да, і вось для беларусаў гэта часта такі вельмі незразумелыя экзатычныя прыклады. І вось давай спачатку, Алексей, я ўжо зацягну гэты уступ,
Скажы, калі ласка, вось якім чынам наогул прыйшла ў галаву гэтая думка пачаць гэтае даследаванне і чаму менавіта на цэнтральную Европу і яе прыгоды доўгага шляху пасля камунізму ты вырашыў звярнуць сваю увагу? Дзякуй. Дзякуй, Павел, за запрашэнне. Вельмі прыемна тут быць. Нарэшце магчымасць ёсць паразмаўляць пра гэта па-беларуску, пра гэтыя тэмы, на якія шмат размаўляю, як выкладчык, як даследчык, але, на жаль, не па-беларуску. Пытанне вымагае вельмі доўгую адказу. Я, в прынцыпе, магу пачаць з такого асабістага, бэкграунду. Я, в прынцыпе, прадукт вышэградскай супрацы на вось гэтых 4 краінаў. У якім сэнсе? Ну, просто я калісьці атрымаў стыпендыю, паехаў вучыцца ў магістратуру. Першапачаткова я збіраўся ехаць у Чэхію, таму што ўсе едуць у Чэхію, альбо ў Чэхію, альбо ў Польшу. Там 4 краіны у гэтай групе вышэградскай. То есть цэнтральная Европа, скажем так, у вузкім сэнсе гэтага слова. Хаця цэнтральная Европа гэта, шырэйшы панятак, але пра гэта, мабыць, яшчэ паразмаўляем. Не атрымалася мне паехаць у Чэхію, не далі мне другую палову стыпендыі, але прапанавалі паехаць у Словакію альбо Венгрыю. Ну, я тэрмінова знайшоў універсітэт. Вось, і так я апынуўся ў краіне, пра якую я яшчэ 3-4 месяцы да гэтага нічога абсалютна не ведаў. Ну, а далей, што называецца, пачалося. Я пачаў цікавіцца гэтым рэгіёнам, і вось у 15-м годзе я апынуўся на вакзале у Будапешце. Мне трэба было вяртацца дадому, і я не мог купіць квіток, таму што просто было вельмі шмат людзей з Блізкага ўсходу, і гэта быў пачатак вось гэтага самого міграцыйнага крызіса, які справакаваў першы такі сур'ёзны палітычны нарматыўны канфлікт паміж гэтай вышэградскай чацвёркай, якая адзін голас сказала, што мы не хочам прымаць бежанцаў альбо мігрантаў. Вайна ў Сірыі маецца на ўвазе. Так. Это былі збольшага сірыйскія бежанцы, хаця там былі розныя людзі, але вось гэта было звязана непасрэдна з вайной з Сірыі. І мне стало цікава, таму што, што цікава, вось гэты канфлікт унутрыеўрапейскі, унутрыеўрасаюзовскі, які адбыўся вось па гэтым нарматыўным вымярэнні, калі нямецкі канцлер, тады гэта была Ангела Меркель, сказала, што нам трэба прыняць усіх, а вся чацвёрка дружна сказала, а мы не хочам прымаць ваших бежанцаў, это не нашыя праблемы. Нам не цікавы мультикультуралізм, мы не лічым, што это паспяховы эксперымент, то есть тое, што адбываецца ў Германіі, у Францыі, Швецыі і так далей. Бок это быў такі даволі сур'ёзны нарматыўны разрыў. І мне стало цікава в этом кантэксце, што гэта значыць для самаўспрыняцця рэгіёна, які сябе перад гэтым вызначаў як цэнтральную Европу, менавіта ў тым сэнсе, пра які ты сказаў, Павел, што мы не ўсход, не ўсходняя Европа, мы не належым да Расіі, да расійскай сферы ўплыву. Мы вось такая адарваная частка Захаду, якая вярнулася пасля 89-го года, пасля падзення камунізму дадому. За гэтым лёгка пазнаецца вось наратыў кундэрыянскі, Мілана Кундэры, і яго эсэ «Знакамітая трагедія цэнтральнай Европы». Я задаўся такім пытаннем, а што цяпер з гэтым канцэптам адбудзецца? Таму што калі вы не прымаеце пэўныя установкі нарматыўныя заходнія, якія вам з захаду прасоўваюць, то вы зараз хто? Вы цэнтральная Европа, ці вы ўжо нешта іншае? Ці гэта нейкая іншая цэнтральная Европа ў іншым сэнсе? Спачатку я напісаў артыкул, які збольшага быў пра Словакію, але пасля ён вырас так выпадкова. Мне прапанавалі напісаць, выдавецтва прапанавала напісаць кнігу, я напісаў кнігу, якая ўжо больш падрабязна займалася гэтымі працэсамі трансфармацыі у 4 краінах, то бок это і была і Венгрыя, і Чэхія, і Польша таксама. Вось так я прыйшоў да гэтай тэмы.
Зразумела, дзякуй за персанальную гісторыю. Гэта заўсёды важна ведаць, як даследчык наогул трапляе на прадмет сваіх пошукаў. І вось зразумела, што для многіх вось той каштоўнасны канфлікт, які тады паўстаў у Еўропе, стаўся нагодай разглядаць упершыню, может быть, сур'ёзна, што Еўропа неаднародная, да? Што яна неаднастайная, што можна гуляцца на канфліктах інтарэсаў. І можна лічыць, што нават цяперашні крызіс памежны, які ёсць у Польшы, Літвы і Латвіі з беларускай тэрыторыі, ён рэха тых падзей, бо фактычна ідэолагі і архітэктары гэтай новай хвалі міграцыйных наступаў на межы Евросаюза, гэта тыя людзі, якія тады пабачылі, што Евросаюз не маналітны, яго можна спрабаваць раскалоць, і давайце праз мігрантаў мы гэта паспрабуем так зрабіць. І, канешне, важна пры гэтым разумець, гэта проста сітуацыя, звязаная з канкрэтнымі палітыкамі, да, вось што там Віктор Орбан спачатку паспяховы стыпендыят сорасаўскі, да, які павінен быў бы трансляваць наадварот все каштоўнасці адкрытага грамадства, раптам звар'яцеў і стаў такім палітыкам-папулістам, які наадварот за закрытыя аўтарытарныя формы кіравання, да, ці там прэм'ер Фіцо таксама такі палітык-папуліст, які ставіць ні ва што нічога акрамя асабістай улады, і гэта іх такая персанальная гісторыя, да, што кепскія правадыры, а народы-то добрыя, і проста не пашанцавала з абраннем лідараў, да? Ці ўсё ж такі за існаваннем такіх палітык стаяць не проста лідары, не проста персанальныя гісторыі, а нейкія больш глыбокія працэсы, якія ўдалося тебе зразумець падчас даследавання. Дякую. Ну так, конечно, этой политики это все-таки продукт пэўных тенденцый, але і пэўных грамадстваў, якія, як ты сам сказаў, вельмі слушныя, яны неаднародныя. Нават Вышэградская чацвёрка, яна вельмі неаднародная. Вось там, скажем, сітуацыя, калі Польша, ну вось папярэдні ўрад польскі, які вельмі сябраваў з Венгрыяй, з Орбанаўскай, пасля пачалася вайна, і тут аказалася, што пазіцыі абсалютна палярныя, супрацьлеглыя. Тут што трэба назначыць? Вось ты прывёў у прыклад двух палітыкаў, Орбана Віктора в Венгрии, ну, яго такого, можно сказать, такого wannabe, да, тот, кто хочет учиться у Орбана, это Роберт Фіца. И чем яны падобныя, тым, что это, ну, як лічыць шмат, то это людзі без перакананняў. Людзі без перакананняў, у тым сэнсе, што яны вельмі добра адчуваюць кан'юнктуру, яны падстройваюцца рытарычна вось такі, як бы, запыт вось палітычнага рынку, так бы мовіць. Тому што ўсё ж такі это дэмакратычна абраныя палітыкі. Ну, з Орбанам там можна спрачацца, да якой меры Венгрыя это паўнавартасная дэмакратыя, але, ну, Фіца, які перамог недавно разам со сваімі союзниками, все ж таки перамог полностью демократичной краине, тому это отказ на Запад. Тому, безумовно, это не только проблема асобных палітыкаў, это проблема грамадства, якія могуць просто по-іншаму бачыць пэўныя рэчы, по-іншаму параўнанні, скажем, з тым же самым Захадам, да? Вось, калі мы назіралі 15-й год, это вялікі міграцыйны крызіс, так званы. Там, в принципе, было відаць, што з аднаго боку, конечно, было шмат людзей у Цэнтральнай Еўропе, якія спачувалі гэтым бежанцам ці мігрантам. І там былі актывісты, і была дапамога, і немало было людзей, якія займалі такую гуманітарыцкую пазіцыю, ці гуманітарную. З іншого боку, назіраўся пэўны кансенсус паміж насельніцтвам і палітычнымі, ну, скажем так, элітамі. Не вельмі хочу гэтае слово выкарыстоўваць.
дачыненне да пэўных людзей, але окей, элітамі. І гэты кансэнсус, які грамадствы цэнтральна-ўсходнееўрапейскія, в прынцыпе, даволі моцна адрозніваў ад заходнееўрапейскіх грамадстваў, якія прайшлі вось гэтую школу паліткарэктнасці ці школу мультыкультуралізму, як гэта можна назваць. І, дарэчы, калі ты ўжо згадаў наш кейс, то ведь у меня няма сацыялагічных даследаванняў па зразумелых прычынах. Было б цікава паглядзець, але вось калі мы кажам пра беларусаў і вось калі мы кажам пра пік, вось гэта так звана крызіса 21 год на мяжы з Еўрасаюзам, было вельмі цікава назіраць дыскусіі паміж прадэмакратычнымі беларусамі у сацыяльных сетках. І там быў даволі моцны раскол на тэму таго, як ставіцца да гэтых людзей, якія там застрялі ў гэтым лесе. І назіралася даволі моцная палярызацыя, што, ў прынцыпе, мяне не здзіўляе, таму што беларускае грамадства, нягледзячы на гэты міф пра талерантнасць беларусаў, яно мала чым адрозніваецца ад астатніх усходнееўрапейскіх грамадстваў. Это абсалютна тыповае такое цэнтральна-ўсходнееўрапейскае, я б сказаў. Вось в этом сэнсе Беларусь упісваецца в гэты агульны кантэкст. Не здзелішча улады, а здзелішча менавіта грамадства і поглядаў на вот такіх, умоўна кажучы, ліберальных ці дэмакратычных грамадзянаў. Гэта і добра і кепска, да? З аднаго боку мы цэнтральнаеўрапейцы. Просто так. Мы цэнтральна-ўсходнееўрапейцы з усімі праблемамі, комплексамі, страхамі, каштоўнасцямі, міфамі і так далей. Добра, не хацелось бы нашу размову зводзіць выключна ў бок вось гэтай міграцыі, міграцыйнай палітыкі, хаця зразумела, што пытанні ёсць, і там нездарма самі польскія актывісты часта крытыкуюць сваю дзяржаву за тое, што у нас ёсць такі своеасаблівы расізм, што мы гатовы прымаць беларусаў, украінцаў ледзьве не вагоннымі эшелонамі, у той час, як афроамерыканцаў ці сірыйцаў мы не гатовы падпускаць ані на хвіліну. Таму, да, ёсць гэты аспект, але ці не звязаны ён з тым, што, в прынцыпе, яшчэ закранаў сваёй кнізе Іштван Бібоў, калі казаў, што праблема вось гэтых малых цэнтральна- ці сярэднееўрапейскіх народаў тым, што яны не змаглі нармальна прайсці той шлях нацыяналізму і пабудовы дзяржаўнасці, які прайшлі іх дзяржавы на захад ад іх. Бо частка была ў Габсбургскай імперыі, частка знаходзілася у межах расійскай, скажем, імперыі, тая ж Польша, і, адпаведна, нармальна прайсці вось гэты шлях яны не здолелі, бо ўсе інтэлектуальныя і культурныя рэсурсы высмоктвалі вось гэтыя імперскія метраполіі, а ў выніку, не маючы вось такой нармальнай падставы для развіцця, нармальнага вось гэтага працэсу інтэлектуальнага выспявання нацыі, выспявання ўласнай дзяржаўнасці, яны кінуліся ў нейкія дурныя скрайнасці, пачалі там развіваць нейкія дурныя паліталогіі у сваіх краінах, пачынаюць ствараць нейкія такія вельмі часам пачварныя палітычныя канструкцыі. І вось ці гэта сапраўды праблема ў тым, што вось гэты наш рэгіён, ён дасюль хворы нацыяналізмам, што называецца, што мы яшчэ не дайшлі да гэтай мудрасці старой Европы з яе мультикультуральнымі праектамі, калі ўжо нацыянальнае пытанне не стаіць, нацыянальная тэма ўжо закрытая і пераўзойдзеная, а для нас гэта ўсё яшчэ баліць. То бок не толькі там для беларусаў, якія зараз моцна гэта адчуваюць разам з украінцамі як ціск рускага міра, рускай імперыі, але і для тых жа палякаў, славакаў, венграў, якія таксама застаюцца ў гэтым яшчэ нацыянальным
пытанне, якое до конца не завершылася. Вось ці завершылася для них все ж таки ўжо нацыянальнае пытанне? Так, ну, я б мудрость старой Европы не переоценивал особливо. А я разумею, что это тебе такие ироничные двукосие было. Да? И, до речі, добре ведать, что Бибу выдавали по-белорусски, я нават не ведал, я читал по-ангельскому, не ведал, что есть белорусский переклад. Это вот гародность малых народов выдали, да? Цудоўна. Придбаю, коли буде магчымасць. Ну, тут есть, конечно, шмат правды тем, что я кажу. Ну, причем, что Биба это все-таки венгер. А там, ну, тяжко, конечно, мерить, пораўноўваць глыбіні траўмаў, але вот Венгрия это довольно специфичная ситуация, калі казаць про коллективную травму, потому что там и территориальная, и травма, як бы, страты насельніцтва, да, вось трыянонскі мір, трыянонская мірная дамова. Ну, ён выказвае гэтую думку про так званую палітычную гістэрыю, як ён называе. Палітычная гістэрыя — это вот, што гэтыя народы цэнтральна-ўсходнееўрапейскія, яны не могуць нармальна будаваць дэмакратыю, таму што іх пастаянна вось такая трывога пра нацыянальную супольнасць, што вот яна пастаянна быццам бы пад пагрозай. Это тэзіс, які пасля развіў Кундера у сваім эсэ, што значыць як бы малы народ. Это народ, існаванне якого можна пастаянна, ну, в любой момент поставить под сомнение. Это, до речі, тезис, який ён, ну, як сказать, сплагіяців у Біба. Просто Кундера лепш умел писать, больше пригожий. Біба складано читать, он такие, как бы, тяжкие эссеисты. Кундера такие пригожий романист. Вот. И в этом сенсе у Біба есть гэты тезис, и он, до речі, в одно место мне вельмі подобаецца, эта частка, я говорю, что значит быть демократом? Быть демократом значит не бояться. Вот демократия — это про не бояться. Не бояться не в сенсе просто там физичного, да, знішення погрози. Не бояться іншого з великої літери. Это такая певная, як сказати, шляхотність, шодрість, это магчимість не бояться іншого. Але у Центральна-Усходній Європі це перетворяється в такую роскошу, яку быццам на гэтыя краіны, гэтыя нацыі сабе не могуць дазволіць, тому што яны пастаянна жывуць в этом страху. Ну, і Біба, до речі, высягнули на свет Божий зноў вось акурат пасля гэтага міграцыйнага крызіса. Гэта Іван, ну, ён як Красціл вядомы, да, у свеце, нягледзячы на болгарскую фонетику. І ён сказал, что Біба про гэта писал, что все гэтыя страхи, у тым ліку страхи там з гэтых міграцыйных хваляў, яны даволі глыбока сядзяць, яны звязаныя вось гэтым працэсам нацыябудавання, про які ты казаў в 19 стагоддзі. Вось гэта такая ахвярнасць, самавіктымізацыя, пастаянная траўма, вось перажоўванне гэтых траўмаў, якія вяртаюцца зноў і зноў. Это тое, што можна назіраць там в орбанаўскім дыскурсе. Ну, у Польшы просто з гэтым няма абсалютна ніякіх праблемаў. Тут вельмі любяць, як бы, вось гэты, як сказаць, вось такую культ балесника на польскі. І сапраўды это все накладаецца на гэты кантэкст, таму это звязана з міграцыяй. Ты казаў, што про міграцыю не трэба казаць, але міграцыя — это просто триггер в этом сенсе для вось гэтых наратываў, тому што, ну, іронія это была ў тым, і ў 15 годзе, і, в прынцыпе, і цяпер, што вось гэтыя эмігранты, якіх так баяліся гэтыя палітыкі, якім пужалі гэтыя палітыкі, ім не цікава было ехаць у Венгрыю, ці ў Польшу, іх цікавіла Швецыя, Германія, Францыя, там іх сваякі былі, сябры, там, ну, як бы, дзяржава больш прыязна ставілася. Так. І іх вот Венгрия — это апошняе месца, кое яны хацелі трапіць, ну, мабыць, пасля Сірыі, да, дзе вайна ішла. Таму это быў такі, як назвалі это, імагінарны мігрант, якого няма тут, але ўсе яго баяцца. Дзякую, што падкрэсліў гэтую сувязь.
Мне, дарэчы, таксама падаецца, што часткова і калі мы разважаем пра наш беларускі нацыяналізм, і гэта заўважна, напрыклад, у спрэчках паміж так званай старой і новай апазіцыяй, калі мы заводзім гаворку пра сваю вось гэтую нацыянальную траўму, пра пошукі сваёй дзяржаўнасці, у нас таксама ёсць гэтая дзесьці на падсвядомасці думка, галоўнае там толькі б не страціць дзяржаву, да? Толькі б захаваць вось гэты свой нацыянальны праект. І тое, за што там зараз вельмі Пазняка, напрыклад, крытыкуюць, калі ён кажа, ну, неважна, нават калі там Лукашенко зараз застаецца, неважна, што ён там робіць, галоўнае, што Беларусь пакуль незалежная краіна. І гэта як бы апраўдавае у гэтым сэнсе само існаванне, да, незалежнай краіны, ужо ёсць апраўданне таму, што нават без дэмакратыі гэта карысна, гэта каштоўна. І вось у Бібо, дарэчы, ёсць гэты матыў, ты яго таксама закрануў, што ён кажа, цікавая рэч, бо на ягоны погляд гарманічнае развіццё любой дзяржавы і нацыі магчыма толькі калі працэсы нацыябудавання гарманічна спалучаюцца з працэсамі дэмакратыі. Вось калі яны ідуць разам, то все у нацыі, ну і ў дзяржаве ідзе добра. Але якраз у выпадку цэнтральнаеўрапейскіх краін ён кажа, мы тут сустракаемся з фактычна развядзеннем гэтых двух працэсаў, і многія палітыкі гэтага рэгіёна разважаюць так, што галоўнае сапраўды для нас захаваць сваю нацыю, захаваць сваю нейкую дзяржаўнасць. Ну, а дэмакратыя, гэта такія, все гэтыя рэчы, гэта часовыя ці не надта істотныя. І у гэтым сэнсе перабольшвання значнасці нейкай нацыянальнай павесткі і сваёй дзяржаўнасці тут часам пераўзыходзіць вось любыя рыторыкі, звязаныя з правамі чалавека, з выбарнасцю ўладаў, з празрыстасцю нейкіх працэсаў кіравання грамадстваў. Вот на твой погляд, сапраўды ёсць такая тэндэнцыя? Сапраўды з часоў Бібо не змянілася вось у цэнтральнаеўрапейскай палітыцы тое, што тэмы дзяржаўнасці і нарадовасці, да, нацыянальнасці пераўзыходзіць пытанне дэмакратыі і развіцця грамадзянскай супольнасці? Так, ну, Бібо все-таки венгр, да, и... Это все тлумачить повинно нам. Ну, это тлумачить все в том сенсе, что эта вышеградская шестерка, она же так само вельми неоднородная. Потому что, когда мы кажем про Центральную-Всходнюю Европу, ну, глядите, большасць краінаў пасля Першай сусветнай войны яны былі заснаваны як дэмакратычныя рэспублікі. Ну, у Венгрыі быў рэгент, гэта асобная гісторыя на хорце. Большасць была заснавана як дэмакратычныя рэспублікі. До 1938 года дажыла толькі адна дэмакраты, Чехословакія. Вось дзякуючы этой чэшскай палітычнай культуры. Все астатнія яны як бы скалабавалі, ну, краіны Балты, Польша, да, там это не вельмі доўга вытрымалася. А у Венгрыі зусім фашызм? Ну, у Венгрыі просто там была спачатку спроба ліберальнай рэспублікі, пасля была чырвоная дыктатура, а пасля усталяваўся вось гэты рэакцыйны рэжым в хорце, які не быў дэмакратычным, хаця не быў такім жорсткім, як, скажем, нацызм нямецкі. Вось, таму ўсё ж такі Бібо венгр, ён глядзіць са сваёй перспектывы. Ну, чэхі бы табе сказалі, што вось гэтая гуманістычная традыцыя, там, як Чэшская рэспубліка, это рэспубліка, дэмакратычная. Таму абагульняць я асцярожней абагульняў, але такая тэндэнцыя, безумоўна, ёсць, што вы спачатку выжыць, а пасля ўжо разбіраемся з дэмакратыяй. Хаця стратэгіі артыкуляцыі нацыянальнай ідэнтычнасці яны ўсё ж такі даволі моцна адрозніваюцца ў гэтым рэгіёне. Ну, як бы
калі глядзець на чыста рытарычным ці ідэалагічным узроўні, там свабода яна даволі важная, да, там для польскага дыскурсу гэта вольнасць і все вот это. І для венграў, да рэчы, таксама вось гэты freedom fight, про які Орбан увесь час кажа, і вся гэтая традыцыя паўстанняў супраць Габсбургаў у 19 стагоддзі. Ну, але так, сапраўды, я, напэўна, часткова, прынамсі, пагаджуся, што гэта такая рэгіянальная рыса, што вось дэмакратыя, як Бібл пісаў, аказваецца закладнікам вось гэтай экзістэнцыйнага страху, калі выжыць падаецца важнейшым, чым выжыць як свабодная супольнасць в ліберальным сэнсе гэтага слова. Так, дзякуй. Канешне, я таксама супраць абагульненняў любого кшталту, бо яны заўсёды хаваюць нейкія вельмі вялікія нацяжкі. Тым не менш, сапраўды, хоць Бібо там і венгр, як ты неадначасова падкрэсліваў. Я просто вельмі люблю Венгрыю, это краіна, пра якую менш ведаюць Беларусі, чым пра Польшу. Яна вельмі цікавая. І там ёсць сваё вельмі такое спецыфічнае, як прыемнае, так і непрыемнае. Ну так, з іншага боку, Венгрыя гэта, пэўна, першая сацыялістычная краіна, якая кінула выклік Савецкаму Саюзу. Да, у 56-м годзе узняўшы... Ну, калі не лічыць Йосіпа Броза Тіта, то да. Ну, Броз Тіта пайшоў наогул сваім шляхам, да, але, прынамсі, вопыт там Югославіі ці вопыт Албаніі, яны там па-свойму цікавыя, але все ж таки першы раз менавіта над Будапешт кідалі савецкія танкі, каб зруйнаваць гэтыя парасткі свабоды, якія прабіваліся пад асфальтам пасляваеннага міру, да, які зрабіў Савецкі Саюз у гэтай цэнтральнай Европе. Значит, тым не менш, вось калі падагульняць, бо ў нас тут засталося не так шмат часу, ты як даследчык, які сапраўды меў магчымасць параўнаць і рыторыку, і практыку дзейнасці вось гэтых палітычных сістэм, грамадскіх сістэм краін Вышэградскай групы. Як бы ты мог, можа быць, для беларускіх слухачоў, наведвальнікаў каротка так вось чыста, да, чыста твіттерна, што называецца, акрэсліць все ж таки, у чым галоўныя падабенствы ці, наадварот, непадабенствы вось гэтых чатырох краін: Польшы, Чэхіі, Славакіі і Венгрыі. Што трэба ведаць беларусам пра гэтай краіны ці у чым яны падобныя? Ну, это згуртаванне, якое все ж таки ў пэўны момант паўстала. Это пост 89 год, і вось гэты матыў вяртання ў Еўропу і ідэя пра тое, што у іх як бы адна мэта. Пры тым, што як мы ўжо як бы тут высветлілі, яны даволі неаднародныя, розныя і не абавязковыя нават сябруюць паміж сабой. Але вось быў такі момант, і яны кожны па-свойму зрабілі гэты выбар вяртання ў Еўропу так званага, і яны яго паспяхова ажыццявілі. Усе чатыры. Што адбывалася пасля, гэта ўжо іншая гісторыя, але тым не менш, яны гэта зрабілі паспяхова. І гэта іх аб'ядноўвае, так, нягледзячы на ўсе іх адрознасці. Калі твіттер, то вот так, твиттер это уже такая контроверсійная платформа апошнім часам. Ты мяне прамышаеш, да? Тезісно. Ён уже і не твиттер, і не... Ну так. Ну і яшчэ, калі ўжо па Беларусі казаць, мне вельмі падабаецца думка Аціліі Дант. Это такая словацкая даследчыца, якая напісала суперцікавую кніжку вось пра гісторыю Цэнтральнай Еўропы як ідэі. З генеалогіі там ад пачатку 19 стагоддзя вельмі рая, яна ў Брюсселі зараз працуе.
Хотели вось Олег кніжку яна напісала вельмі цікава, і вось у яе ёсць такая думка, што ёсць месцы, а ёсць хутчэй ідэі. Вот Африка, допустим, да, это больш-менш геаграфічна акрэслена. Цэнтральная Еўропа, я не маю межаў. Это не месца, это ідэя. Это ідэя, да якой могуць далучацца іншыя краіны, то бок яна не абмяжоўваецца вось гэтай вышэградскай чацвёркай. Ну, у тым ліку і мы з вами. Дзякуй. Мы насамрэч закранулі толькі самую верхавіну айсберга, які з'яўляецца тэма цэнтральнай Еўропы, і сапраўды яна не апісваецца ні творчасцю нават там Гуртка Мілаша, ці не апісваецца тымі краінамі і дзяржаўнасцямі, якія паўсталі менавіта ў межах вышэградскай групы. Гэта сапраўды цэлы цікавы і малавядомы для беларусаў мацярык. Я думаю, вось такія кніжкі, як кніга Алексея, яны шмат на што адчыняюць вочы не толькі заходняму чытачу, але менавіта і беларускаму. Наконт кніжкі Іштвана Бібо, пра якую вось нават Алексей не ведаў, што яна ёсць па-беларуску, я могу сказать, что она есть и в Беларуси продается, вы можете знайсці ее праз интернет. И нават у Польши вы можете знайсці ее, наколькі я ведаю, праз камунікат, фонд камунікат, можно гэтую книжку здабыць. Вось спрашивал, 30 злотых можно. Ну, может быть, цены изменились, але вот сегодня я глядел, что нават гэтая книжка там выкладзена ў нейкай доступности. Вось, таму гэтую кніжку можна набыць ці так, ці гэтак, а вось, можа быць, як набыць гэтую кніжку, можа Алексей сказаць, ці можна гэта наогул як-небудзь набыць? Это абсолютно лёгка можна зрабіць праз Amazon, ці праз сайт выдавецтва. Калі пагугліць, то там можа нават нейкая зніжка будзе. Все, тады вы ведаеце все патрэбныя контакты. Кніжка выкладзена ў тым ліку на нашым сайце, як яна правільна называецца, таму не заблукаеце. Вялікі дзякуй, Алексей, за гэтую размову. Ну і дзякуй усім прысутным, што прыйшлі паслухаць нас пра гэтую вельмі важную тэму. Дзякуй. А кніжка твоя. Мы працягваем наш шчыльны графік і ад усіх цэнтральнаеўрапейскіх краінаў вяртаемся да Беларусі і да таго, што з Беларусю адбываецца. Адпаведна, далей размова, якая будзе пабудаваная вакол кнігі Таццяны Шчыцовай «Салідарнасць узрушаных». Не магу, па-руску не это. Запрашаем, калі ласка.
Я вам скажу шчыра, я гэтую кніжку вось тут і цяпер убачыў першы раз. Вот я буду мадэраваць дыскусію і прэзентацыю кнігі, якую нават не трымаў у руках, а не тое, што не чытаў, таму што яна толькі што з'явілася. Тут прынамсі. Тут прынамсі, і таму мне будзе даволі складана, хаця Тацяна Шчыцова, аўтарка гэтай кнігі, доктарка філасофскіх навук, выкладчыца, мяне суцешыла тым, што вам жа ж не прывыкаць вот так вот сходу і не ведаючы тэму задаваць пытанне. Таму я з вялікім задавальненнем паспрабую гэта зрабіць. Такім чынам, Тацяна Шчыцова, аўтарка кнігі, і я б хацеў папрасіць долучиться до нашей дискуссии. Пакуль что я объявляю все это по-белоруску, але пазней перейду на российскую мову, хотя мне будет это довольно складана. Польский историк, диссидент, політичный оглядальник, редактор, заснавальник газеты «Выборчий» Адам Міхнік. Легенда. Калі ласка, вітайте. Добрый день, пан Адам. Большое спасибо, что присоединились к этой дискуссии, разговору о белорусских наших реалиях. Ну, а придется и поговорить, что ж делать. Книга, которую мы сегодня будем с вами обсуждать и презентовать, вот это прекрасная книга «Солидарность потрясенных. Эссе о белорусской революции». Знаете что? Я бы хотел начать наш разговор вот с такой темы. Когда мы начинаем обсуждать 2020 год и то, что происходило и продолжает происходить с белорусским обществом, с Белоруссией, с белорусами, с нами, со всеми, мы ищем параллели. С чем можно сравнить эти вот наши события. И первое, что приходит в голову, ближайшее, вот только что наши на предыдущей панели обсуждали, что нам ближе, о ком мы более-менее что-то знаем. Вот Кажарский с Башковским на эту тему обсуждали. Ну, казалось бы, Польша. Вот ближайшее, на что мы можем в историческом каком-то контексте опереться. И вспоминаем солидарность. Революция, которая привела к свободе Польши. И я бы хотел, пане Адаме, у вас спросить, как-то вот раздумывать, оценивать, переосмысливать то, что происходило во времена солидарности, писать книги, ставить спектакль о тех событиях. Когда поляки начали? Во-первых, спасибо за приглашение. Во-вторых, извините, что я не только, что касается белорусского языка, я как собака много понимаю, но отвечать не могу. Мой русский тоже очень варварский, но немножко понимаю и читаю без проблем. Вы спрашиваете про Польшу. Знаете, я вам не скажу ничего интересного. Я бы сказал так, что первый импульс это просто было недоверие в то, что говорит государственная пропаганда. Что это была ложь и насилие. И это были такие первые институты, примитивные очень еще, невеликие, гражданского общества. Но, если хорошо понимаю, вам интересно, что я думаю про роль эмиграции. Она в Польше была очень важная для нас всех. Потому что это был ответ независимой
польской культуры, польского мышления на государственную пропаганду. Что на польском языке мы говорили нашу правду, то, что мы думали, что правда про историю, про культуру, про литературу, наши писатели, эмигранты, Милош, Нобелевская премия, Гомбрович, великий писатель Казимир Вержинский, знаменитый поэт, философы после 1968 года, это и Холокостский, и Помян, разные. И я думаю, что без эмиграции это бы не произошло в Польше, то, что произошло. С одной стороны, независимая культура, с другой стороны, вольная Европа, свободная Европа, по-русски того радио Либерти, я думаю, да. Потому что то, что мы делаем, это в таком элитарном круге. Но благодаря радио из Германии, из Мюнхена, это Польша знала, что такое существует, как независимое мышление оппозиционное. Теперь, когда случилось то, что случилось, это, скажу вам честно, это было неожиданно. Никто не думал, что это будет возможно. Наши секретари и генералы думали, что это их так немного. Не надо о них думать, их надо там просто арестовать, и будет все в порядке. И в 80-м году, когда пришла там первая волна забастовок, в Гданьске, потом в Гдыне, потом в Чечне, стало ясно, что идет внутренняя криза в правительстве. Потому что им партийные активисты сказали то, что в Беларуси люди сказали Лукашенко. Уходи. И когда я смотрел на белорусскую революцию, для меня это было невероятно, что случилось. Потому что никто не говорил в Польше. В Польше была великая игноранция на белорусскую тему. Не понимали, что там происходит. Мы не знали ни истории, ни литературы белорусской, ни традиций. Но для всех, которые что-то знали, помнили, как белорусский писатель Алеш Адамович сказал, что Беларусь это Вандея перестройки. Самая консервативная республика. И эта революция белорусская, это была фантастика, потому что все посмотрели, какие живые силы демократические существуют в Беларуси. И в том смысле я подумал, что с одной стороны белорусская революция показала лимит, потому что пока Россия путинская будет контролировать Беларусь, великих таких фундаментальных, принципиальных перемен политически мы не увидим, потому что это просто сравнивать силы. Но с другой стороны, стало очевидно, что в Беларуси будет свобода, будет демократия, потому что в Беларуси живут демократы. И живут желание свободы. Это мы видели все по телевизору. Это фантастика. Но теперь, как вы знаете, сегодня это очень плохой момент для демократов всего мира. То, что случилось в Соединенных Штатах, по-моему, это будет очень темные годы теперь. 4 года минимум. Очень темные годы. Не знаю, что будет, но одного я знаю, что
что нет такой ситуации, где нет никакой надежды. Надежда существует. И мы это думали, что во время военного положения, когда мы сидели в тюрьмах и так дальше, что после долгой ночи приходит конец. Как сказал наш поэт, я скажу по-польски, это цитата z Miłosza. Czas ciemności, jak zima przeminie, gdy mocne szoki drzewo ma pod korą, uśmiech sofistów jak papieski w żywie, pióro wytrąci z rąk inkwizytorów. Wasze inkwizytory to уже смертельные люди. Они думают, что они бессмертные. Это их ошибка. Я абсолютно, я уверен, что победа будет ваша, потому что, как сказал классик, ваше дело правое. Спасибо. Мы также уверены, что победа будет наша рано или поздно. Но почему я начал наш разговор с вопроса о том, когда были написаны книги, там, например, или там спектакли поставлены, или фильмы сняты о солидарности и о том, что происходило в Польше, потому что где-то осенью 2020 года или, может быть, весной 2021 года я разговаривал с одной нашей белорусской прекрасной писательницей. Я не буду называть ее имя, потому что она находится в Беларуси, но я спросил у нее, когда... Она много говорила о том, что это историческое изменение нашего общества, что о этих событиях обязательно они войдут в историю, о них будут написаны книги, сняты фильмы и так далее, и так далее. Я спросил, а когда о них будут написаны книги? Художественные книги, ну, образно говоря, там что-нибудь там, как Быков писал, там тот же самый Адамович, что-нибудь, она говорит, как минимум после 30-50 лет после того, как эти события завершатся. Я говорю, так поэты же вот прямо сейчас пишут о том, что происходит с нами, с обществом, со страной. Она говорит, ну поэзия – это рефлексия, это эмоции. Солидные книги, там, трехтомники, там, романы выйдут не раньше, чем через лет 30. Но мы уже видим, что выходят и романы, выходят книги, ставятся спектакли. Вот одна из книг, конечно, не роман, но тем не менее я держу ее в руках, а победы еще нет, а книги уже есть. И к авторке вопрос, не рано? Да, хорошо. Інтригуючі вопросы. Добрый вечер. Вітаю всіх сердечно. Дякую за то, что долучились до этой презентации. Для меня великая честь то, что в рамках такой вводного обсуждения этой книги сегодня присутствует и участвует Адам Михник. Действительно, во введении к этой книге Дмитрий упомянул о том, что когда такие события начинают описывать, ищут для начала какого-то сопоставления, если с чем-то сравнить, если у нас какие-то отсылки. Мы хорошо помним, что на волне событий 2020 года и после них мы не раз обращались к опыту польской солидарности. И во введении к своей книге, когда я комментирую название «Солидарность потрясенных» и обращаюсь именно к ключевому слову «солидарность», я, конечно же, отсылаю и к польской солидарности. Это очень важный такой исторический и политический контекст и горизонт для того, что произошло в нашей стране, ну и продолжается. Но это сопоставление, оно важно исторически, контекстуально, но для той задачи, которую я поставила перед собой в этой книге, я скорее двигаюсь в противоположную сторону, в том смысле, что пытаюсь осмыслить как раз то, что сделала
наш политический опыт 2020 года совершенно уникальным. И эту уникальность на старте социологически, обращаясь снова-таки к опыту польской солидарности, очень несложно зафиксировать. В Польше была совершенно такая конкретная социологическая база для протестного движения. Это профсоюзное движение. Была группа, то есть многочисленное сообщество трудящихся, был профсоюз, и это была очень мощная сила, которая позволила воодушевить и другие социальные группы, и так разворачивалась польская солидарность. В Беларуси, мы хорошо это знаем, не было таких социологических оснований. У нас не было какой-то одной ведущей группы, тем более партии, какой-то организации, которая позволила бы обеспечить вот ту солидарность, которую мы наблюдали. И участниками которой были, и которые продолжают в определенном эффекты, которые продолжают действовать до сих пор. Это и был основной вопрос книги. Описать, то есть ответить на вопрос, как появилось вот это мы. Описать этот уникальный опыт. И говоря немножко таким более академическим языком, философским, я попыталась описать генезис, становление вот этого нового коллективного политического субъекта, становление нашего солидарного сообщества, прояснить структурные условия или структурные принципы, которые сделали возможной наше новое «мы». Мы помним очень хорошо летучую фразу 2020 года «Мы не знали друг друга до этого лета». У этой фразы такой, популярной, певческой, можно сказать, у нее есть очень хороший коррелят в социологическом анализе. И я хочу сейчас к нему кратко отослать для того, чтобы продемонстрировать, насколько фундаментальной была вот эта проблема отсутствия каких-то серьезных, таких убедительных предпосылок, которые позволяли бы нам ожидать той солидарности, которая развернулась на улицах, площадях не только Минска, но всей Беларуси. В 2016 году агентство «Пакт», это европейское агентство, заказало проведение национального социологического опроса в Беларуси. Результаты этого исследования доступны, оно большое, очень интересное. Я хочу процитировать сейчас лишь один маленький фрагмент из результатов этого исследования. И он показывает, в какой мере мы не просто не знали друг друга, а в какой мере у нас отсутствовало вообще какое-то такое конструктивное, плодотворное представление о самих себе, которое позволяло бы рассчитывать на какую-то солидарность. Вот в рамках этого социологического опроса был такой, исследователи задавали такой вопрос. Какие черты и ценности в наибольшей степени присущи людям в Беларуси? И респондентам предлагалось ответить в двух опциях. Это 19-я страница. Да. Предлагалось ответить в двух опциях. Применительно к себе и применительно к белорусам в целом. И обнаружилось какое-то совершенно драматическое, катастрофическое, я бы сказала, расхождение. То есть на один и тот же вопрос белорусы отвечали радикально по-разному, в зависимости от того, идет ли речь о себе индивидуально или же об образе белорусов в целом. То есть наше представление о себе как личности и о таком общем образе белорусов, они были очень разные. Для примера, 3 основные черты о себе как Беларуси, о себе как Беларуси или белорусские, согласно этому опросу. Уважение человеческой личности, уважение человеческой жизни, первое место. Потом права человека, потом законопослушность. Это такой образ себя, отдельной личности. А когда мы отвечали на этот же вопрос, имея в виду вообще белорусов, то ответы совершенно другие. Первая позиция – законопослушность, вторая позиция – толерантность, и третья – порядок и безопасность. То есть наше представление о самих себе
И наше представление о Беларуси как таковой было, мы, как бы сказать, мы расходились сами с собой. И в этом же завершить, чтобы эту отсылку, если взять две основные ценности, на которых базировался протест 2020 года. Уважение человеческой жизни и права человека. Вот в этом же, согласно этому же опросу, для того, что наиболее важно лично для меня, уважение человеческой жизни занимало 50%, а то, что в наибольшей степени присуще белорусам, уже процент всего лишь 18%. И также права человека. Когда мы говорим лично о себе, наиболее важно лично для меня 43%. А когда мы эту же ценность берем, какой был результат применительно к белорусам в целом, всего лишь 20%. Вот такой был фундаментальный раскол. Он показывает, насколько мы в понимании самих себя были далеки от той солидарности, которая развернулась случилась с нами в 2020 году. Ну и, соответственно, в каждой главе, то есть в книге, структурно она разделена на две большие части. Первая часть – то, что происходило до выборов, до 9 августа. И вторая часть – то, что развернулось после проведения президентских выборов. Ну, понятно, что вторая часть, она структурная и по объему больше. Так вот, последнее, что я хочу добавить, это то, что я в своей книге попыталась использовать эвристический потенциал именно философской оптики и предложить анализ, и предложить понятия, которые позволяют осмыслить то, что сделало возможным нашу белорусскую революцию. И среди таких ключевых понятий, если брать вторую часть книги, я бы выделила понятие потрясения, понятие возвышенного, понятие травмы и, конечно, понятие суверенитета или суверенной власти. Вот вокруг этих ключевых понятий или опираясь на эти понятия построено содержание второй части. Дальше пока детально уходить не буду. Посмотрим, как будет складываться разговор дальше. Да, ось, до речі, книжка, якую, як я сказав, толькі яна з'явілася у Варшаве, і я сам упершыню трымаю ў руках, вось на тым столе. Вось бачыце, вось каля таго вон дзядзькі класнага барадатага такога. Вот каля яго можна гэтую книжку сабе прыдбаць. Я вот про солидарность хотел бы продолжить, но с сегодняшних наших реалий. Я был в Гданьске, я был в музее солидарности, я смотрел эти фотографии, я слушал историю, как это все происходило. И, пан Адам, у меня к вам будет вопрос. После вот этого первого подъема, когда миллионы поляков присоединились к солидарности, когда высказали свое пожелание, и когда польский режим власти эту революцию, первый этап революции, они ее задушили, где находили силы, а может быть оно было так, как вот есть и сейчас у белорусов, когда вот эта солидарность трещит по швам. Вот солидарность 2020 года, она сейчас проходит такое сильную такую как это по-русски сказать, натрывалость, выпробование. Да, на прочность такое. Как в Польше было? Были ли такой же период, когда лидеры между собой ссорились, когда не знали, как двигаться дальше, что будет дальше, и как выходили из этой ситуации? Знаете, скажу вам откровенно, без ссоров, без конфликтов нет не только солидарности, нет просто больше. Это история моей страны, но ничего не поделаешь. Солидарность – это результат эксплозии свободы. Мы прекрасно понимали, что такое свобода, но мы не до конца понимали, где границы наших возможностей.
С той точки зрения, как я смотрю сегодня на военное положение, моя точка зрения неоднозначна. Потому что, конечно, мы все, я сам был арестован, сидел много лет в тюрьме и так дальше. Но мы думали, что Ярузельский это Пиношет. Но сегодня, смотря на это я понимаю, что с одной точки зрения специфической, возможно, что это было не какое фату, но так случилось, что он через военное положение уничтожил московские военные интервенции. Я имел возможность потом, после всего, спрашивать 3 членов Советского политбюро Горбачева, Яковлева и Шеварднадзе. Как это было? Была интервенция? Нет. Они все отвечали, мы не хотели. Но если бы не было возможности, чтобы сделать по-другому, мы бы нашли. Но это было не несчастье какое, это было несчастье сегодня в Украине. Конечно, между нами были разные ссоры. С одной стороны, просто амбициозные. Я это могу сказать откровенно, потому что я сам был, сказал, в начальстве, но я никогда не имел амбиций политических. Я такой, вы говорили, что Венса – это наш Ганди, Курон – это наш Фидель Кастро, а я как Андрей Жданов, немножко как Суслов, но такой идеологический бандит. И парадокс был такой, что Ярузельский, он был диктатор, конечно, но это диктатор-либерал. Он не был самый черный. Это не контекст, скажем, сталинского режима, даже и брежневского, крестьяне Брежневского в Украине. Мы шли в тюрьму, но потом выходили. Но наши мифы, наши идеалы, они были сильнее нашей слабости. Это не была великая сила, это была сила символическая. Так как на сегодня в Украине есть правительство в Киеве, у нас не было правительства, но через радио из Запада все поляки знали, что существует сопротивление, что это солидарность. Все понимали, кто такой Валенса. Он был символ. А потом уже, как вы знаете, было по-разному. Один раз я имел возможность в Москве разговаривать. Был такой он уже покойный российский литературовед Корякин. Я его спрашивал про Ельцина, да. Он был в совете его сотрудников, советников. И он мне говорил так: слушай, я сижу на заседании нашего президентского совета и думаю, Корякин, где ты пришел? Если это совет Пугачева, это Емелька Пугачев после своей победы. Что это значит? Значит, то же самое происходило в Польше. Что мы понимали, что такая свобода, но мы не до конца понимали, что демократия – это свобода в рамках права. До сих пор, как вы видите, есть в Польше очень такая твердая поляризация, внутренний раскол. Увидев, какой будет результат президентских выборов, никто того не знает. Но то, что
Туск организовать такой блок, чтобы блокировать тенденции популизма, авторитарного шовинизма, национального эгоизма и так дальше. Это было очень умно. Но с другой стороны, есть в политике горькая жизнь. Это вы видите на границе польско-белорусской. С одной стороны, есть гуманитарная проблема, что надо, если хочешь уезжать со своей страны, где диктатура, надо было блокировать. Но с другой стороны, это не нормальный механизм азыла и беженцев, только просто провокация Кремля и Лукашенко, чтобы дестабилизировать страну. Очень сложный, даже в Польше наша знаменитая режиссерка Агнешка Холланд, она критикует правительство. Я защищаю, потому что я знаю, что ни с Лукашенко, ни с Путиным нет разговора. И один язык, который они понимают, это язык силы и твердости. Знаете, конечно, проблемы были и будут, внутренние ссоры были и будут. Но, несмотря на все внутренние конфликты, политическое мышление. Теперь я получил 2 дня тому назад статью Юриusza Mieroszewskiego, to komentator paryskiej kultury. Po-polski, rosyjski, ruski kompleks i pewnie ULB. ULB to Ukraina, Litwa, Białoruś. To napisano po-polski i po-ukraiński. Ja bym wam to podarил и там вам пришлет издательство из Люблина. Это мышление, эта статья написана 50 лет тому назад. Но ты читаешь это, как это провокация для мышления. Это мышление, какая Беларусь будет нужна белорусам. Это задача эмигрантов, белорусы, которые не в тюрьме, а на свободе. Конечно, на сегодня это очень темные годы, но после ночи приходить швид по-русски, да, как не перейдет, да. И я уверен, что нам повезло. Но до конца мы не доверяли, что это будет возможно, потому что был контекст международный. Запад нас поддержал, мы были первые. Из Москвы приходили сигналы, что это конец геополитики Брежнева, перестройка. У нас не было волны реваншизма территориального, то немножко поддерживали в Москве, что поляки бы захотели взять Вильнюс, Гродно, Львов. Этого практически не было. Почему, не знаю, но не было. В отличие от венгров, и они думают, что надо Ужгород еще брать специально во время войны, в Польше того не было. И Соединенные Штаты поддерживали. Они не поддерживали белорусов, не поддерживали украинцев, ни грузинов. Они были Советский Союз, должен существовать. Но Польша это не был Советский Союз. А с нашей стороны, благодаря иммигрантам, мы могли сформулировать новую политику внешнюю. Во-первых, надо было сказать ясно, что наши соседи
Это не наши враги, наши союзники. И Польша первая дала декларацию за независимость Украины после путча. Раньше были уже разные отношения с Литвой. И это чудо просто, что случилось. Без насилия мы уничтожили советский режим в Польше. Но если вы будете спрашивать разных поляков с разных крыл нашего политического спектра, вы увидите, что круглый стол это было просто предательство, что не надо было разговаривать с коммунистами. Как вы могли? Они наши палачи, а вы с ними разговаривали. Была фотография, чтобы там был такой приемный, пить чай и водку, я уже не помню. Пожалуйста, это уже доклад, что они, это пример, что они просто предатели. До сих пор есть такой тезис, что это говорит наш бывший диктатор Качинский. Польша это какой-то двойной заложник Германии и России. Все еще открыто. И вы тоже будете иметь после свободы, после победы, будете внутренние конфликты, как во время французской революции. Якобины, Жером, все будет, придет. Но в конце концов, я доверяю, что мы найдем стабильную демократическую Беларусь, как верю через долгие 8 лет, что уйдет режим ПИСа. Они говорят право и справедливость. Что бесправие и несправедливость. Спасибо большое. Мне очень понравились фраза господина Михника, что мифы и идеалы, которые были в польском обществе, они помогли все-таки победить, помогли консолидовать общество. Я вот сейчас опять возьму книгу, 2 глава, на обсуждении, подойдя к которой остановилась авторка Татьяна Щипцова, называется «Суверенная власть и этика ненасилия». Этика ненасилия меня особо в этом ключе заинтересовала, потому что мы в последнее время много слышим о том, что если бы вот не эта ваша этика ненасилия, снятые ботинки перед лавочкой и цветы ОМОНовцам, может быть, уже была бы другая страна. Это из той же оперы «Мифы и идеалы наши», и помогут они нам победить или нет? Спасибо за этот вопрос. Он позволяет сформулировать один из главных тезисов этой книги. Действительно, я обосновываю, надеюсь, более или менее убедительно, что мирный протест 2020 года не был какой-то оказиональным какой-то событием и могло сложиться как-то и по-другому. Я полагаю, что мирная стратегия протеста имеет такое парадигматическое, если угодно, философское значение, и это то, что определяет тот демократический этос, который очень четко проявил себя, программно проявил себя именно в 2020 году. То есть мирный протест – это стратегический выбор нового коллективного политического субъекта, который манифестировал себя и становление которого мы наблюдали в 2020 году. Ну, я так полагаю, многие в этом непосредственно участвовали. Из тех, кто сейчас находится здесь, в этой аудитории. Это не какая-то вынужденная, ситуативная мера, не какая-то
такая обсуждаемая тактика. Это то, что определилось стратегически, политически, и я хочу подчеркнуть это слово «этически». В принципе, можно говорить не просто об этике ненасилия, а, как я и делаю в этой книге, писать через дефис, и говорить об этике и политике ненасилия, понимая здесь под политикой ненасилия, простите, именно само протестное движение, которое разворачивалось на протяжении нескольких месяцев. Я имею в виду активную фазу. Я хочу в этой связи обратить внимание на слово, которое из белорусского языка, на которое я опираюсь и ввожу как понятие в этой книге. Это белорусское слово «шановать». Оно есть и в польском, но оно имеет немецкие корни. И мне кажется, что в этом слове очень хорошо кристаллизуется вот существо демократического этоса, которого придерживалось наше протестное сообщество, ну, фактически демократическое большинство Беларуси. В чем уникальность этого слова именно в белорусском языке, как оно в результате семантически у нас было освоено и используется, в том, что в белорусском языке это слово объединяет два смысла. Первый смысл – это уважение к личности, а второе – признание ценности человеческой жизни. В других языках, вот если мы обратимся просто к немецкому исходному, да, в немецком «schönen» это означает бережное отношение к чему бы то ни было. Вот с этим словом в немецком связаны, например, там, другие слова вроде заповедника, то есть бережное, вот то, что мы оберегаем. То, что надо оберегать. Бережное отношение к жизни, не только человеческое, а в целом. А второй смысл, который добавился к слову вот, «шановать» в белорусском, это то, что закреплено в другом слове «повага», в русском есть «уважение». Вот. И я нахожу это очень символичным, то, что в белорусском языке есть такое слово. Слово, которое схватывает обе базовые ценности, на которые опирался белорусский протест. И нам нужно понимать, очень четко идентифицировать, против чего был направлен, проявился этот этос, кристаллизовался и был обозначен и во всяких эстетических акциях, которые разворачивались во время протестов, и в разных публикациях, против чего он был нацелен. В чем такой стратегический, политический смысл того антагонизма, который лежал в основе белорусской революции? Ну, понятно, что базовая констатация – это против режима Лукашенко, но это такая, как это сказать, это такая очевидная публицистическая фактография. Меня же снова-таки интересует такой философский смысл, который можно анализировать в рамках политической философии или политической теории. Так вот, обращаясь к этой оптике, я хочу подчеркнуть, что на том конце политического антагонизма находился определенный принцип устройства власти. И вот я здесь снова хочу вернуться к понятию суверенной власти или суверенитета. Суверенная власть, как она была освоена и до сих пор представлена в Беларуси, лично в персоне Лукашенко, как суверена, и в том устройстве государственной власти, который при этом суверене закрепился в Беларуси. Мы здесь можем вынести за скобки фигуру лично, да, биографического персонажа Лукашенко и говорить именно о принципе устройства власти и о самом этом феномене суверенная власть, как он был описан, концептуализирован в европейской мысли, у таких авторов, как Гоббс или ближе к нам Карл Шмидт, Агамбена можно вспомнить. Но нам достаточно для такого концептуального понимания вот этих двух мыслителей, на них опираться. Это Гоббс и Шмидт. То есть суверенная власть – это такое устройство власти, при котором суверен находится одновременно
внутри закона и порядка в стране, и вне его. То есть суверенная позиция – это позиция, которая позволяет суверену подвесить действие Конституции, подвесить действие закона, ввести чрезвычайное положение и двигаться вот в этом ключе. И именно это открывает возможность для злоупотребления насилием и для закрепления и злоупотребления принципом монополии государства на использование насилия. Вот это был основным, это и есть в таком в понятийном плане основной оппонент белорусской революции. И наш демократический этос, который кратко можно, резюмируя, зафиксировать в концепте «шановать», он направлен именно против этого, против такого устройства власти. И здесь можно вернуться к вопросам, которые Адам Михник поднял, потому что это и наши вопросы. Если мы говорим о будущей демократизации в нашей стране, то как должно выглядеть это демократическое устройство в нашем государстве, если мы помним, что со времен Вебера государство, государственное устройство, политическое устройство того, что определяется как nation state, национальное государство, всегда предполагает структурно монополию на применение насилия. Вот это основной вызов политический, с которым мы столкнемся, когда начнется, я надеюсь, не в самом далеком будущем, процессы политического реформирования в нашей стране. Как мы будем обходиться вот с этой опцией монополии на насилие. И то, что белорусская революция выявила эту проблему, вынесла ее, так сказать, зафиксировала ее как ключевую, в этом я тоже вижу своего рода эвристику белорусской революции. Ну и в этом контексте можно сказать еще много интересных вещей, вот, но можно и прочитать о них, да, в книжке. Спасибо. Да, вот попросіўся сысці з нашай панелі спадар Міхнік, яго іншая сустрэча, таму давайте падзякуем яму, пакуль я не сышоў, за тое, што браў удзел у этой нашай дыскусіі. Колькі у нас часу? 5 хвілінаў. Я б хацеў, ведаеце, да, па-першае, нагадаць, што вон кніжкі там ёсць, можна іх імі разжыцца. Я б хацеў, можа быць, задаць такое пытанне. Тут вельмі добра і пан Міхнік казаў пра тое, што, можа быць, тыя слабасці, якія былі у палякаў, яны сталі іх сілай і дапамаглі перамагчы. Тут таксама вось ужываецца такі тэрмін, як сіла бессільных. Але мне вельмі хочацца, канешне, каб нашыя слабасці таксама сталі нашай сілай і дапамаглі нам перамагчы, але больш мяне, можа быць, цікавіць тое, што мы перажываем сёння. А сёння мы ўсе перажываем траўму, траўматычны нейкі досвед, які мы займелі пасля 2020 года і працягваем мець па выніку тых падзеяў, якія працягваюцца. Гэта тэма аналізуецца ў кнізе, мы можам знайсці на яе адказы. Да, это очень важный вопрос. Я обращаюсь к нему в своей книге. И здесь, опять же, учитывая, что у нас не конференция, и у меня не научный доклад, я просто один тезис обозначу. Два тезиса, простите. Да, в один шаг не получится. Травматический опыт – это, конечно, чрезвычайно сложная тема. И мы можем различать чисто аналитически коллективный травматический опыт. И можно отдельно обращаться, уже следуя, подключая сюда психотерапевтическую перспективу, и психоаналитическую, то есть вот этот практических психологов, то есть когда ведется работа с конкретными биографиями, с конкретными диагнозами. И мы знаем хорошо, что особенно у многих политзаключенных, у тех, кто прошли через те или иные формы репрессий в Беларуси, у многих из них диагностировано ПТСР. И это тема, которую я не касаюсь в своей книге, она требует отдельного, то есть это совершенно отдельный подход. Меня интересует вот этот пласт коллективной травмированности
вот потрясения, да, шокированности и потрясенности столкновением с немыслимым насилием, через которое прошло наше общество. И в этом плане есть отличительная черта того, как сообщество проходило через этот опыт вот такого травматического шока, столкновения с немыслимым насилием. И эта отличительная черта связана как раз с тем, что наше сообщество сгенерировало измерение возвышенного. То есть у нас опыт переживания травматического шока включает в себя вот эту очень продуктивную реакцию. Она заключалась в том, что посреди, мы помним вот этот период, когда после нескольких дней вот этих жестоких репрессий, когда еще информация передавалась не столько через медиа, сколько не столько через соцсети, сколько через сарафанное радио, был, если помните, такой период, несколько дней неопределенности. Никто не знал, что происходит. Дефицит информации, и тем не менее какие-то жуткие там, интуиции или догадки и так далее. И вот среди этой неопределенности, какого-то страшного затишья, такого саспенса, вдруг наступает 12 число и выходит, появляются первые вот эти женские цепочки, и потом 13 числа эти белые женские протесты уже распространились по многим улицам и не только в столице. Вот эти акции 12-13 числа, они анализируются мной с использованием вот этого концепта возвышенного. Ну, опять же, я показываю, что это было измерение возвышенного, которое стало своего рода учредительным актом белорусской революции, таким инаугурационным актом белорусской революции. Потому что после того, как в нашем сообществе было сгенерировано измерение возвышенного, это стало переломным моментом, который перезапустил политическое воображение и сделал возможным новое политическое действие. Волна массовой солидарности, которая потом мы назвали белорусской революцией, она появилась в силу того, что было сгенерировано измерение возвышенного. Вот это один тоже из тезисов этой книги. И возвращаясь к вопросу, еще раз фиксирую это. Это и есть специфика проживания коллективной травмы, первичной коллективной травмы в Беларуси. Она включала, этот опыт проживания травмы включал генерирование измерения возвышенного. Это уникально, это чрезвычайно интересно. И это то, что продолжает, то есть история этого продолжается определенным образом. Дякую вялікі. Ну што ж, яшчэ раз дэманструю выдатная кніга Тацяны Шчыцовай. Можна вот там вот здабыць, калі ласка. Ну, а я перадаю гэтыя крэслы наступным удзельнікам, наступным панелям. Дякую яшчэ раз. Вітер, дякую вялікі.
Выдавецтва Скарына Пресс. Это вы. Так, що? Хай так стоїть, зараз я пойду тихо. Что ж, мы починаем. Уладзіслаў Гарбацкі, Ігор Іваноў, Скарына Прэс і фемінізацыя беларускай мовы. Міся, вялікі дзякуй, што прыйшлі. Я пачну з пытання да Уладзіслава. Што значыць слова фемінізацыя? Вось на абедзвюх вокладках кнігі фемінізацыя беларускай мовы і гід па фемінізацыі беларускай мовы. Ёсць гэтае слова фемінізацыя. Што ты маеш на ўвазе? Што мы маем на ўвазе? Добрый вечер всем. Я паспрабую адразу даць канкрэтнае значэнне гэтаму складанаму тэрміну, які многіх палохае. Але ў мовазнаўстве і сацыялінгвістыцы пад фемінізацыяй мы маем на ўвазе заўсёды сукупнасць моўных захадаў, скіраваных на задзейнічанне жаночых формаў назоўніка, якія азначаюць прафесіі і род занятку. Вельмі канкрэтна, бо на вялікі жаль, вельмі часта гэты панятак мае шмат стэрэатыпаў, і я нагадаю, калі можна, 20-25 год тому назад, калі пачаў займацца тэмай, і гэта тэма ў французскай мове, толькі пачынаўся інтэрнэт, і мы ўводзілі, забівалі слова фемінізацыя і выдавала, можна гэта сказаць, я думаю, проста аголеную жанчыну. У нас гэта, зразумела, за 20 год шмат чаго змянілася, напісана шмат працаў, і калі вы набіраеце фемінізацыю, то вельмі часта, я цешуся, адразу всплывае наша кніга, моя кніга. Але 20-25 год тому назад было все вось так, і на вялікі жаль, чаму я згадал гэта, той самой беларускай рэальнасці вельмі часта вось такая блатаніна, не адразу думаюць пра фемінізацыю біялагічную. Тады, як сказал, у мовазнаўстве гэта вельмі канкрэтнае вузкае значэнне. Мы працуем з назоўнікамі, гэтак званымі, прабачце, што шмат складаных словаў ужываем, але гэта важна, назоўнікі агентывы. То бок назоўнікі, якія азначаюць род прафесію, род заняткаў. Это вельмі вузкая такая катэгорія ў мовазнаўстве, з якой мы, в прынцыпе, працуем і якой прысвечана наша сённяшняя сустрэча і кнігі напісаныя. Значыць, мы не спрабуем змяніць штосьці з мовай, мы у сэнсе, што мы не фемінізуем ўсю мову беларускую, гаворка ідзе пра канкрэтныя паняткі. Так, менавіта гэта канкрэтныя назоўнікі агентывы, род прафесіі занятку. Таму што вельмі часта мне людзі прыходзяць і кажуць, ну што вы хочаце, стол будь столка, ну такі прымітыўныя, ненавуковыя разуменне гэтай з'явы. Нет, гэта толькі канкрэтны пласт лексікі, назоўнікі, якія апісваюць жаночыя формы назоўніку, якія апісваюць прафесіі і род занятку. Выдатна. Значыць, мы высветлілі гэтую справу. Можа, тады мы крышачку пойдзем у гісторыю. Як так здарылася, што ты заняўся гэтай тэмай? Калі сёння глядзець, калі хтосьці сёння цікавіцца тэмай фемінізацыі, то тваё імя адназначна ўсплывае, ну і, в прынцыпе, можна далёка і не ісці, таму што ўсё называецца закрыта тваімі даследаваннямі. На гэты момант. Як так сталася, што ты пачаў цікавіцца гэтай тэмай? Гісторыя даўняя, звязаная з дзяцінствам. Насамрэч, я впершыню сур'ёзна падумаў пра гэта ў дзяцінстве, калі можна, канешне, ў дзяцінстве сур'ёзна думаць, но калі я такі дзіцёнак СССРаўскі, віцебскі, я ўсё лета праводзіў у бабулі, настаўніцу беларускай мовы ў вёсцы, а все астатняе весь час у горадзе, ў Віцебску. І калі прыязджаў да бабулі, она настаўніца, я сидел, и было радио белорусское, тогда радио было по-белорусски, вещало из Менску, и была новина, и сказала женщина, дикторка сказала, женщина, космонавт Валентина Тирашкова, а бабуля моя ходила, нечто робила, и она зареагировала так, боже, я в Менску зовсім не ведаю мовы белорусской.
чому не сказати просто космонавтка? І вона пішла, вона навіть не мені це сказала, просто зреагувала на радіо. І тоді у мене повстало це питання, думаю, бабуля моя наставниця, зрозуміла, компетентна, але як вона може справчатися з радіо з Менську, якою віщає з Менську? І тоді, звісно, я більше повірив радіо, але вот это зерня було вже в моїй голові, я почав розважати, і потім з тягом часу я зрозумів, що моя бабуля мала рацію критикувати, аспречувати дикторів з Менську, які ведають білоруську мову, але вельми часто штучно. Тоді як ось бабуля Вязкова з провінції, діалект, вона ведає білоруську мову натурально. І ось тоді я зацікавився і поступово, але професійно я почав цим займатися вже у магістратурі у Франції. І знову ж, як не дивно, може, многі розчаруються во мені, але я тоді почав займатися фемінізацією французької мови. Бо я навчався у Франції, якраз аналізував мовну політику Франції на предмет фемінізації. Тоді якраз 2000 год у Франції вибухнула ця революція, уряд лівий прийшов до влади, і жінки-міністерки прийшли, скинули свої шильди на кабинетах, у них было написано «Мадам ле министр», «Мадам министр», они скинули, написали «Мадам ля министр», «Мадам министерка». И вот все дебаты почали, спречки, и я был на политологии и анализовал это профессийно, ось мовная политика Франции на предмет феминизации. И потом я, конечно же, порівнявши вимірення автоматично впливає, да, а що ж у нас в білоруській мові? Але до білоруської фемінізації професійно я прийшов про французьку мову. І про політологію. Ти кажеш, що ти аналізував з пункту гледження політології французької ситуації. Мовная политика, я был на политологии, на программе политологии, гендерной. У Франции специфика такая, что гендерные студии привязаны до политологии автоматично. Это отдельная такая специфичная культура франкомовная, где гендерные студии связаны с политологией, тогда как в інших країнах это культурология, социология, философия, только не политология. А французька ситуація на адрозненні, у їх є традиція фемінітивів, каб яна йшла кудись і далеко. Ці от тое, що ти кажеш, що це була революція, це, прийшли і створили нову реальність. Нет, якраз міністерки вернули тое, що було і у старофранцузькій мові. А було у старофранцузькій? Було у старофранцузькій мові, і шмат було досліджень, і французькі міністерки вельми часто якраз посилались, бо не розуміли, що емоційні і некий новаторський неологізм не полохають людей. І вони просто одразу опирались на те, як писав Мольєр, який використовував фемінітиви, міністрес і міністр, тобто він використовував фемінітиви, їх було шмат, просто потім вони були занедбані, і французька академія прийняла закон відомий за Ришельо, який сказав, що треба мінімізувати жіночий род, бо він не настільки шляхетний, як мужчинський. І тобто політично був закон прийнятий у Франції, який не посприяв фемінітивам, і на перше місце стали маскулінітиви. Ну, ось, наскільки я розумію, ми приходимо недзе до 2012 года, ось там есть на слайде, есть вокладка злева фемінізації беларускай мовы. Яна адразу пазнаецца там, дзе воблака, так, словаў, тое, што модна было гадоў 12 таму назад, тады часта рабілі такія карцінкі з гэтых аблокаў словаў. І вось гэта першая кніга па фемінізацыі, якую ты выдаў, якую мы выдавалі таксама ў ангельшчыне, толькі не ў Лондоне она выйшла, ў іншым горадзе, у выдавецтве, якое выдало толькі 2 кніжкі, ну, крышку больш, там былі падпольныя кніжкі. Вось. Я з таго часу памятаю, што мяне моцна карабаціла, некаторыя словы мяне карабацілі, тыя, што сёння, ну, проста пытанняў бы не было, і таму на вокладцы некаторыя на той час для мяне рызыкоўныя словы, што рэзалі мне вуха, яны там не знайшлі сабе на месца, а цяпер я іх спакойна ўжываю. Там і чэмпіянесы, і бягуха, і біскупка, і так далей. Значыць, у тваім выпадку, калі я правільна разумею, гэта было паміж паліталогіяй і потым пераходам у сацыялінгвістыку, так? Калі я вярнуўся ў Беларусь, то я зразумеў, што ў нашым кантэксце палітычная навука, она не такая смелая, як у Францыі, яна вельмі досыць кансерватыўная, яна не моўнай палітыкай яна займаецца, але все адно она аналізуе хутчэй інстытуты, яна не займаецца самой мовай.
І тому я вирішив, шукав собі рамки навукові, інтелектуальні, і я зрозумів, що це можна робити або в межах гендерних студій, або в межах соціолінгвістики. Я вибрав соціолінгвістику. Расскажите, что такое социолингвистика? Це певна дисципліна у межах мовознавства, або некоторі лічать, що це наука поміж соціальними і гуманітарними науками, це не зовсім мовознавство, менавіта це соціологія мови, це одночасова соціальна і гуманітарна наука, то бок, коли ми мову аналізуємо праз соціальну призму, праз політичну призму. Ми не аналізуємо внутрімовні процеси з'яви, чим займаються мовознавці, але менавіта вонкові, екстралінгвістичні чинники, політичні, соціальні, гендерні, демографічні, екологічні, які визначають, впливають на мову. Ми ведаємо, що як білоруси, білоруськомовні, ми особливо добре ведаємо, як політика впливає і визначає на мову. Вельми часто ми з'яви тлумачимо не внутрімовними чинниками, факторами, а пригоже, не пригоже, тому що так у російській мові, і так далі. Тобто всі екстрамовні чинники. Лінгвістика займається, аналізує мову праз історію соціальну і політичну. І таким чином ти почав займатися соціолінгвістикою. Ли можна вернути попередній слайд ще. І ось твоя монографія «Фемінізація білоруської мови», ось що посередині, це виник твоїх досліджень у Варшавському університеті, так? Розповіді, якими дослідженнями ти займався, як відбувався збір матеріалів, з чим ти працював? Так, книгу, яку ви бачите посередині, це виник монографія на основі моєї дисертації, яку я боронив у Варшавському університеті на кафедрі білорусістика по спеціальності соціолінгвістика. І коли я боронив працю, зрозуміло, що це не есе просто, які розваги емоційні, що я люблю, не люблю, це науковий підход, і, відповідно, звісно, я працював з цілим набором таких методів наукових, які обумовили мої дослідження. Шлях, як я шукав матеріали, тут вельми така, можна, шмат про це розказ, я коротко скажу. Передусім, звісно, це вимагає від нас, правда, ведати історію мови, історію літератури. Це аналіз великих пластів історії мови, особливо літературних текстів. Так само це аналіз преси, як білоруської, як БССРівської, так і діаспорної. Каб вийти все-таки. Так само це метод, так само неології ми використовували, так само в своїх дослідженнях. Метод експерименту. Ми соціолінгвісти так само експериментуємо. Наприклад, обновляємо некоторі старі форми фемінітиву праз гульню. Метод гульні, коли ми збираємося з білоруськомовними, не тільки в огляді з білорусами, з білоруськими, і я їм даю завдання, ми можемо погуляти так з групою, як би ви фемінізували наступне слово. Я даю співслово. І, як правило, вельми цудовно білоруски задійничують ці пласти, суфікси, які відомі нам з старобілоруського періоду. І це завжди цікаво, і таким чином це експеримент, це спроба віднови того, що було, того, що ми назирали в старобілоруській мові, і того, що відбувається у сучасній білоруській мові. Тобто, це були методи вельми строгі наукові, але так само були методи такі форми гульні, соціолінгвістика – та наука, яка дозволяє і любить експерименти, тому я їх задійничував так само. І от сукупність цих методів була покладена, так само, звісно, це аналіз, великий аналіз експертів, експерток, інтерв'ю з експертами, експертками, аналіз мовознавців, або живих, і так само аналіз тих, що було написано, аналіз словників великих. Словниковий, звісно, матеріал, всіх словників, в принципі, доступних і недоступних. Ты сказал, что ты доследовал исторические аспекты. Может быть, поглядим, феминизация присутничала у старобелорусской мове. Коли можно наступный слайд нам вывести, я думаю, что мы знайдем. Безумовно, коли займаюся сучасним, дослідження, яке я боронив у Варшавському університеті, тичилось не тільки сучасної білоруської мови фемінізації, але і старобілоруської. Я порівнював, що ж відбувалося в старобілоруській мові, у сучасній білоруській мові, у новобілоруській, як ми її називаємо, і порівнював.
імі вы якраз бачыце асноўныя механізмы, як старабеларускай, да, беларускі 16-17 стагоддзях займаліся фемінізацыяй, тады, калі не існавала фемінізма, да, але беларусы чамусьці з кожным годам, з кожным дзесяцігоддзям стваралі все новыя фемінітывы. Якраз вы бачыце там вельмі важнае імя, таму што мы тут часта кажам, дзякую, Ігор, за камплімент, што нібыта займаюся я гэтай тэмай, я так, але для мяне был вельмі цудоўны бССРовскі мовазнаўца, не фемініст, і он падкрэсліваў, што он не стаіць на пазіцыі фемінізма, але на пазіцыях марксізма, і тлумачыў цудоўна. Ён прысвяціў свае даследаванне фемінітывам, фемінізацыі старабеларускай мове. Это даследаванне, якое трэба перавыдаваць, дарэчы, это вот для нас пытанне для выдаўцоў, якое ляжыць вельмі мала даступна, але яно вельмі важнае, цікавае, але гэты автор прысвяціў все сваё жыццё, в прынцыпе, кніга ў яго вялікая прысвечана фемінізацыі старабеларускай мове, агентыву, і шматлікі артыкулы раскіданыя. І вот іх сабраць і выдаць всю спадчыну Паўленкі, які піша, што чаму ж беларусы займаліся фемінізацыяй мовы. Таму што роль жанчыны з кожным дзесяцігоддзям, это слова, это ён так піша, пазіцыя жанчыны узмацнялася з кожным стагоддзям, з кожным дзесяцігоддзям, і адпаведна мова рэагавала на гэта. Про якія стагоддзі мы гаворым тут цяпер? 17 стагоддзя, але нават і раней, у 15 стагоддзі кавалкі дакументаў, тэкстаў на старабеларускай, якія былі знойдзены, якія даступны. Ён вось якраз прааналізаваў все даступныя старабеларускія акты, дакументы, і вось прадэманстраваў прыклады, калегі, вы бачыце, і суфіксы, якія задзейнічаны, і іншыя механізмы, якія дазваляюць фемінізаваць назоўнікі. І калі мы, я думаю, мы нават на 24-м годзе цудоўна разумеем гэты прынцып, таму што, в прынцыпе, суфіксы, якія вы бачыце, яны існуюць і у сучаснай беларускай мове, амаль што ўсе. Таму вось паміж гэтым часам, 16-17 стагоддзі, нашым часам, адбылося шмат пераменаў, што, безумоўна, адбілася на мове, на фемінітывах. Скажем, тое, што знікае Вялікае княства Літоўскае, знікае старая беларуская мова, з'яўляецца сучасная беларуская мова, расійскі ўплыў, польскі ўплыў. Як гэта адбівалася на фемінітывах? Так, вельмі важнае і цікавае пытанне, таму што вельмі часта мы лічым, што вось калі так старабеларуская мова была ўвогуле выцесненая, так не існавала. Насамрэч, яна функцыянавала на вусным, у вуснай форме. Таксама фальклорысты, этнографы і фальклорысткі дапамаглі нам сабраць гэты матэрыял в той перыяд, цьмяны перыяд, калі нібыта нічога афіцыйна не магло выходзіць, тым не менш польскія, расійскія этнографы, беларускія этнографкі захавалі гэты матэрыял. І ёсць яшчэ адна вельмі важная крыніца, пра якую варта сказаць, якая асабліва моцна паўплывала на мяне, якая ахапіла мову 19 стагоддзя, якраз гэта прамежкавы этап, самы такі складаны момант для мовазнаўцаў, для сацыялінгвістаў, гэта вядомы слоўнік, які дасюль не выйшаў, так і не быў ніколі апублікаваны, але захоўваецца ў Вільні ў бібліятэцы ў Рублеўскіх, з якім я працаваў, і дзякуючы якому я бараніў сваю дысертацыю, гэта слоўнік Язэба Ціхінскага. 16 кілаграмаў гэтага матэрыялу захоўваць, калі прыйшоў, замовіў гэту рукапіс, мне адразу літвійская бібліятэкарка сказала: «Вам все 16 кілаграмаў?» І яна была вельмі сцешана, што нарэшце беларусы вяртаюцца да гэтага матэрыялу. І там апісана мова беларуская 19 стагоддзя, і мяне нават, я, в прынцыпе, адкрыты, і я лічу, што я з фемінітывамі, мяне нічым не здзівіш, я часта сидзеў з ротам адкрытым і ў этой бібліятэцы, і таму што там зафіксаваны многія фемінітывы. Прафесарка, кабета, якая працуе прафесарам у 19 стагоддзі. Дзе былі такія кабеты ў Беларусі, я не ведаю. Ну, прыклад, Язэп Ціхінскі апісваў жанчын у Аўстрыі, ў Нямецчыне. Таксама мне цікава, ці былі такія жанчыны ў Аўстрыі, ў Нямецчыне, тым не менш, такі шматлікія фемінітывы зафіксаваны. То бок паказваюць, што беларусы на 19 стагоддзі, і там не больше за 450 фемінітываў, агентываў, якія вельмі смелыя, які паказваюць, што беларусы і беларускія, аказваецца, фемінізавалі нават тады, калі гэта нібыта они не карыстались мовай, але нічога не друкавалася, але яны выкарыстоўвалі. Таму вось гэты матэрыял асабліва моцна паўплываў на мяне, і ён легітымізуе, падтрымлівае нас, таму што гэта не нашы домыслы, не нашы додумы, гэта не нашы фантазіі. Фольклорысты, этнографы маглі таксама памыляцца, маглі не так запісаць. Ён все-таки быў лексікографам і мовазнаўцам, і ён гэты матэрыял збіраў
ну, на досить професійній основі. Тому ось цей матеріал показує цю лакуну, цілком була, мовознавство була ця лакуна дюра, як ми називаємо, так? Язеп Чехінський словник, який досюль 16 кілограмів не опублікований, це знову питання в працях, ми сьогодні шмат кажемо про те, що от ще матеріал, який треба друкувати, лічбовувати, виводити для публіки білоруської, і так само це словник, який допомог мені і нам, і так само словникова частка монографії так само опирається на це дослідження. Ну, мы так потиху посовываемся и уже просунулись у 20-е стагоддзя ў выніку. Цікава, я так не планаваў, но атрымліваецца такі гістарычны шлях у нас. Мы прыходзім тады, напэўна, да гадоў 1920-х, ну от міжваенны час, так? Там ад Ластоўскага і далей. Было штосьці наконт фемінітываў у БССР, у саўгодняй Беларусі, штосьці цікавае сказаць? Ну, ось той період, який ти згадуєш, дослідження не було, але коли ти аналізуєш мову, літературну, там, текст, там, Зарецький, Гарецький, Кузьма Чорний, ти бачиш, але і словники так само, які можуть знайти, Байков, Некрашевич і інші, ми знаходимо, і Байков, Некрашевич, ми ведаємо цю історію, да, він працював з рукописом Язепа Тихінського і брав оттуль многие слова, у тим ліку фемінітиви, бо вони шукали, так само, це вельми важливо, правда, шукали не просто як створити нове, але шукали корені, шукали певну лінію, на яку можна опертися. І коли аналізуєш цю мову, я сказав, що не було дослідження ніводного на той момент, але коли я аналізую мову, що було зроблено під час моєї дисертації, то ти бачиш, що кількість фемінітивів, як стверджував Павленко, справді узростала. Особливо вибух відбувся під час білорусизації, коли і справді роль жінки ще більше зміцнилася, коли з'явилися там і комісарки, і міністерки, реально. Чемпіонеси. Справді білоруська преса 20-х років писала чемпіонеса, потім відмовилася від чемпіонеса, сказала, що все-таки будемо писати чемпіонка, так пригожий. Але тягом 7-8 років існувало слово чемпіонеса, яке преса тогочасно використовувала. Але вельми цікаво еволюцію, що створились нові слова, заміни відбувалися, хоч не було досліджень, але були ось такі тенденції, які ми назираємо. І особливо, звісно, навіть не словники, а пригоже письменство мені допомогло. І тому, коли ми сьогодні назираємо ситуацію, коли білоруси ставлять під сумнів і кажуть, що це не властиво, для мене це просто признання того, що люди, які це кажуть, не ведуть білоруської літератури. Цікаво. Значить, коли казати про другую полову 20-го стагоддзя, коли я правильно розумію, було б несправедливо сказати, що фемінітиви відсутнічують, що у літератури так само зустрічаються, і Павленко робить своє дослідження. Так, Павленко, він вже 20-й рік не займався, він старобілоруський, але коли працював, то ми бачимо, що створилися нові фемінітиви. У літератури? У літератури, письменники, особливо письменниці, сміло. І вони це, навіть вони не створали, ми назираємо це то, що, особливо, коли ми аналізуємо фольклорний етнографічний матеріал, ми бачимо, що письменники і письменниці просто брали то, що існувало в діалектах у розмовній мові. Вони рідко створали слово. Навіть, ну, не хочу після Другої світової війни перескочити, але вони не створали, вони просто, ну, чемпіонеси, можливо, були створення, але всі останні вони просто гляділи, як промовляють люди. Тому... А коли починається ось, скажімо, білоруське відродження у 1990-х, так, цей період, ми бачимо вертання до фемінітивів, що там у нас? Так, у 90-х годах якраз от це відродження, і ми бачимо, і тут, звісно, треба одразу крейсера взяти нашу Ниву, яка просто ось, ну, она не один была крейсерка, тем не меньше она была вельми доступна и популярна в Беларуси, правда, потому что я не веду тут гутарки про диаспорную литературу, якая, это еще вельми важная тема, якая фемінізувала завсёды. При этом досить цікаво назирати консервативні коли фемінізували, але це не тому, що они были феминистами, феминистками, нет, а тому, что это было натурально властиво в белорусской мове, они это робили. Але они не имели такого моцного впливу на Беларусь. А и тому вот наша Нива якраз она отражала, параллельно она опиралась, конечно, на пригожее письменство репрессованное, на белорусизацию 20-х годов, але частково наша Нива, конечно, она
чэрпала, мела кантакты з дыяспорай і праводзіла многія словы слоўкі, в тым ліку фемінітывы, які былі ўласцівы у дыяспоры. Ага, а што пра дыяспору? Тут вельмі цікавая тэма, тому што дыяспора, я ж пачала казаць пра тое, што калі аналізуеш мову дыяспоры, асабліва на прадмет фемінізацыі, я таксама кожны раз прыемна здзіўляўся. Таму што вельмі часта гэта святары, якія пісалі тэксты, і ты ад них не чакаеш, а они выкарыстоўваюць отец Александр Нацан, Леў Гарошка, якія пісалі тэксты, напрыклад, часопіс, я думаю, Божым шляхам, і там, калі размова ідзе пра жанчын, то яны аўтаматычна выкарыстоўвалі фемінітывы. А яны раслі ў беларускамоўным асяроддзі. Я сам ведаў асабіста айца Александра Нацана, я шмат чытаў айца Льва Гарошку. Яны ўсё сваё жыццё пражылі ад маленства ў беларускамоўным асяроддзі. Таму гэта тое, што яны выкарыстоўвалі фемінітывы, гэта не значыць, што гэта не таму, што навучыліся недзе, а гэта проста натуральным чынам для іх. Так. Цікава. Можа быць, мы паглядзім на наступны слайд якраз, каб паглядзець на сучаснае, што адбываецца з фемінізацыяй у сучаснай беларускай мове тады, так? Наша Ніва, пэўны, в той романтычны перыяд стала на пазіцыю, она, па-перше, тады карысталась Тарашкевіцай, і, натуральна, она актыўна прасоўвала і вельмі часта стварала фемінітывы, пра што яна і заяўляла. Але цікава, калі наша Ніва адышла ад Тарашкевіцы і перайшла на афіцыйны правапіс, адпаведна, зменшылася колькасць фемінітываў. Правда? Так, безумоўна. Мы робім аналіз і сучасны, параўноўваем з тым, што і нават цяпер многія там лідаркі, прэм'ер-міністркі у нашай Ніве, они все-таки пазначаюць іх у мужчынскай форме. У мяне, окей, вот што дакладна мяне хочацца запытацца, каб гэта і прайшло без адказу. Я рэдагаваў Вікіпедыю некаторы час таму назад артыкул пра адну з лідарак. І я напісаў пра яе ўжо ў паліталягіня. Гэта было ў наркамаўскай Вікіпедыі, і мяне выправілі, і там быў каментар, што не трэба русізмаў, так? Што чамусьці адміністратару Вікіпедыі, у беларускай Вікіпедыі, паліталагіня гучала як русізм. Ён меў рацыю? Гэта хутчэй сведчыла аб тым, што ён, адміністратор, таксама расійскамоўны, ён ведае цудоўна расійскую мову, дзе сапраўды выкарыстоўваецца гэта форма. Але гэта не азначае, што гэта няма формы беларускай мовы. Гэта паліталагіня, і не таксама вельмі актыўна, не толькі гэта слова, якое паўстала ў Беларусі пад уплывам расійскай мовы, але якое функцыянавала на маргінезе, але ў дыяспары. Этналагіня, паліталагіня сустракались і ў дыяспары. Таму я бы адміністратор гэта часткова толькі меў рацыю. Нет, гэта не русізм, ён проста не ведае гісторыі беларускай мовы. Які сэнс тады займацца фемінітывамі, звяртаць на гэта ўвагу, прысвячаць гэтаму манаграфіі і заахвочваць ужыванне? Гэта складанае філасофскае пытанне, але калі можна, коротка вельмі адкажу, таму што тут можна прызму ўводзіць люблю, не люблю, прыгожа, не прыгожа, якой няма ў навуцы ў сацыялінгвістыцы. Для мяне адказ просты. У сацыялінгвістыцы, у мовазнаўстве ўвогуле, фемінітывы маюць вельмі рацыянальную канкрэтную місію, азначэнне і канкрэтызацыю. Без чаго мы губляем, мы можам в кантэкстах нешта не разумець. Гэта вельмі канкрэтна. І гэта, канешне, я ўжо не кажу пра сімвалічную функцыю, она таксама вельмі моцная. Таму што якраз я быў на стажаванні ў Парыжы і пазнаёміўся з швайцарскім мовазнаўцам, з ягонай працай, ён псіхалінгвіст. І он якраз правялі даследаванне у Швайцарыі, франкамоўнай частцы паказваюць, што дзяўчаты франкамоўнай Швайцарыі, калі не выкарыстоўваюць фемінітывы, яны хістаюцца ў выбары сваёй прафесіі, калі хлопцы адразу адначасова яны ўжо ведаюць, кім яны хочуць быць, і менавіта з-за таго, што слова, напрыклад, пілот выкарыстоўваюць хутчэй па мужчынскай форме. Яго няма фемінітыва, і дзяўчаты хацелі быць пілотамі, але яны кажуць, калі тлумачаць псіхолагам дзіцячым, кажуць, што такого няма слова, таму мы не можам, мы будзем там ісці. І яны выбіраюць тое, што існуе. То бок, я ніколі сам не думаю, мы, гэта, конечно, былі здагадкі, але я не псіхалінгвіст, і гэта вельмі цікава мне падштурхнула, што гэта сімвалічная функцыя яшчэ ёсць. Сапраўды, гэта арыентыр вельмі моцны для дзяўчатаў, для пытання эмансіпацыі. Але мы
я не хочу сказать, что я ставлю это на порожнюю чергу, это вельмі важно для меня так само особисто, але як для мовознаўца для меня важна конкретная функция. Слово, яно означает, плюс, коллеги, не забываем про моўную багацце разнастайнасць. Это фемінізацыя, это так само лексичная наша разнастайнасць и багацце. Про это так само писал Павленко. Он сказал, что это не только означало жанчыну, ейную роль и так само это этап эмансіпацыі, але гэта узбагачала мову. Чаму мы павінны збядняць мову? І гэта конкретное значение тому, что я могу прыклад уже тыповы прывесці, чаму важно выкарыстоўваць фемінітывы. Наша Нива писала новины, когда наша Нива вернулась до официального правописа, была новина такая, новина. Я думаю, вы все читали ее. Президент Эстонии, премьер-министр, побрался шлюбом, там было Президент побрался шлюбом с премьер-министром. Да, там такое. Я сразу читаю, я ведаю, что в этих краинах еще нема законов таких, как гей шлюбы, да, лесбі шлюбы, як это можливо. И потом, конечно, я читаю, что это была жанчына у Латвии. Але наша Нива выкористала маскулинитивы, она минимизует феминитивы, боится, не хочет их. И тем самым она сама створила такой гендерный экивок, да, вельми дивный момент, что она вот, и такие вот, когда поставили феминитив, да, все было бы ясно одразу. Я не говорю, что это нормальный свет мужчина, жанчына, но это было принаймні все ясно. А вот наша Нива сама себе перешла, отмовилась от феминизации и створила дивную ситуацию, когда нават не зразумела, а шапки они вельми кидают в воду, правда, одразу? И таких прикладов насамрэч шмат. Тому вось гэта канкрэтызацыя, калі фемінітыв был бы, мы все бы зразумели, мы бы не заблытались, мы бы зразумели одразу, что ёсць што. Ну і тады маё апошняе пытанне, якія стратэгіі могуць быць для заахвочвання ўжывання фемінітываў? Может быть, прыклады у нейкіх краінах, як гэта адбываецца? Ну, в звязку пасля 2020 года мы цяжка казаць пра стратэгіі, тым не менш, калі мы нават у выгнанні, у нас плюс две мовы, два стандарты, две Википедии и гэтак далей, мы можем гэтым карыстацца і развіваць. Плюс, такой рекомендации моцныя, цэлыя рекомендации мы ствараем, але рекомендации, звычайно, ніхто іх не слухае. Важно сказать вот что. Коли мы читаем, я завсёды раю, просто читайте, перачитывайте классику, белорусскую литературу и Клесякіню. Читайте, и там эти все слова есть. Потому что, например, не треба стварать новые слова, потому что, в принципе, все феминитивы уже, они існують. Я завсёды люблю приводить приклад Ян Кебрыль, так, відомий письменник, мужчина, який не створил, лічить, что он створил слово «педагогица», а он выкарыстоўваў толькі слово «педагогица». Он сказал, что я не могу. Он взял его с диалектной белорусской мовы, с региона, где он жил. И он сказал, что як казать педагог, когда у нас там больше за 85% педагогов, это жанчыны. Это не, и в белорусской мове мы не можем так казать. Это сказал Ян Кабрыль. То бок, и когда мы читаем, перечитываем просто белорусскую литературу мастацкую, мы уже там находим все необходимые ориентиры, все необходимые слова и словки. Зразумела, мы теперь меньше читаем, молодое поколение меньше читает, тому мы створаем эти книги «Словники гид», где прямо уже одразу есть гэты словничек с конкретными словами. На жаль, это не тлумачальный словник. Наш проект у будучыні гэта стварыць, я уже пачаў невялічкую працу у гэтым кірунку, тлумачальный словник феминитив, тлумачальный словник феминитиву, где тлумачатся все приклады, спасылки, кто сказал, где сказали, потому что вельмі часто лічаць, что это словник, я сам ствараю слово. Так, что ты придумал? Тут ніводнага слова ад Уладзіслава Гарбацкага няма. Это навуковый падыход, все словы, только якія былі зафіксаваныя в сеціве, у романах, у літаратуры, у дыяспорных прэсе, гэтак і так далей. Ніводнага фемінітыва ад мяне там няма. Вялікі дзякуй, Уладзіслав. У нас яшчэ ёсць 5 хвілінаў на нешта такое, так што мы можам вам даць слова. Запытвайцеся, каментуйце, спрачайцеся. Падымайце руку, я падыйду з мікрафонам. Коллеги, так. З фемінітивами більш-менш зрозуміло. А що, як ви бачите, як вам здається, ці приживеться стратегія таких гендер-хэпов,
Гэта можа прыжыцца, гэта таксама вельмі важная тэма. Сапраўды мы тут кажам пра фемінізацыю, але тут часу мы абмежаваны. Мы цудоўна разумеем, гэта вельмі моцны важны рэсурс, якім трэба, але часам ён не працуе. Мы часам, калі, напрыклад, мы працуем, я выкладаю, я выкладнік, я працую в універсітэце, і у групе ёсць студэнты небінарныя асобы, і я разумею, што альбо ёсць дзяўчаты і лесбійкі, якія кажуць, што мы супраць фемінітыву, мы хочам маскулінітыву, і мы павінны рэагаваць на гэта. І таму сапраўды вось варыянт такі, пра які вы кажаце, можа дапамагаць в такіх сітуацыях. Мы можам казаць там шаноўнае сяброўства, шаноўнае там, не ведаю, чытацтва, шаноўнае студэнцтва, каб нікога не пакрыўдзіць, а ахапіць всіх. Таму мы вельмі крытычна разумеем гэту місію. Мы кажам, што фемінізацыя это панацэя, выйсце з усіх, але гэта вельмі важны рэсурс таксама, мы не павінны забываць. Але часам павінны ўлічваць іншыя сітуацыі і тады вырашаць гэта іншым шляхам, вот я пра што вы кажаце. І мова таксама гэта дазваляе. У нас ёсць словы, якія ахопліваюць нейкія супольныя назвы, агульныя назвы. І таксама, дарэчы, Паўленка таксама паказваў, старабеларускае гэта было. Рыцарства, купецтва, то бок гэта такія зборныя словы, якія мы можам выкарыстоўваць сапраўды, каб нікога не пакрыўдзіць. Калегі, калі можна, каб на завяршэнне зусім, калі цікава будзе, просто падысці, я заўсёды кажу, да любых выдавецтваў, якая сітуацыя сацыялінгвістычная з фемінітывамі. І паглядзець, как розныя выдавецтва, розныя аўтары і аўтаркі оформляют книги и пишут, например, был целый выбух 10 год тому назад, когда амаль что все выдавецтвы начали писать корректорка, редакторка, коли редакторка, корректорка, женщина. Теперь я назираю, я как сценарист хожу, подпильновываю, бачу, что многие выдавецтвы начали осторожничать, и мне диво, выдавецтвы в выгнании, мы больше привилегированные ситуации, мы можем себе дозволить. А тем не меньше, нет, навод у выгнании белорусы-белорусские хистаются и вертают маскулинитивы. Они не пишут, не описывают женщину с допомогой феминитива, коли слово есть. Корректорка, редакторка, иллюстраторка, дизайнерка, а пишут дизайнер. Але есть выдавецтвы, я не буду робить рекламу, якія активно, але яно не одно, не только Скарина Пресс, але есть іншие выдавецтва, якія активно, принципово пишут завсёды феминитивы. И вот просто поназирать, погортать, и вам будет такие невеличкие зрэз социолингвистичные, вы сможете сделать сами самостоятельно. Феминизуйте, потому что так завсёды робили белорусские письменники мужчины и женщины. Мужчины, которые не стояли на позициях феминизму, але это робили натурально, потому что это был так само ресурс не только феминизму, как сегодня это является, это сапраўды и так, але это и ресурс натуральной белорусской мовы завсёды был. Тому, коли ласка, фемінізуйте, читайте, перечитывайте классики, які вас больше переконають, чим Владислав Горбацький, можливо. Ян Кабриль, Кузьма Чорний, я переконаний вас, і Олена Василевич вас переконають більше, чим я. Велике дякую, Владислав. Підходьте до стенда Скарина Пресс, де можна знайти і монографію, і словничок, називається «Гід по фемінізації». Дякую. Мы працягваем, звярнуўшыся да ўрачыстасцяў, наступная імпрэза нашага фестывалю – гэта уручэнне прэміі імя Францішка Бахушевіча. Дорогие коллеги, мы зараз пачынаем урачыстую церемонию уручэння прэміі імя Францішка Бахушевіча, прэміі беларускага ПНА. Я прошу долучиться до меня дорогого Андрея Ходановича, скласти мне компанию. Я постараюсь не читать верш Хмарки сегодня. И дорогого Владимира Орлова попрошу так само долучиться сюда. А будем? Докладно? Просто мы не стримили розыгрыш альбома. Ён казаў пра гэта і на стриме, і... Што ж, у гэтай утульнай кампаніі
чальцоў рады беларускага ПН, аднаго з заснавальнікаў беларускага ПН. Мы
Добрые люди, давайте з вами адразу пачынаць, даўжэй трываць немагчыма. Пачынаю хвалявацца, разліваць ваду і гэтак далей. Тое, што зараз адбываецца, мае умоўную назву «Свабодныя і рыфмаваныя вершы на прадмове». У прынцыпе, класік пісаў: усе вершы свабодныя, кожны верш, правільны верш, незалежна ад формы свабодны. Але у нас ёсць дадатковая опцыя, яна залежыць ад нашых смакаў, нашых выбараў, нашых сілаў, нашых скілаў, нас, розных хлопчыкаў і дзяўчатак, паэтак і паэтаў, якія зараз чытаюць, а мы мадыруем. Я, Андрэй Хаданович, у прыўкрасным сёння таварыстве, я думаю, я моцна выйграю ад яго, бо дачынюся да таленавітага, прыгожага, іскрамётнага, якой ёсць Дар'я Бількевіч, цудоўная паэтка, дасведчаная арганізатарка шматлікіх чытанняў, слэмаў, батлаў, турніраў, фестываляў, усяго, што адбываецца навокал, перакладчыца тэкстаў песень, і я б падтрымаў Дар'ю Бількевіч апладысментамі ад недаўняга часу яшчэ і спявачку уласных песень. Дякую. Такое адчуванне, што я ўжо зараз павінна пачаць чытаць вершы. Я не ведаю, як ты мяне будзеш прадстаўляць праз пару паэтаў. Прыйдзецца паўтараць? Не знаю. Нашмат цеплей. Окей. Добра, я бачу, вы ўжо займаеце месцы і рыхтуецеся слухаць, таму хачу запрасіць на гэтую сцэну першую аўтарку. Мушу прызнацца, што гэтая паэтка адна з маіх самых любімых паэтак. І я лічу, што яна сапраўды геніяльна працуе са словам і стварае насычаную, вельмі моцна насычаную сэнсамі паэзію, вельмі лаканічную. Калі-нікалі мне здаецца, што яна нават крышачку шкадуе словаў для сваіх вершаў, але у гэтым ёсць свой шарм. Паэтка, перакладчыца, лаўрэатка прэміі Наталлі Арсеньевай Ганна Шакель. Я скажу, што тут ёсць некалькі опцый. Вышэйшая стойка, ніжэйшая стойка, а можна усесціся і сабе седзячы чытаць у мікрафон, як каму камфортней. Добрый вечар. У хвойным лесе стаіць дом. Там яшчэ нікога няма. Там ёсць шчасце. Шчасце жыве, пакуль яго не напаткаюць. Там ёсць гліняны посуд, ходнічкі, сатканыя з парэзаных кашуль нашых дзядоў і сырыя дровы. Але печкі няма. Шчасцю цёпла. Там ёсць старая шафа з лістамі і фотаздымкамі ў размаляваных шуфлядах, якую выратуюць з-пад праваленага даху, калі там ужо нікога не будзе. У хвойным лесе стаіць дом. Твае вочы усміхаюцца яловымі лапкамі. Сны — гэта кнігі, што пішуць нам нашы памерлыя. Таму і варочаюцца ўначы пад коўдрай павекаў вочы, бо чытаюць. Твой твар у маёй памяці засветлены, як на нашых агульных фотаздымках. Што душу табе грэла? Нашу старэйшы за сябе шведар. Земляны пах і ланком. Памяць, рахманы, парфумер. Твой твар засветлены, нібы на ім Бог паказвае, якое белае шчасце ў царстве яго. Калі Бог праявіць сваё царства на маіх фотаздымках, мой твар будзе пахнуць зямлёй. Дух мой, хадзі куццю есць. Баба Маня нарадзілася ў сям'і з палямі сенакосам і лесам. Бацька ведаў, як сабраць радыё і не жадаў ведаць ні кукарэку ад чалавека пад сталінавым партрэтам. Радыё, палі сенакосы лес забралі разам з бацькам. У сям'і нарадзілася ціша.
Покой лишний отдали в войну партизанам. Куда идешь, девка? Мама по хлеб послала, прикрывала хустинкой леки. Огонь над хатой палаў, як трох нямецкіх цукерак, абгорткі чырвоныя некалі. Паштальёнкай разносіла весткі, і благія, і добрыя. Жыццё як карова, бела-чорная. Адбудоўваўся дом, насаджваліся гароды, малако калгасных кароў вылівалася ва ўзнагароды. Расхрыстаныя грудзі квяцістага халата. Беларусь — тая самая хата. І сёння сніла бабу Маню, да змен надвор'я, да туману. У цягніку. Няма нічога утульнейшага для закаханых, чым месцы для інвалідаў. І тыя бездапаможныя ў сваёй слабасці. На крыж спяць шляхі і чакаюць вакзалы. У цябе для чакання няма адмысловай залы. Холад вагона ваду тваіх заляцанняў перакладае як пару. Твой нос па маёй скроні, працяжнік паміж намі. Цягнік — працяжнік паміж гарадамі. Крэмзую літары на ледзяным акне электрычкі. Мароз да іх ставіцца дыякрытычна. Я непісьменная і здаровая, суступаю месца. Сядай, пасажырка. Мае кантралёры паставілі на яго квітку кропку і высадзілі мяне на станцыі Раманы, бо я не захоўваю правілы пунктуацыі дотыкаў. Увяжу табе ў шапку свае валасы, і яны пасівеюць на тваёй галаве. Камуня. Вось крывава-млечны шлях майго цела. Бяжы. Як круглая, як поўня, вернешся, напэўна, ў кропку А. Як крывавая, як рудая поўня, раву. Я вялікая, як жнівеньская поўня. Рады? Кратары майго твару кратай. Снежень, студзень, люты, чэрвень, ліпень, руды. Туды, дзе моляцца на месяц малпы, хадзем. Поўню, як булку, з'ем. Малако майго цела збегла з ім. Эмігрантам. Каленка сонца вытыркаецца з дзірак аблокаў. Зімовы дзень мне пасярэдзіну лыткі. Я плятуся, калоцячыся дадому, як падлетак. Ці то холадна, ці то страшна. Разаб'е бэс вокны, кулаком гронкі, прылепіцца да шкла ўснешлівымі шчупальцамі, будуць бэзавай камерай мае пакоі. Душыся вясной, здыхай, або пакахай і дыхай. Над брукаванкай звонкай. Няўжо ты забыўся, бэз? Навужо угадаў гаспадароў, карона якіх сонцам крыжоў нашых стала. Ці ты забыўся, бэз, на песні Забайды Суміцкага, што за вушамі прыёмніка суніцамі трашчалі, бэз? Шапчы шыбам вершы чацверавуснымі ратамі. Калышы шыбы пяшчотнай калыханкай. Ліловымі вочкамі заплюшчы вокны мае. І буду спаць ачышчанай рыбай, бы перламутравую луску прадаўшы. Я нацягваю чаравікі, мой цень хадулі. Цень зрывае з дрэваў грушы, гладзіць падарожных па прыгожых патыліцах, паверхамі слізвае, на секунду скрадае святло з чыхсці спалень, наш хуліганскі хаўрус хаваючы.
круціцца стрэлкай цень, стрымліваючы сузалежнасць бегу майго і часу. Дома мы з ценем ходзім босыя, трымаючыся за ногі. Горад уздымаецца овацыяй, пляскае ладкі галубінымі крыламі. Кланяюся, каб апладысменты не сталі аплявухамі. Дзякуй. Это была Ганна Шакель. Почему так слабо? Давайте я скажу некалькі словаў пра гэтага чалавека, а вы мне скажаце, хто ён. Паэт, які вярнуў іранічнай беларускай паэзіі драматызм і трагізм, які падняў рэп да высокай паэзіі, а заадно пашырыў паэтычную мэтавую аўдыторыю да рэпавай. А яшчэ, калі вы чуеце знаёмага ці незнаёмага выканаўцу, і тэкст песні вам нечакана падабаецца, вельмі вялікая верагоднасць, што менавіта ён яго напісаў, ну, альбо пераклаў на добрую беларускую мову. Рыжкоў! Віталь Рыжкоў! Всім прывітанне, катэгарычна не згодны з усімі падказкамі, апроч майго прозвішча. У 20 ты ўвесь такі апупемны, моцны духам унутраны стрыжань, у 30 досвед з душком балотная жыжа, пупковая грыжа. Сябры абіралі твой бок, а проста пасля перабегчы на іншы, цяпер усе ў курсе навокал, хто тут з усіх самы рыжы. Нібыта і сам ва ўсім вінаваты клубок не разблыты да гэтай пары, я ведаю усім насамрэч, глыбока пляваць на гэта згары. І самому направду абрыту, увесь гэты крык і адвечны надрыў, і полымем сінім усё б гары, але фенікс паліць сябе знутры, а што тут у вас? Гэтак же душна ад крывадушча патрэбны кандзёр, а я тут у белым увесь стаю, не даць не ўзяць д'Артаньян, мушкетёр, типа мацёры паэт, здатны хіба на такое ныццё і псеўдаінтэлектуальны гон толькі пад прыкрыццём. Я спрабую прагнаць гэты мозгуацёк на мараўадзёр, перахварэў, зразумеў, тут вайна, бяры, што хацеў, уцякай, марадзёр. Ад плётак і цёрак уцёк, азірнуўся, а тут неземное жыццё, гэта я ў пекле, і я пераблытаў кацёл. Але не будзе рэспаўну, будуць адно зруйнаваныя планы, спраўна мазгі раз'ядаць і плаўна будуць бухлом выкручваць страўнік. Жыццё ты праспаў, прачнуўся вось у гэту аднастайнасць. Удача была, але ты не ў стане быў расшпіліць ёй станік. Але нармальна, мама. Няма ніякіх ваганняў зданняў, мішн компліт, віншаванні, ты з поспехам праваліў заданне, ну і хер тады з вамі. І што б вам там пасля пра мяне не казалі, я проста тут канспектую жыццё. Бог прымае экзамен. Дякую. Унутраны горад, як верш з адзінай метафарай, пляскаты і просты. Паэму ім жы востры, лёгка прасці ад мяжы да мяжы, абы было з кім. Ягоны архітэктар сам, відаць, не думаў, як тут будзе жыць. І он ставіў мост у разліку, што рака сама прабяжыць пад мостам. У самым цэнтры каменная постаць, як костка ў горле горада, і раз на год з гонарам, альбо без гонару, тут ладзяць парады паразаў і перамог. Бывала дзіўна і сорамна, калі падчас правядзення іх мог прысутнічаць хтосьці. Зазвычай на іх адзінока маршыруюць косткі, і вельмі рэдка бываюць госці. Сумна і бязлюдна на цэнтральнай плошчы, пад якой невядома навошта, па трубе цячэ памяць падземнай ракой. Архітэктар так і не здолеў прыдумаць, што рабіць з ёй. Для выпадковых людзей без імён квартал з вільготным жытлом. Тут рыпяць старыя арэлі з ветрам ва ўнісон і хіліць у сон. Стваральнік працаваў тут у сезон дажджоў, і ён зрабіў спальным увесь гэты раён. На сцяне надпісы неразборлівым почеркам, і на гэтай вуліцы збочваць зусім не хочацца. Бо невядома, чыя тут вотчына, тут гарэлі будынкі, і пад заваламі яшчэ нехта паварочаецца. Хай ідзе туды хто заўгодна апроч мяне, я проста заплюшчу вочы і пачакаю, пакуль усё скончыцца. Я невідочны. Няўжо гэта сюды мы крочылі, і давай паварочваем. І проста пакінем ноч над імі, можа і будзе іначай аднойчы, але пакуль занадта змрочна, давай пройдземся моўчкі. Хадзем далей уздоўж цяністых алей, дзе гнёзды звілі сівыя сівілы і з усёй сілы услухоўваюцца ў цішыню, але нічога не чуюць і дасылаюць жыхарам начныя жахі сню, якія я, дарэчы, таксама сню.
Ведаеш, часам тут не так ужо і змрочна. Часам тут нават больш ці менш ёсць правіла якое, як жыццё не зменіш, калі падсвядома для існавання сабе абярэш месца, дзе павольней за ўсё пастарэеш, а можа і не памрэш. Аднойчы я пасялюся ў верш. У самым цэнтры каналізацыйны сток, куды ўвесь час нетаропка, услед за паводкай, сцякае ўвесь горад, увесь анклаў з усімі дарогамі і высоткамі, з насельнікамі і архітэктарам недаробкам, каб зрабіцца ўсім, што навокал, і аднойчы ператварыцца ў кропку. Дзякуй. Ой, я взяла не той микрофон. Андрей, прабач. Гэта быў Віталій Рыжкоў. Давайте яшчэ разок падтрымаем. Вершы наступнай аўтаркі я ўпершыню прачытала ў адным беларускім онлайн-часопісе і звярнула ўвагу на тое, як дэталёва там прапісаныя вобразы і на тое, што яны працуюць як машына часу альбо тэлепорт. Квір і фем-пісьменніца, паэтка, актывістка, аўтарка эка-хорару пра Беларусь Тоні Лажден. Усім добрый вечер. Твой язык белый, а мой не мой, зялёны, як першыя парасткі на падаконніку, зялёны, як спінка жука, што корпаецца ў садавіне, зялёны, як выцвелы контур твайго нязванага пацылунка на скроне, зялёны, твой язык зелёны, а моя не моя, чорная, чорная як торф, як вугаль, як атручанае попельнае паветра, чорная як зямельныя слёзы на абгарэлым твары, чорная як вусень пралежня паміж складкамі нелюбімага цела, чорная, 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 чорная. Цветки превращаются в ягоды. Шиповник, рябина. На губах обветренных едкая пленка от поцелуя, боярышник. Дни цепляются за одежду и оставляют царапины. Отощавшее лето из ливней. В холодной воде перехватывает дыхание от тяжести времени, от гула пустот. Я хотела расповести тебе о полях и лугах, но ландшафт сопротивляется речи, реки бросаются вспять и как собаки мчатся на развитальную зустріч. Having no conception of seasonal farewells. В темном сердце колодца ни эхо, ни отражение. Стричка нашего дотыку сшивает разрывы года. Поречка, калина, последний крыжовник сцеживают с языка кислый сок. The great harvest of language is сох. Перемаженная спелой ожиной я лежу помеж домом и нивой. Запомни мяне як краявід з паштоўкі, як фон для тваіх фотаздымкаў, як заднік для сямейных вакацый, як дэкарацыі для заручын. Запомни мяне як цнатлівы пейзаж, як траваедны камфорт, як лугавую пакору, як спакойную роўняць. Запомни мяне як статыку, як нязменнасць, як пастаянства, як аднатыпны паттерн, як аднастайнае мора колеру, як аднолькавасць. Запомни мяне як шчодры, бяздонны лішак і як нястачу, як свавольную глебу і як перасохшую шахту, як катастрофу і як бясконцую страту. Пакуль я яшчэ тут, запомни мяне як заўгодна. Проста запомни. Запомни мяне. І апошні верш, які я сёння прачытаю, гэта верш, які я напісала яшчэ ў 2020 годзе, пакуль жыла ў Менску. І гэты верш, ён прысвечаны беларускім жанчынам у палітзняволенні. Гэты тэкст напісаны на рускай мове, але сёння я вырашыла яго прачытаць, таму што месяц таму затрымалі дзвюх маіх вельмі блізкіх сябровак, якія працягвалі жыць у Менску і працягвалі працаваць у жаночым актывізме ў Менску. І сёння, чытаючы гэты тэкст на рускай мове, я хачу ушанаваць іх памяць.
Как вы так живете? Нормально живем. Сегодня в 3 часа ночи я проснулась от спазма, от боли, для которой не было ни одного слова. Она была запечатанным криком, опечатанной квартирой, административной повесткой в комнату, где я раскрыла нижнюю полку шкафа, разложила свое белье. Я снимала и надевала трусы, снимала и надевала трусы, снимала и надевала трусы. Если меня задержат, не если, а когда, так будет правильней. У меня будет фора в 2, нет, в 3 пары трусов, целых 3 пары чистых трусов. Я смогу сделать из них прокладки, я смогу менять их и создавать иллюзию нормальности в камере. Я смогу высмаркиваться в них, я смогу подтираться ими, если необходимо. Политвязанки просят о косметике и трусах, о трусах, носках и прокладках. Эти смешные женщины, говорят люди вне тюрем, даже в СИЗО, они думают в своих трусах, косметиках и прокладках, о трусах, косметиках и прокладках. Мне не смешно, мне совсем не смешно. Я снимала и надевала трусы, мне было совсем не смешно. Я говорила вслух сама с собой, я говорила, хватит этой паранойи. Государству не интересен феминизм, государству не интересны женщины, государству не интересно ты и что ты делаешь. Ты никому не нужна, а тебе никто не знает. Ложись спать, я легла в кровать, но откуда тогда задержание фем-активисток? Откуда тогда 150 политвязанок? Откуда тогда пытки? В 3:20 я выблевывала свою тревогу над унитазом, отхаркивая йодированный привкус вродины. Я мычала, стонала, плакала. Вот так мы и живем в Беларуси. Нормально живем. Дякую. Тони Лаштон, давайте крышечку жвавее отгукнемся. Дякую. Паэт, у якога у адрозненне ад іншых сённяшніх аўтараў пры мікрафонах яшчэ няма кнігі. Але гэта дае мне падставы сказаць, аўтар, магчыма, самай чаканай неапублікаванай кнігі паэзіі. Аўтар, які аж тройчы публікаваўся ў інтэрнэт-часопісе «Таубін». Больш за яго, я думаю, там друкаваўся толькі Юлій Таубін. А чаго дасягнулі вы? Колькі-разовы удзельнік і абсалютны пераможца знакамітага менскага каляднага фэсту аднаго верша. У мяне ёсць думка. Калі гэты паэт не напіша на каляды вершы, каляды не настануць. Ну, альбо мне давядзецца ў апошнюю ноч тэрмінова нешта крэмзаць. Запрашаю. Люблю яго, шаную і падабаецца, што ён робіць лепей і лепей. Ілля Кульбіцкі, прывітайце, калі ласка. Вітанне ўсім. Было на скрайку горада балота. Балота посадили кашалота. Сказали, ты теперь болотный бог. Кашалот зернул на их и сдох. Мы с тобою крочим пешки по воде, и яны так само крочить по воде. Кажешь, мы не тонем, потому что с нами Бог, а яны не тонуть, бо яны гаўно. И далей наперад крочим по воде, ды трашчыць раз-пораз под ногою лёд. Романтизм. Поўня коўне, лось у човне, не спяшаючы плыве. Знизу нём полнокровны, зверху рогі ў галаве. Ззяюць вочы, быццам зоры, і трапеча паліто. Хоча ён даплыць да мора, сам не ведае на што. А на беразе рабочы будзе помніць доўга яшчэ, як на тле літоўскай ночы лось атраўнутам блішчэў. А гэта ўсё феі. Яны як звычайныя феі, толькі зусім маленькія. Але іхнія трупы добрабачныя з космосу.
Містерія. Ноги деколи робить со снегу глей. Ганна Кареніна уже разлила алей. Скриня у вітрині, нема верзя лухту. Здання з пустечі шибують у пустоту. Нейкий дзявак з драбіною. Між людей крочить один, без думок і без надій. Збочив у двор, проверив, хвоста нема і приставляє драбіну до жовтих хмар. Чорные у синіх трунах пільнують ноч, бразгаты ржавай зброі паўзе на ўзбоч. Гэта ж прыступкі лічачы ў галаве, лезе ў вышыні, дзе буравей раве. Выняў з кішэні, ашчадна садзьмуўшы пыл, вешае зорку проста на небасхіл. Апазарыла бляскам зямлю з гары, шлях адкрываючы новы для зор старых. Долам дзедыма гортвыя ліхтары, едуць 4 вершнікі, а не 3. Плачу ў хляве дзіцятка, а ён пачуў. Памятай, помста моя, і я плачу. Рака. Ад салюту аглухшы ды прапіўшы крыжы, шпацыруе Варшаву ў навагодній імжы. Тлум і гоман на вулках і няўцям мінакам, што кагосьці між імі выклікае рака. Панна лёду і паперы моўчкі з лавы ўстае і расходзяцца шэрані ад абцасаў яе. У тонкіх пальцах паветра заціскае як след, як аркуш альбома перагортвае свет. Знікла хмельная хмельна, вочы звыкліся ўжо, юбілейную плошчу замятае сняжок. Дзесь затупалі боты і закерхаў мотор, адсачылі паскуды. Дымчаць, як віхор. Не даедуць. Адразу з-пад дзявочай рукі галалёд засмяіўся на 4 бакі, а дзяўчына знікае за кулісай часоў, пакідаючы ззаду толькі віск тармазоў. Снег вісіць у паветры між кавалкаў нябёс. Тут прастора, як пушча, тут і час, як алёс. Гэта выварат Менска, веку вонкавы бок, дзе будоўлі і руіны запляліся ў клубок. Дзе тут шлях, дзе напрамак, ні чутно, ні відно, але трэба наперад, у глыбіні, на дно. Асцярожна і зважна панна ідзе напрамкі, разгінае прасторы, ды гартае вякі. Снег ад друзу стагоддзяў адлятае бышрот, выйшлі цені са шчылін, шчэрыць кожная рот, прагнуць бою жаўнеры людажэрнай маны, хоць мінулі ўжо войны, дзе палеглі яны. Атачылі дзяўчыну, цягнуць кіпці свае, толькі зданнем не ўгнацца за рукамі яе, што карункі за клёнаў рассцілаюць наўкол. Здані гнуцца, як карты, ды ўмерзаюць у дол. Снег старой бярвення абляпляе, як пух. Панна дыхае цяжка, пераводзячы дух. Шлях адолеўшы врэшце, прыхавана здаўна, да праўдзівай няміхі падступае яна. Снег кіпіць у паветры, кроў гудзе ў галаве, бо зялёная магма ў шарым змроку плыве, і трапечуць маланкі над паверхняй жывой, і калышыцца бераг пад тканіны сувой. І здаецца распорац, што з кіпучай вады узыходзяць усходу небылыя сады, а прыслухацца трохі і чуваць унутры, як на горцы каменнай горка ваюць вятры. Запрыкмеціўшы панну, прыціхае вада. Тут любога асілка ахапіла б жуда, толькі постаць прамая, прасцёрта рука. І тады да дзяўчыны прамаўляе рака. Я б цякла бесклапотна яшчэ гады і гады, каб не чэзлі крыніцы дзіватворнай вады, бо не толькі спакою, а і цудаў няма, там, дзе ўсцяж над зямлёю заўладарыць турма. Тож, як зменаў не будзе, так усім і скажы, то нарэшце пакіну я свае рубяжы, з глыбіні да паверхні шлях праб'ю напралом, і ў асфальтавым ложы распачну крыгалом. Хай жа ведаюць каты, брахуны і рвачы, як паўстану нікому ад мяне не ўцячы, не схавацца ні ў склепе, ані ўлезшы на дах, ані ў соснах між соснаў, ні на дне ў драздах. Разбірацца не буду, хто там цар, хто халоп, бо ад краю да краю гэткі будзе патоп. І ачысціцца горад, як сыду з пакваля, і адновіць крыніцы той, хто прыйдзе пасля. Каб жа шанец апошні дадзе целу і крыві, вось, бяры маю сілу, ты наўсцяж аб'яві. Благословенных тобою мой удар от меня,
а противников хевру шкодовать не мне. Измеется маланка по простертой руце. То не узамите хмельно был густым молодце, от глинтвейну в уморы гомонять минаки. Что им справа да нейкой не тутейшие игроки? Панна лёду и паперы телефон достае, и ховаются искры помеж пальцев яе. И ховается сила, да не перестає. Дякую. Давайте еще раз для Іллі Кульбіцького. Наступна я хочу запросить на гэтую сцэну паэтку, у якой вялікае сэрца. Яна, акрамя таго, што ў сваіх вершах расказвае гісторыі свае, чужыя, яна яшчэ іншым чынам запісвае, агучвае, пражывае гісторыі, важныя гісторыі іншых людзей і вельмі дапамагае ім. Валярына Кустава, сустракайце. Зрабіць так лепш, конечно. Дзякуй, сябры, дзякуй, Андрэй, дзякуй за запрашэнне. Мне здаецца, што сённяшняя імпрэза унікальная тым, што паэтаў, што не часта бывае, у сваёй бальшыні прыйшлі паслухаць паэты. І гэтая аўдыторыя перадусім складаецца з людзей, якія ствараюць літаратуру. Вельмі хочацца пераканацца, ці маю я рацыю ў гэтай тэорыі. Можаце падняць, калі ласка, рукі, хто ніколі нікога не выдаваў і не пісаў ніводнага верша. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тузін чалавек. Тузін чалавек. То бок моя тэорыя гэта праўда. І ад таго мне яшчэ больш усцешна пабачыць стокі знаёмых твараў, сваіх калегаў, паслухаць іхнюю творчасць, але не буду забіраць правы ў мадэратараў гэтай імпрэзы і займуся тым, што, уласна кажучы, мяне папрасілі зрабіць, гэта пачытаць свае вершы. Вайна, якая адбываецца цяпер у Беларусі, яна праходзіць, напэўна, я думаю, праз кожнага з тых, хто сёння тут сабраўся. І гэтыя вершы, якія зараз я зачытаю, яны былі напісаныя акурат незадоўга да маёй эвакуацыі і, верагодна, да пераезду некаторых з вас таксама. Быў шанец сысці з крывёю меншай, не выпала. Вайна забірае найлепшых, б'е ўдыхла іх. Ці прыйдуць яны за табой? Хлопчык мой, мілы мой, як іх трымае зямля, дзяўчынка моя, мілая, і гэта ўжо ненармальна, калі ты мне снішся штоночы, было б ідэальна сустрэцца жывымі аднойчы. Бог і любоў з табою, шанец утоплены ў леце, сумна, трывожна да болю у беларускім свеце. Ці прыйдуць яны за табой? Хлопчык мой, мілы мой, як іх трымае зямля, дзяўчынка моя, мілая. І другі верш. Ён таксама мае тое самае адлюстраванне. І ён пра вайну ў нашай краіне. Мне гэта баліць, і я прашу і хачу, каб мяне пачулі, і хачу пра гэта гаварыць. У маёй краіне вайна. У маёй краіне вайна. Кроў на душах,
кроў на снягах і балюча нават у снах. Ад таго і сну больш няма, у маёй краіне вайна, з ночы і ажно да відна. І ніяк не сыдзе зіма, і ніяк не пачнецца вясна, бо ў маёй краіне вайна. Гэткіх зімаў не помніць ніхто, не было яшчэ жалезнай зімы, каб сняжынкі лавілі ў село, каб як турмы стаялі дамы. І на голы лес гром упаў. Быць бядзе, браце, быць бядзе. Той, хто шчасце свайго не знаў, той чужое сабе ўкрадзе. Пасярод краіны сцяна, за сцяною з табою мы, пілігрымы тае вайны, прычакаем канец зімы. І астатні, апошні, трэці на сёння верш. Гэта верш пра смерць. Яна усміхнецца, далоні далонію возьме, і выдыхнуць зможаш глыбока, нібы упершыню. Смерць — гэта восень, памножаная на вышыню. Аб дыме суцешыць і мяккай котачакай пацалую ў плячо. Смерць, як глыток са сподачка, раз і ўсё. Прыйдзеце хутка, саван сцяжыны ўкладзе не таропка. Смерць гэта хутка, як новы дзень, як кропка. І нават амаль не складана. Маліся, мама, маліся, сыходзіць, калі дзеці, вершы каханыя, засталіся на гэтай зямлі. Дзякуй. Давайте еще раз привитаем Валерина Пустова. Прадстаўляючы Валерыну, я казала, што яна дапамагае многім людзям, і хачу тут нагадаць пра тое, што на дадзены момант падтрымка і дапамога патрэбна самой Валерыне і яе сям'і. І зараз просто хачу вас скіраваць на Facebook-старонку Валерыны, дзе вы зможаце знайсці ўсе неабходныя спасылачкі для падтрымкі. Асабіста я вам буду вельмі удзячная, калі вы гэта зробіце. Дзякуй. Неупэўненыя апладысменты. Хіба што людзі открываюць, разгортваюць свае фейсбукі. Не стрымлівайцеся. Прадстаўлю некалькімі словамі наступнага аўтара. Вы мне таксама, думаю, скажаце, хто ён. Магчыма, найлепшы паэт сярод беларускіх музыкаў і, магчыма, найлепшы музыка сярод беларускіх паэтаў. Сапраўдны аўтар песень філаматаў. Яскравы прыклад сіндрома самазванца. Зараз выпендруся. Апошняя літара алфавіту ў праекце «Эрік і я» робіць амаль рэлігійныя цуды. Аднойчы ператварыў 70% вады у 100% паэзіі. І ўсім хапіла. Уладзь Ленкевіч. Ні туди, ні сюди. Не, ну я справлюся, да, дзякую вялікі. Тут асобны жанр, гэта канферанс, я гляджу. Мы тут многія з Беларусі, вось, я вот нарадзіўся ў горадзе Мінску, люблю яго вельмі, і калісьці пісаў пра яго вершы, вот, пакуль што толькі ўспамінаць застаецца. Горад, як няёмкі блазан, што чапляецца ў транспарце. Горад, я цябе не слухаю, не гляджу, таксама мне пуста. Я занадта бачны, быццам літары на транспаранце, утаропіўся ў гумовую падлогу, змятую абцасамі. Музыка ў вушах з краіны падалей ад нулявога кіламетра. Я тулюся на параненым сядзенні дэрмацінавым, каб подых не справакаваў яго ад шыбы рыкашэтам. Я дыхаю сам у сябе, на справе ў складкі, наматаныя хусціны. Я столькі абутку абіў, аб чысціню яго вуліц.
Позіркі насельнікаў ды плітку на тратуары, але ніводнага следу ў ім не здолеў пакінуць. Гэта ён адбіўся ў мяне на твары. Адчапіся, адыдзіся, адстань, а прыкрылі мне твае абдымкі, кульгавая забудова сціскае клешчы. Абрыдла ўсеагульная млявасць ад тваіх старых фотаздымкаў. Ты не быў і не зробішся лепшым. До-ре-Мінск, до-ре-Мінск. На дзіва мажорна гучаць стамлёныя тралейбусы і трамваі. Урываюцца ў гарадскі мікс, мяняючыся правадамі. До-ре-Мінск. Цябе не мусіць быць тут. Не мусіць быць тут, ужо сотні разоў цябе ўрачыста хавалі. Мі-ре, досыць, скончыўся твой маршрут. Паабапал хор мінакоў хаўтурную песню спявае. Бачыш, цела ў труне, абабітай шоўкам. Гэта ты на старых паштоўках. Трошкі не рыфмы. На табе не сыходзіцца касцюм чалавека. Покаецца па швах. Ты страціўся, парасплёскаваў сваё. Дачакаўся гукавога сігналу. Не выдам сакрэтаў. Таямніца не лезе праз горла, вочы шклянеюць, сляпы дождж залівае. Праз прачыненыя дзверы ў пакоі запаўзае гара. Жыхары свежых паданняў шапталі. Зямля кладзецца пухам і цісне на грудзі, ды неяк па-свойску, нібы кот. Вуркоча, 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 а ўстаць усё адно не дае. І Андрэй тут згадаў штосьці пра філаматаў. Прачытаю новую песню філаматаў. Адным Сібір і Урал забралі радзіму і здароўе. Хтось сам сябе разбураў на абшарах Еўропы старое. Дэпрэсія, спліны, хандра, блюз, туга, меланхолія, опій, віно з гарла, корчмы, гатэлі, пакоі. Іхны свет дагараў і згодна з апошняю воляю абіралі самі форму таўра і колер полымя. Той-сёй жыццё нумар 2 будаваў, разграбаючы попел. Мемуары ішлі на ура, па краях раскідала краёвы некропаль. Ведай, старая Літва, альбо нічога, альба праз магілы твае прарасце у абрысах зубра, альба, рутэнія, альба. Дзякуй. А давайте яшчэ павысім градус. Уладзь Вінкевіч. Дашы падалося, што першая частка канферансу, калі я яе прадстаўляў як мадэратарку, была камплементарная. Цікава пыталася Даша, што я скажу далей. А далей магчымы канферанс напісаны на задняй частцы Дашынай вокладкі кнігі «Слёзы на ветер». Даша Белькевич не заканчивала филфакал, зато и читала поэзию и слухала живых поэтов. Можа таму зусім не хворая на снобізм і упэўненая, што творчасць або дапамагае людям, або нікому не патрэбная. А яшчэ дэбютная кніга Дар'і, з якой я чытаў гэтыя словы, узяла прэстыжную, вельмі сімпатычную, галоўную для паэтаў на сёння беларускую прэмію імя Наталлі Арсеньевай, але у цёмныя часы і больш чым год ніхто не мусіў пра гэта казаць. Тым прыемней прадстаўляць і вымаўляць. Лаўрэатка прэміі імя Наталлі Арсеньевай за кнігу «Слёзы на ветер» Дар'я Белькевич. Сёння мой плейліст складаецца з замоваў, і ён не завершаны, таму калі вы саспееце замовіць які-небудзь верш,
вы можете это, свое ожидание выказать. Вось. Формидабле. Стромае, строгае, каханне ў стылі стромае. Французскія, беларускія, цалуеш у вусны вузкія, летнія, іншапланетныя, абвенчаныя бранзалетамі, страсныя, стратныя, абмаляваныя кратамі, заблытаныя і забытыя. Ты і я. Маэстра, жетем, між пем, хризантем і систем, твой тембр, мір і гвалт. Падымаючы 2 як 5, я не стану страляць. Цягнік. Твоє серце так гучно грукоче, што палохае тых, хто хоча прилегчы табе на грудзі. Адбіваюцца такты чыгункі, я слухаю гулкае рэха на касцяным мосце рэбраў. Я купіла квіток на цягнік. Былі толькі плацкартны вагон. Мне душна і трэба дзяліць цябе з іншымі пасажырамі. Ведаю, да канцавой я не даеду. Я па звычцы прыходжу на мост, дастаю з грудзей каменьчыкі і шпурляю уніз, на рэйкі. Шчэміць сэрца. Гудок цягніка. Ты заўжды мне сігналіш. Вымяраем адлегласць хуткасцю гуку. Я застаюся ў сваім вымярэнні. Я слухаю. Я вырашыла, што дакладней мяне папрасілі, і я вырашыла, што трэба яшчэ разбавіць наш вечар менш загоннымі вершамі. Таму мара. Всё жыццё я марыла стаць порна-акторкай, але добрая доктарка парэзала маё цела, каб я не памерла. І зараз я маю агідны шнар, які сапсуе любы эратычны кадр. Як цяпер жыць без мары са шнарам? Спакой. Спакой. За месяц я з'едаю 1 пласцінку тэна-тэну. 1 пласцінка каштуе 7 рублёў. За месяц я выпіваю 1 бутэлечку валяр'янкі. 1 бутэлечка каштуе рубель 20. Галоўнае правіла чалавека на заспакаяльных – не мяшаць гамеапатыю з экстрактам і важнае з няважным. Пакіньце мяне ў спакоі. Ён каштуе 8 рублёў 20 копеек на месяц. Актуалочка, да? Колькі вашыя каштуюць? Ну, это калі пісалася, можа, ў 17-м годзе ўжо там інфляцыя, дэвальвацыя і ўсё на свеце. Доктор Вергілій. Я прыйшла да доктара. Яго звалі Вергілій. Ён прапісаў мне таблеткі ад алергіі і сказаў, што б вы там паэзіі не рабілі, вашым імем не назавуць разору на планеце Плутон, ні лакальныя авіялініі, ні вуліцу ў Бразіліі. Вы ўсе не паэты, вы ўсе лайно. Піце самі сваё віно. Я прачнулася ў халодным поце, рука зацякла, суха ў роце, цішыня. Пах земляны і сунічны. Якое шчасце, што гэта быў сон. Шкада літаргічны. Да рэчы, гэтую кніжку «Слёзы на ветер» можна купіць на стэндзе Андрэя Янушкевіча. Вось, калі раптам у кагосьці яшчэ няма, я ж думаю, што ва ўсіх ёсць моя кніжка ўжо. Так, замовы у вас не выспелі які-небудзь? Так, Алена? Я хочу замовить верш «Я говорю». Добра. Б'юцца ў вокны галінкамі дрэвы. Рабі стрэлы. Птушка дзюбай драпае шкло. Бяры пяро. Коціцца ў ногі чорны каменьчык. Вастры наканечнік. Слухай, я кепска страляю з лука. Божа, кожны робіць тое, што можа. Мы разам шукаем дарогу, якая ідзе ўгару. У хвіліны
маўчання нараджаюцца ворагі. Я гавару. Ёсць яшчэ якая-небудзь замова? Як? Ага. Словы растуць з языка раслінаю, палівай слінаю. Істотна, каб акрамя кветені і лістоты былі плады. Сарві з языка. Яшчэ мяне сёння папрасілі пачытаць карацелечкі маі. Карацелечкі для тых, хто глядзіць гэта онлайн. Працэс літаратурны, літаратурмы, літаратруны. Найлепшы прыватны псіхолог, навігатар на польскай мове. Далей проста. Мае мяса і косці толькі прыступкі, на шляху да зорак майора. Жыць у маёй краіне, як быць русалачкай, альбо голас, альбо ногі. І яшчэ адзін верш на завяршэнне. Бурбалкі ад дажджу плывуць уздоўж тратуару. Хочацца выбрацца з вечнага траўру, перастаць капаць з дахаў, якія едуць, пакуль я сяджу ў грамадскім транспарце. Кіроўца тралейбуса не адрывае вачэй ад дарогі, даючы рэшту, лічыць манеты на вобмацак і не памыляецца. Прыкладна так я ўяўляю сабе Бога. Мы едзем дадому напаўпустыя, наступны прыпынак таварная, а нам няма чаго прадаваць, бо самім амаль нічога не засталося, толькі квіток у светлую будучыню. Дзякуй. А яшчэ забыла сказаць, што з 14 лістапада у мяне з'явілася новая амплуа, якое называецца «Дакостка», і я спяваю песні, уявіце сабе. Гэта вымаўляю і самой не верыцца. Вось, таму я вас запрашаю на всякія стрімінгі, ютубчыкі, паслухаць песню «Дакостка» і Ластоўскі, цудоўны гітарыст, які стварыў музыку. Я стварыла тэкст, да, напэўна, лагічна. Песня называецца «Вішнёвая костка», таму ўсіх запрашаю да праслухоўвання. А яшчэ я тут засталася, таму што мне трэба прадставіць... Ой, токам б'ецца. Мне трэба прадставіць яшчэ аднаго паэта. Паэт зараз выйдзе на сцэну. Ён вельмі моцна натхняе. І да яго заўжды ідуць маладыя паэты, каб паказаць свае чарнавікі, свае вершы. Гэта чалавек, які, мне падаецца, ведае сучасную беларускую паэзію лепш за ўсіх. І хутчэй за ўсё чытаю яе больш за ўсіх увогуле. І гэта беларускі мужчына ў цэнтры Еўропы, паэт, перакладчык Андрэй Хадановіч. Я не збіраўся чытаць тэкста, які прачытаю, дакладней, чесна выкрэсліў з файліка, але пасля такога канферанса буду яго чытаць. Верш прызнання любові да ўсіх, хто сёння чытаў перада мной. Сходы. Не будзе замоваў, пастарайцеся гучна не крычаць, я яшчэ не умею чытаць тэксты, якія зараз, я іх першы раз буду чытаць, это новыя тэксты. Сходы. Дзеці бягуць па сходах уверх, з радасным крыкам і смехам, праз 3 прыступкі. І адкуль толькі сілы бурчыць наўздагон ім настаўнік, адстаючы, задыхаецца, гучна сапе, спадзяецца дагнаць. А дзіцячыя галасы ўсё вышэй, вышэй за вітраж суседняга храма, вышэй за крыж і званіцу, вышэй за песню званоў. Недзе ў тумане самы высокі голас кажа: «Давай заспяваем вось гэта. Ты ведаеш словы? Я не. Усё да канца ведае толькі настаўнік.
якому даўно не да песень, крывіцца, змахвае пот і слёзы з вачэй, пачынае, хрыпе, захлынаецца словамі, давіцца спевам, наздзіў самому сабе, паскараецца, падбадзёрвае жартамі перад апошніх, ловіць кожнага, хто спатыкаецца перад ім і знікае у аблоках, разам з усімі. Смяротна, нестомны, самы бяскрылы у небе, самы шчаслівы на зямле. Ёсць у архіве няіснай краіны здымкі, якіх не праявіш, спаленых слоў, дарагія ўспаміны, музыка выбітых клавіш, белыя клавішы песнямі ўславіш, чутнымі нават глухому, чорныя клавішы сон пераплавіш, што не прысніцца нікому. Ёсць у нябачнай чарніліцы пёры з крылаў твайго абаронцы. Ёсць і ты сам у няскончаным творы на невядомай старонцы, недзе на ўскраіне зроку і слыху слухаеш, асалавеўшы тое, як шэпчуцца ў цемры паціху ненапісаныя вершы, слова, якое ўжо тут, неўзабаве, яснае, як таямніца. Слова, якое знікае на яве і абяцае прысніцца, кружыць уночы знаёмую здані, прагнучы праўды і волі. Кожнага дня ўсё бліжэй і жаданні, і не прыходзіць ніколі. Канец лета. Яшчэ не стары дзед едзе паўз роў на ровары. Кепка на лобе, кошык з яблыкамі на раме. І другі з ужо восеньскім лісцем. Паварочвае дадому, бачыць мяне. Ну і дзе ты? Нешта даўно не было. Я за Балтыйскім морам, за старажытным мурам, за дзедам шведам. Кажу, і самому сорама. Які ты стаў худзенькі, кажа бабуля. Не кормяць на гэтым свеце, жартуе дзед. Дзед, а навошта асенняе лісце? Змяняю тэму. Жаўцее, бо хутка восень. Ніколі не бачыў цябе ў восені, толькі ўлетку, на вакацыях. Чаму не пішаш, пытае мяне. Бабуля сумуе. Вось пішу яму, бо і я таксама. Будзе сумна, працуй паболей, а да нас яшчэ паспееш, кажа дзед, коціць ровар з гары і знікае ў восені. Яблыкі добра ўпіталі летняе сонца, а лісты быццам загарэлі за жнівень, і цяпер жоўта-чырвоныя. Лупіцца шурпаты нос, асцярожна здымаю з яго водар грыбоў і яблык, шолах начнога саду з вушэй, каліўца сена з шыі, драпіны з каленак, аблазіць абгарэлая за лета, дзіравая памяць. Вецер на дрэвах чытае лісты, ліпень стаіўся ў сваім харастве, памяць будуе муры і масты, згадвае, значыць жыве. Лінія лета на правай руцэ, сцішаны спеў пераспелай травы, ніцы і вербы лавілі ў рацэ нас у свае рукавы. Восень, складана разлучаны сказ. Лета спазнілася на рандеву, быццам ніхто і ніколі да нас. Болесна, значыць, жыву. Горад, які па-мясцоваму ё, памяць чытае ад А і да Я. Месца, дзе кожнае лета сваё, кожная восень свая. Лінію восені у левай тулю і ў пералётнае неба гляджу, скуль бы не вяртацца на гэту зямлю, хоць бы і кропляй дажджу, дробнай драбніцай, што п'яна пяе, кветкай валошкі у яе каласы, покуль не скосіць мяне і яе, пані, сахі і касы. Няведанне дыялектыкі не вызваляе ад гравітацыі. Амур страляе, у яблык
на голове Ньютона. Парис набывае 3 по кошце 2 и мая проблемы абсолютно бесплатно. Прибегая Ахилл. Ева пече шарлотку, Адам гонит кальвадос, а анёл их обоих. Поветренный змей чапляется до стрелы с пытаннями, блытается у ногах Ахилла, кажа, что Зенон уже не той. Ветер зносит стрелу, яблык, голову профессора Ньютона, генеалагічнае дрэва Адама, Амура и Еву, з Эдемскага саду, у Геродотова мора. Солнце пече, и печеные яблоки падают на землю. Земля стоит на 3 опорьях и черепася. Черепаха скардится. Знов гэтае солнце, ды іншыя яблоки. Спасу ад іх няма. Толькі Зенон, ведая, что Ньютон ніколі не догоніць стрелы Амура. И наше каханне застыне у нерухомым полете и будет жить вечно, як у Бога на паузе. Апошні тэкст. Вы альбо ўсюды хлопаеце, альбо не хлопаеце ўвогуле. Неяк абіральная у вас памяць на паэтычныя радкі. Апошні тэкст. Я не здзейсніў сваю мару, калі жыў некалькі месяцаў у Вене. Не прыехаў да сваіх прыяцеляў літаратараў у Грац, бо прыйшла задума, а напісаць тэкст, пачынаючы з імі у Грацы. Ты як бы пішаш з імі у Грацы, адначасова пішаш з эміграцыі, да? Але тэкст я вам прачытаю. З імі у Грацы, і з імі у Берліне, з імі у Кракаве, Гданьску і Гдыні, з імі у Вільні, і з імі у Варшаве, і ў сваёй забранай дзяржаве, з імі ў Лондоне і ў Мадрыдзе, з імі ў Крэве, Любчы і Лідзе, з імі ў Кіеве і ў Батуме, з імі ў Сумах і сумным Зуме, з імі ў Койданаве і Дзяржынску, Мазавецкім і Менскім Мінску, з імі ў Брэмене, з імі ў Брагене, на мяжы ў дабітым Фольксвагене, па дарозе з Броннай у Брно, непадзельнае ўсё адно, з імі ў Грацы, так, з эміграцыі, со штодзённай і шэрай працы, з імі ў Слонімі і ў Барселоне, БДУ, Бату і Сарбоне, з імі ў Вене, з імі ў Венецыі, з імі ў Візбе, на выспе ў Швецыі, у Гародні і ў Гарадзеі, аж да мысу, добрай надзеі, з імі ў Лодзі, аж да кармы. Да сябе вяртаемся мы. Дзякуй. Гэта была субота, другі дзень фестывалю «Прадмова». Калі ласка, прачынайцеся, апранаецеся, збірайце заплечніка, галоўнае грошы і прыходзьце па кнігі і чытанне заўтра сюды на «Прадмову». Дзякуй, да заўтра. Я думал, до 10. Не, маю на увазі, що, мабуть, хтось буде ще. Другі день фестивалю «Прадмова» скончены. Сходите поспите, завтра об 11 вертайтесь. Супер. Так, завершить трансляцию. Завершить трансляцию.